Шляхціц завальня або Беларусь у фантастычных апавяданнях Яна Баршчэўскага. Нарыс паўночнай Беларусі. Той, хто падарожнічае з поўначы ў бок Беларусі, бачыць перад сабою велізарныя вёскі накшталт мястэчак, белыя мураваныя цэрквы і камяніцы двароў, шырокія засеяныя палі, сям-там невялічкія хваёвыя бары або бярозавыя гаі, чуе не раз працяглы і гучны спеў селяніна, які далёка, наколькі сягае вока, разносіцца па палях, або пералятае горы і даліны з мелодыяй пастухоўскага ражка. У нядзелю, калі сонца набліжаецца да захаду, сустракае ён вясковых дзяўчат у святочных паркалёвых, а часам і ў едвабных сарафанах у атачэнні юнакоў залётнікаў. Водзяць яны карагоды, спяваючы народныя песні, а старыя, седзячы на прызбах, разважаюць пра мінулыя і сённяшнія часы. Аднак, калі ён набліжаецца да межаў Себежа і Невеля, то бачыць перад сабою разлеглыя цёмныя бары, якія быццам хмары навісаюць на даляглядзе, паміж лясоў саламяныя стрэхі бедных жыхароў, дзе-нідзе ягоны позірк сустракае вытырклы паміж хвоямі жалезны крыж, пакрытая мохам каплічкі, перад дзвярыма якой на двух хваёвых слупах вісяць або два, або тры званы. Навокал раскіданы магільныя крыжы і камяні. Рэдка натрапіш там на прыстойна збудаваны панскі дом. Няшмат і касцёлаў такіх, дзе можна было бачыць густ архітэктара або выдаткі багатага фундатара. І гэты выгляд зямлі, змрочны і дзікі, пачынаючы ад рэчкі Ловаць, сягае да берагоў Двіны, дзе канчаецца Палата і Дрыса. На ўсім гэтым абшары вузкія камяністыя дарогі, пераразаючы гарыстыя мясціны і мінаючы дзікія берагі азёраў, хаваюцца ў барах. У бедных вёсках, у святочныя і будзённыя дні заўсёды пануе нейкая панурая цішыня. Рэдка адгукнецца песня жняца або ратая, і па гэтым спеве можна лёгка зразумець яго заклапочаныя думкі, бо няўрод часта ашуквае тут надзеі працавітага земляроба. У гэтых краях прайшлі дзіцячыя мае гады. Тут я, пасля таго, як разлучыўся з маладымі сваімі таварышамі па Полацкай акадэміі, не могучы мець пры сабе іншых кніг, апрача некалькіх лацінскіх і грэцкіх класікаў, блукаў у прыемных марах дзе-небудзь у цёмным бары або па бязлюдным беразе возера. Любіў чытаць у кнізе прыроды. Калі вечаровай парою адкрываецца старонка, на якой мільёнамі зіходкіх угары зорак напісана Божая усемагутнасць. На зямлі, пакрытай безліччу раслін і жывёл, я чытаў пра міласэрнасць і волю творцы. Гэтая кніга прыроды вучыла мяне сапраўднай паэзіі, сапраўдным пачуццем,
лепей, чым сённяшнія гаваркія крытыкі, якія чужыя пачуцці і розныя здольнасці, дадзеныя чалавеку ад Бога, хочуць быццам фрак перашыць на сваю фігуру. Апавяданні старых пра розныя здарэнні ў іх народных аповесцях, якія перайшлі з вусна ў вусны са старадаўніх часоў, былі для мяне гісторыяй гэтае зямлі, характару і пачуццяў беларусаў. Пасля таго, як лёс закінуў мяне ў далёкія мясціны, як жа часта самотныя думкі мае з берагоў Нявы вяртаюцца ў гэты край, дзе прайшлі лепшыя гады майго жыцця, дзе столькі мілых успамінаў малюе мне памяць. Вспамінаю недалёкія ад Невеля ваколіцы Рабшчызны, дзе прырода ўзняла высокія горы, быццам паверхі гмахаў велізарных, якія стагоддзі пакрылі ценем лясоў, а іншыя зяюць залатым пяском на пагодлівым сонцы. Якія там разнастайныя краявіды, якія цудоўныя малюнкі. Калі хто, вандруючы па гэтым краі, узышоў на вяршыню Пачаноўскай гары і глядзеў на дзікія ваколіцы, што ляжаць навокал, дык бачыў, як азёры тут і там нібы люстэркі адбіваюць дзённы прамень, а над іх берагамі дрэмлюць густыя лясы, як дзе-нідзе па схілах чарнеюць бедныя сялянскія хаціны. Але не ўбачыш тут нідзе ні гарадскіх муроў, ні вежаў старога замка. Там чалавек забывае пра свет. Не гучаць там спрэчкі французскай палаты в справе Егіпта і Турцыі. Не чуваць там пра англійскі парламент, пра вайну з кітайцамі. Не гамоняць там ні пра чыгункі, ні пра дзівосную вынаходку Дагера. І толькі голас пастушка, стрэл паляўнічага ў лесе, або ветер, што гойсаю вершалінах пушчы, парушаюць на хвіліну цішыню ваколіц. Бліжэй да Полацка возера Нешчарда на некалькі міль залівае абшар, падмывае хвалямі узбярэжныя пясчаныя горы, на поўдзень шырокія паплавы, усеяныя купамі лазняку, сям там рэчкі, бегучы здалёк сярод чароту, хаваюцца ў разліве азёрнай вады. Там вясна, рай. Самыя розныя птушкі, здаецца, збіраюцца з усіх канцоў свету. Тысячы розных меладычных, дзікіх і чуллівых галасоў адгукаюцца над вадою, па лугах і лясах. Енк зязюлі, пошчак салаўёў, голас бугая ў чароце, рэзкія крыкі качак. Гэтая дзівосная суладнасць і гэты канцэрт прыроды пераносілі мае ўяўленне ў нейкі чарадзейны край. І цяпер гэтыя мясціны, дзе ў маленстве я бачыў столькі цудаў прыроды, гэтыя гаі, гэтыя зялёныя берагі Нешчарды, малююцца ў маёй памяці нібы сад, бачаны ў сне. Прыгадваю народныя апавяданні пра гісторыю гэтага краю, пра горы, дрэвы, Нешчарду, якія ходзяць сярод люду. І хоць у ягоных апавяданнях цяжка знайсці поўную праўду, аднак можна бачыць нейкі след
мінуўшчыны гэтага краю, бо яшчэ дагэтуль у некаторых мясцінах можна назіраць валы, узнятыя чалавечаю рукою. Это, бясспрэчна, сляды ваенных дзеянняў, пра якія не ўспамінаў аніводзін гісторык. Часам погляд сустракае курганы, пакрытыя лесам. Можа, у ценю шумлівых хвояў спачывае там які-небудзь ваяўнік, імя якога даўно забытае. Я не раз чуў аповеды простага люду пра даўнія войны, але да іх столькі дамешана казак і цудаў, што ледзьве застаўся слабы след мінуўшчыны, без імёнаў дзейных асоб. Распавяду адно народнае паданне гэтае ваколіцы. На паўднёвым баку возера Нешчарда ёсць гара, да якой з 3 бакоў падступае вада. На той гары маленькі драўляны касцёлак і некалькі хвояў. Там часта знаходзяць у пяску сцёртыя стагоддзямі срэбныя манеты, шкляныя прадметы, якія выкарыстоўваліся як упрыгожанні, і ржавыя рэшткі разнастайныя старасветскай зброі. Кажуць, на той паўвыспе быў некалі горад. Аднак чый горад, хто ў ім уладарыў, невядома. Тамтэйшы люд, які жыве ў аддаленых лясістых ваколіцах, доўга не ведаў нападаў розных плямёнаў, што блукалі ў тым краі дзеля рабунку. Праз пэўны час страшны волат, якога звалі княжа, прываблены да берагоў Нешчарды надзеяй на багаты рабунак, аблажыў з велізарнай хеўраю разбойнікаў гэты горад, адужаў слабую абарону, абрабаваў дамы, пазабіваў жыхароў, касцёлах паабдзіраў абразы і забраў ахвяравальны посуд. Нават касцёл зруйнаваў, а званы ўтапіў у возеры і з натоўпам сяброў атабарыўся в спустошаным горадзе. Аднак Бог дзівосным чынам абвясціў сваю кару блюзнерцам. Званы, затопленыя на дне возера, штодзень на захадзе і ўсходзе сонца абуджалі глухое маўчанне на дзікіх берагах Нешчарды так, што птушкі, напалоханыя енкам гэтага звону, уцяклі паветранымі шляхамі, а сарны і ласі, дрыжучы ад страху, пахаваліся ў далёкіх барах. Апоўначы лятала чума, падобная да чорнага шара, і дзе яна дакранулася да сцяны, з гэтага дому ўжо ніхто не выходзіў жывы, і такім чынам вымерла ўся дружына княжа. Сам ён, перапалоханы, пакінуўшы ўсе багацці, закапаныя ў гары, уцёк з некалькімі сябрукамі, але недалёка за возерам яго напаткала смерць. Народ і зараз паказвае аграмадны курган, які называецца магілай княжа. Шмат і іншых паданняў кружыць у тым краі сярод простага люду. У многіх з іх згадваюцца гістарычныя выпадкі. Іншыя ж болей плён фантазіі ды меланхалічнага духу, што вызначае жыхара гэтых дзікіх і лясістых ваколіц. Ад прыроды ён здольны да жвавае думкі, уяўленне яго стварае дзіўныя малюнкі. Асобныя з тамтэйшых народных паданняў я перадаў у баладах, змешчаных у 3 томіках альманаха
незабудка, а менавіта дзявочая крыніца, якая знаходзіцца на поўнач ад горада Полацка, схаваная ў ценю ад вечных лясоў. Дзве бярозы, якія цяпер яшчэ люд паказвае непадалёку ад берагоў возера Шэвіна. Курганы, русалка, узятыя з песні чараўніцы, якая, сумуючы па сваім каханым, спявае: «Гусанькі, лябёданькі, скіньце мне по пёрачку, я з вами полечу». Бываюць тут часамі ў нядзелю кірмашы. Люд збіраецца з навакольных вёсак у касцёл. Там на могілках можна бачыць сцэны, якія наводзяць на душу смутак. Вось удава з малымі дзецьмі ля драўлянага крыжа, які стаіць над магілаю яе мужа. А там сірата над магілаю бацькоў выказваюць сваю журбу голасам, які раздзірае сэрца. Калі хто наблізіцца да іх і падслухае іхнія словы, яны зайздросцяць мёртвым. І гэтыя слёзныя скаргі, здаецца, працялі б і каменныя грудзі. Пасля набажэнства ўсе збіраюцца ў адным месцы, дзе-небудзь паблізу карчмы. Тут з'яўляецца некалькі жыткоў са стужкамі, іголкамі і рознымі блішчастымі аздобамі для строяў. Падае голас адмысловая беларуская дуда. Распачынаецца музыка пад адкрытым небам. Малады хлопец і сівы дзед, падхмеленыя гарэлкаю, скачуць да поту. Іх радасць часта пераходзіць межы прыстойнасці. А журботныя плачкі, якія нядаўна заліваліся слязьмі над магілаю мужа і бацькі, скачуць пад мелодыю дуды. «Слава тобе, Христе цару, што мой муж на цментару і бяды пазбылася, і гарэлкі напілася». Або таксама: «Калі ж тая серада прайшла, як не еўшы на прыгон пашла, весь дзень жала не лянілася, злому войту пакланілася, а цяпер жа ні о чом тужыць, і войт п'яны у карчме ляжыць». У большасці песень гэтага народа, як у словах, так і ў мелодыі, ёсць нешта меланхалічнае. І нават вясельныя песні, дзе маладым зычаць шчаслівага супольнага жыцця, маюць у сабе нейкае пачуццё смутку, як быццам яны не давяраюць будучаму лёсу на гэтай юдолі плачу. Але вясельныя абрады адметныя рыцарскім запалам. Малады, перш чым стаць ля парога бацькоў нарачоная, прывучае свайго каня не баяцца агню і кідацца ў полымя, а пасля такое падрыхтоўкі, сабраўшыся ехаць да свае нарачонае, ён і яго дружына надзяваюць чырвоныя шапкі, звешваюць на грудзі чырвоныя хусткі, ды імчацца праз горы дадому, дзе іх чакаюць нявеста і госці. Перад варотамі яны спыняюцца. Салома шугае полымем. Ён і дружына пераскокваюць яе наўскач на ўдалых конях, але і тут яшчэ запаленыя пучкі саломы, якія кідаюць коням у вочы, не дазваляюць заехаць у адчыненыя вароты. Яны адольваюць все перашкоды. Малады са схіленай галавой уваходзіць у хату, сядае пры стале, чуецца песня «Баслоў Бог вяселле іграць». І тут пачынаецца дабраславенне маладых і вясельны баль. Але ў часе таго балю здараюцца розныя незвычайныя выпадкі.
Беларусь, як і іншыя народы, памятае яшчэ асобных сваіх міфалагічных багоў. Русалкі, калі жыта красуе ў полі, з распушчанымі доўгімі валасамі гушкаюцца на бярозах і спяваюць песні. Іхні смех адгукаецца ў глыбіні лясоў і трывогай працінае тых, хто збірае грыбы або ягады. Лясны бог — пан дзікіх пустэчаў. Каб чалавечы зрок не мог яго ўгледзець, ён у размаітых постацях хаваецца ў сваіх уладаннях. Мінаючы лугі, так змяншаецца, што яго нельга ўбачыць у густой траве. Ідучы праз бары, раўняецца самымі высокімі хваінамі. Ён апякун звяроў і лясных птушак. Кажуць, што бачылі велізарныя чароды вавёрак, якіх лясны бажок перапраўляў з аднаго бору ў другі. Ён рабіў гэта, каб выратаваць іх ад агню, бо прадбачыў, у якім баку выбухне пажар. Урачыстасць купалы вядома амаль усім славянскім народам. На Беларусі 23 чэрвеня пасля захаду сонца адбываецца купальня або свята купалы. Уначы шукаюць скарбаў, самы шчаслівы той, каму пашанцуе сарваць кветку папараці. Яго зрок прыкмячае закапаныя ў глыбіні зямлі скарбы, і ён можа столькі мець золата, колькі сам захоча. Кабеты разам з юнакамі і дзяўчатамі каля вогнішчаў са смаловага палення чакаюць усходу сонца, спяваючы песні. Иван да Мария на горе купальня, где Иван купался, берег колыхался, где Мария купалась, трава расстилалась. Ды іншыя падобныя песні гучаць у полі, аж пакуль сонца не зайграе на небе. Ноч купалы ў тым баку Беларусі поўная незвычайных здарэнняў. На думку люду, вся прырода ў гэтую ноч весяліцца. Рыбакі бачаць паверхню возера, пакрытую часам белым, нібы месяцовым бляскам. І хоць неба яснае і паветра спакойнае, бліскучыя хвалі, удараючы ў берагі, разбіваюцца на кроплі, якія нібы зоркі свецяцца ў паветры. І гэтае цудоўнае відовішча на зарослых чаротам берагах абуджае дзікіх качак ды іншых вадзяных птушак, якія, прывабленыя дзівосным свячэннем вады, уздымаюцца тут і там над ясным возерам. Дрэвы ў лесе таксама могуць пераходзіць з аднаго месца на другое. Шумам сваіх галін яны размаўляюць паміж сабою, апавядаюць, што нехта, блукаючы гэтай ноччу ў лесе, знайшоў кветку папараці і бачыў не толькі скарбы, схаваныя ў зямлі, але і незвычайныя дзівы ў прыродзе. Разумеў гаворку кожнага стварэння, чуў, як дубы сыходзяцца з розных мясцін і, зрабіўшы кола, гамоняць шолахам галін, прыгадваючы быццам старыя ваяры свае гераічныя ўчынкі і даўнія заслугі. Ліпы і бярозы, збіраючыся там, хваліліся сваёй прыгажосцю. Сярод іх былі некаторыя, нібыта госці суседніх садоў, класічна падстрыжаныя і выпрастаныя. Тыя гаманілі пра залётнасць дваровых дзяўчат і свавольства панічоў, сведкамі якога яны не раз былі. А гэтыя крыўдныя размовы з пагардаю слухалі задуменныя хвоі і яліны. Ён бачыў вербы,
якія, стоячы над рэчкай, узіраючыся ў вадзяное люстэрка, пыталіся адна ў аднае, што якой да твару. І гэтыя цуды дзеюцца ажно да ўсходу сонца. Усход сонца пасля гэтай бяссоннай урачыстае ночы таксама бывае крыху асаблівы. Натоўп люду, што весяліцца ў полі, канчае песні ды танцы і моўчкі скіроўвае вочы да неба, нібы паглядае на сцэну, дзе ўверсе на палаючай прасторы даля гляду павінна з'явіцца штосьці незвычайнае. Узыходзіць сонца, уздымаецца над гарамі ды лясамі, і на вачах усяго люду рассыпаецца ў небе на дробныя зіхатлівыя зорачкі, зноў збягаецца ў адзін агністы шар, яго акружае безліч вясёлкавых колаў, і ён мігціць, круцячыся вакол свае восі. Гэтая праява паўтараецца некалькі разоў, і такім чынам сонца грае штогод 24 чэрвеня. Апрача згаданых цудаў ёсць яшчэ, як мяркуюць жыхары таго краю, чароўныя зёлкі. Разрыў трава можа дзівосна ўздзейнічаць на жалеза, разрывае нібыта замкі, крушыць кайданы вязняў. Калі каса натыкнецца на яе на лузе ў час сенакосу, дык расколецца на некалькі частак. Пералёт трава або лятучая зёлка. Расказваюць пра яе, што яна мае здольнасць пераносіцца з месца на месца, яе вясёлкавых колераў кветка надзвычай жывая і прыгожая, а ў сваім палёце ноччу блішчыць быццам зорачка. Шчаслівы, хто яе сарве, бо не зазнае ён перашкодаў у сваім жыцці. Усе яго жаданні неадкладна здзейсняцца, і гэтая зёлка шчасця. Людзі, марачы пра шчасце на гэтай зямлі, малююць яго ў розных вобразах. Грэкі і рымляне верылі ў сляпую фартуну, што, круцячы вечнае кола, уздымае людзей пад аблокі і зноў апускае ў бяздонне. Беларускі народ уявіў сабе нейкая лятучая зёлка, гонячыся за якім не адзін збіўся з дарогі і не вярнуўся да свае роднае хаты. І я, шукаючы яе далёка, пакінуў родную старонку, дзе прайшлі самыя прыемныя дні майго жыцця. І цяпер у паўночнай сталіцы, паглядаючы на тэатр вялікага свету, чытаю кнігу, што часам смешыць, часам прымушае ліць слёзы. І гэта кніга чалавечых сэрцаў і характараў. Край мой, дзе горы паўсталі ўзнёсла, край сініх вод чаратамі зарослых, пушчаў, дзе ў голлі хаваецца сонца. Колькі прыгадак ты будзеш штодзённа, промнях вясновых, у барвах зялёных ты мне з'яўляешся казкай бясконцай. Згадваю сумную песню ратая, ці пастуха, што па-простаму грае, часам калі у лясах ля азёраў з кобзаю рэха гамоніць паўторам, ці калі люд пасля дзённае працы гучна спяшае ля хаты сабрацца, чуючы мяккі палон прахалоды, слухаць ад старца сівога
прыгоды прашчураў слынных, асілкаў, герояў. Слава і дзіва паданне старое, што аж ад продкаў па бацькавым краі з вёскі да вёскі вандруе, блукае. Шляхціц Завальня. Дзядзька мой пан Завальня досыць заможны шляхціц на Загродзе. Жыў у паўночным і дзікім баку Беларусі. Яго сядзіба стаяла ў чароўнай мясціне, на поўнач, паблізу жылля Нешчарда, велізарнае возера накшталт марской затокі. Калі ўсходзіцца вецер, ад возера плыве роўны шум, і відаць праз вакно, як пакрытыя пенаю хвалі падымаюць угору і зноў кідаюць уніз рыбацкія лодкі. На поўдзень нізіны зелянеюць кустамі лазы, дзе-нідзе ўзгоркі, парослыя бярозамі і ліпамі, на захад разлогія лугавіны, і рэчка бяжыць з усходу, пераразаючы гэтыя ваколіцы, уліваецца ў Нешчарду. Вясна там надзвычай прыгожая, калі па лугах разліваецца вада, і ў паветры над возерам і ў лясах зазвіняць галасы птушак, што вяртаюцца з выраю. Пан Завальня любіў прыроду. Найбольшай прыемнасцю для яго было садзіць дрэвы. І таму, хоць дом яго стаяў на гары, за паўвярсты нельга яго ўбачыць, бо быў з усіх бакоў прыкрыты лесам. Толькі рыбакам, што плавалі па возеры, адкрывалася ўся пабудова. Ён таксама меў прыроджаную душу паэта. І хоць сам не пісаў ні прозай, ні вершам, але кожнае апавяданне пра разбойнікаў, герояў, пра чары і цуды надзвычай яго займала. І кожную ноч ён засынаў не іначай, як слухаючы чарадзейныя гісторыі. Таму ўжо было звычайным, што пакуль ён не засне, хто-небудзь з чэлядзі мусіў апавядаць яму якую народную аповесць. І ён слухаў цярпліва, хоць бы адна і тая ж гісторыя паўтаралася некалькі дзесяткаў разоў. Калі хто прыязджаў да яго, маючы якую патрэбу, які-небудзь падарожны ці квестар, ён найласкавей яго прымаў, частаваў, пакідаў начаваць і выконваў усе жаданні, узнагароджваў, абы толькі той распавёў яму якую казку. Асабліва ўвосень, калі ночы доўгія, той госць быў для яго наймілейшы, які меў у запасе найбольш гісторый, розных здарэнняў і показак. Калі я прыехаў да яго, ён быў вельмі мне рады. Распытваў пра шаноўных людзей, у якіх я праслужыў столькі гадоў, апавядаў пра сваю гаспадарку, пра бярозы, ліпы і клёны, якія шырока распасцёрлі свае галіны пад дахам. Некаторых суседзяў хваліў, іншых жа ганіў, што яны займаліся толькі сабакамі, конскім гандлем і паляваннем. Нарэшце, пасля доўгай размовы пра сёе ды тое, кажа мне: «Ты чалавек вучоны, хадзіў у езуіцкую школу, чытаў многа кніжак, гутарыў з вучонымі людзьмі, павінен ведаць шмат разнастайных гісторый. Сёння ўвечары раскажы мне што-небудзь цікавае». Дык я пачаў прыгадваць, з чым бы пахваліцца. Я нічога не чытаў, апрача гісторыкаў і класікаў. Гісторыя народаў незаймальная рэч для таго, каго не цікавіць тэатр свету і асобы, што граюць розныя сцэны. Для майго дзядзькі адзінай гісторыяй была Біблія. Са свецкіх жа паданняў
Ён дзесьці вычытаў, што Александр Македонскі, прагнучы даведацца пра вышыню неба і глыбіню мора, лятаў на грыфах і апускаўся на дно акіяна. І такая чалавечая смеласць дзядзьку здзіўляла і займала. Трэба было і мне распавесці што-небудзь падобнае. Таму вырашыў пачаць з Адысеі Гамерам. Бо ў гэтай паэме поўна чараў і дзіваў, як і ў нашых асобных народных аповесцях. Блізу 10 гадзіны вечара, калі вясковыя жыхары канчаюць сваю працу, мой дзядзька пасля малітвы ідзе спачываць. Ужо сабралася ўся чэлядзь паслухаць новыя аповесці, а ён сказаў так: «Ну, Янка, раскажы ж нам што цікавага. Я буду пільна слухаць, бо сёння адчуваю, што не хутка засну». Тады я, каб мае аповесці былі лепш зразумелыя для слухачоў, апавёў коратка пра самых галоўных грэцкіх багоў, багінь і герояў. Пасля пра залаты яблык, пра суд Парыса, пра аблогу Троі. Усе слухалі з цікавасцю і здзіўленнем. Я чуў, як некаторыя шчэлядзі гаварылі: «Гэтай басні прыпомніць не можна, дужа цяжкая». А ці было калі ў сапраўднасці тое, што ты расказваеш? Пасля доўгага маўчання перапыніў дзядзька. Так некалі верылі паганцы, бо гэта было да нараджэння Хрыстовага. Вядома, з гісторыі пра гэты народ, вядома таксама і пра яго рэлігію. І гэтаму вас вучаць езуіты ў школах? Навошта ж гэта прыдасца? Хто вучыцца, адказаў я, той павінен пра ўсё ведаць. Ну, то кажы далей. І далей я апавядаў без перапынку. Ужо было пасля паўночы. Чэлядзь, разыходзячыся, паціху паўтарала паміж сабой: «Нам гэтай басні не вывучыцца. Усё, што то не па-нашаму. Тут нічаго не прыпомніш». Праз пэўны час я пачуў моцны храп майго дзядзькі і, усцешаны з гэтай прычыны, перажагнаўся і заснуў. На другі дзень ён, як вясковы гаспадар, устаў вельмі рана, агледзеў увесь свой маленькі маёнтачак, вярнуўся ў дом і, набліжаючыся да мяне, калі я яшчэ драмаў, загукаў: «О, як бачу, вашаць любіць спаць па-панску! Уставай, у простых людзей гэта грэх, і цябе назавуць гультаём». Але твая ўчарашняя гісторыя, ай, вельмі вучоная, хоць забі. Не памятаю аніводнага імя тых паганскіх багоў. Ды гэта не апошні раз пагасцюеш у мяне да вясны, і за доўгія зімовыя ночы шмат мне раскажаш пра сёе і пра тое. У час майго гасцявання ў дзядзькавым доме мусіў я амаль 5 тыдняў кожную ноч усыпляць яго пераказам славутых паэм грэцкіх або лацінскіх класікаў. Аднак найбольш яму падабалася з Адысеі мудрасць Уліса на берагах Цырцэі і на востраве Цыклопаў. Паўтараў мне не раз: «А можа, некалі даўно і бывалі такія агромністыя веліканы. Толькі дзіўна, што з адным вокам на лбе. Але ж і хітрун гэты Уліс напаіў, выкалаў вока,
і выехаў на баране, а? Не мог таксама ён забыць 6-ю песню з Вергілія, дзе Эней увайшоў у пекла. Паўтараў некалькі разоў такія словы. Хоць ён быў і паганін, ды якое шляхетнае пачуццё і прывязанасць да бацькі, ісці ў такое небяспечнае месца. Але якая ў іх дзіўная вера! У нас душачкі збавёныя ідуць у неба, а яны сабе прыдумалі нябеснае валадарства. Так глыбока пад зямлёй. Дзіўная рэч. Аднаго разу, размаўляючы са мною, запытаўся ён, ці даўно я быў у Полацку. Амаль год не меў нагоду быць у гэтым горадзе. Калі надарыцца там быць, добра было б даведацца ад ксяндзоў езуітаў, як вучацца мае Стась і Юзік. О, не кепска быць чалавекам вучоным. От як вашаць апавядаеш з розных кніжак, таго невук і ў сне не ўбачыць. Ай, добра ўсё ведаць. Я, быўшы ў Полацку, і мая нябожчыца жонка, вечная ёй памяць, прасілі ксяндза прэфекта, каб не шкадавалі розгаў. Розгаю дух святы, дзетак біць радзіць, розга аніяк здароўю не вадзіць. Это цудоўныя вершы. Розга вучыць розуму і веры. Сёй той з нашых панічоў, якіх песціць у бацькоў, толькі бавіцца з коньмі і сабакамі. А прыйдзе які ў касцёл, дык нават не перажагнаецца. Якая ўцеха бацькам, толькі кара Божая. Ужо былі першыя дні лістапада, самотныя, седзячы ля вакна, я слухаў завыванне асенніх вятроў і пошум бяроз ды клёнаў, якія густа ўздымаліся над дахам. Віхор круціў па двары жоўтае лісце і ўзнімаў яго ўгору. Усюды глуха, толькі зрэдку забрэша сабака, калі ідзе мінак або пакажацца з лесу звер. Думкі мае былі занятыя нейкімі тужлівымі марамі. Тут уваходзіць кабета, што за гаспадыню майго дзядзькі. Это сястра яго жонкі-нябожчыцы, ужо ў сталых гадах, убачыўшы, што я задумаўся, сказала: «Нудзіся ты ў нас, пані Янка. Ты малады чалавек, а адпаведнае кампаніі не маеш. А можа, ўжо і гэтыя начныя апавяданні апрыкралі. Крышку патрывай. Як толькі замерзне нешчарда, паўз гэты фальварак праз возера будзе вялікая дарога. О, тады пан Завальня запросіць да сябе шмат гасцей, каб апавядалі, што каму заманяцца». Прайшло некалькі дзён, яснымі і пагодлівымі начамі заіскрыліся маразы. Заснула возера пад тоўстай лядовай глыбай, пасыпаўся снег з аблокаў, і ўжо зіма. Уздоўж нешчарды з'явілася шырокая дарога. Праходзяць падарожныя, цягнуцца ў рыгу вазы, гружаныя лёнам і пянькою, паказаўся гурт рыбаловаў на лёдзе. Мы з дзядзькам любілі часта наведваць тоні і глядзець на багаты ўлоў. А тут яшчэ і тая была карысць, што ён, прабыўшы цэлы дзень на марозе, хутка засынаў, і я вечарамі быў вольным. Да таго ж мы часцей мелі і заезджых гасцей, перад якімі дзядзька вельмі хваліў мяне і езуіцкія навукі, кажучы, што чуў ад мяне шмат новых і такіх разумных аповесцей, што і запомніць цяжка. Быў і я рады гасцям, бо сёй той з іх заступаў маё месца, і мне ўжо было прыемней слухаць,
чым гаварыць. Вечар быў цёмны, неба пакрыта хмарамі, нідзе ніводныя зоркі, падаў густы снег. Раптам пачынае дзьмуць паўночны вецер, навокал страшная бура і завіруха, вокны засыпала снегам, за сцяною завылі сумным голасам віхуры, быццам над магілаю прыроды, за адзін крок вока нічога не бачыць. І сабакі на падворку брэшуць, кідаюцца, быццам напалі на нейкага звера. Выходжу з дому, слухаю, ці не падышла зграя ваўкоў, бо ў такую завіруху гэтыя драпежныя звяры найчасцей шукаюць сабе здабычу, гойсаючы тут і там каля вёсак. Узяў набітую стрэльбу, каб хоць папужаць іх, калі здолею заўважыць зіхатлівыя воўчыя вочы. Раптам пачуў крык на возеры. Там і тут гукаліся паміж сабою мноства адчайных галасоў, быццам не могучы даць рады ў страшнай небяспецы. Я вяртаюся ў хату і кажу пра гэта дзядзьку. «Это падарожны», — адказаў ён. Дуйка снегам замяла дарогу. Яны, блукаючы па возеры, не ведаюць, у які бок падацца. Гаворачы гэта, ён узяў запаленую свечку і паставіў яе на падваконні. Пан Завальня меў звычай рабіць гэта кожную завейную ноч ужо таму, што жыла ў ягоным хрысціянскім сэрцы любоў да бліжняга, і ён рады быў заўсёды гасцям, каб з імі пагаварыць і паслухаць іхнія гісторыі. Падарожныя, што заблукалі, заўважыўшы з возера агонь у вакне, цешыліся, як мараходы, змучаныя марскімі хвалямі, калі ўгледзяць здалёк сярод начное цямрэчы святло партовага ліхтара. І з'язджаліся ўсе да сядзібы майго дзядзькі, быццам да прыдарожнае карчмы, каб пагрэцца і даць адпачынак коням. Вецер не сціхаў, дом акружалі нібы высокія валы, снежныя сумёты, сярод шуму буры чуваць рыпенне снегу пад нагружанымі вазамі, стукаюць у зачыненыя вароты і крычаць: «Рандар! Рандар! Адчыні вароты! Ах ці якая мяцеліца! Са ўсём перазяблі, і коні прысталі, чуць цягнуць! Рандар, Рандар, адчыні вароты!» На гэты крык выходзіць парабак, незадаволены, што трэба ісці па глыбокім снезе. «Пагадзіце! Адчыню! Чаго вы крычыце? Тут не Рандар жывець, а пан Завальня!» «Ах, паночык!» — думалі, што гэта сам гаспадар. «Пусці нас пераначаваць! Ноч цёмная, нічаго не відна, і дарогу так замяло, што найти не можна. А ці ўмееце сказкі ды прыказкі?» «Да ўжо ж, як-нибудь скажем, калі только будзе ласка панская». Адчыняюцца вароты, на падворак заязджае некалькі вазоў, насустрач выходзіць дзядзька і кажа: «Ну, добра, будзеце мець вячэру і сена для коней. Толькі з умовай, што хто-небудзь з вас павінен апавесці мне цікавую казку». «Добра, паночык», — адказваюць сяляне, здымаючы шапкі і кланяючыся. Ось выпраглі яны, прывязалі да вазоў сваіх коней, паклалі ім сена, зайшлі ў пакой для чэлядзі, абтрэслі снег, там далі ім вячэру. Пасля яе сёй той з іх прыйшоў у пакой да майго дзядзькі. Ён даў ім яшчэ па кілішку гарэлкі, пасадзіў падарожных каля сябе і ўлёгся ў пасцель з намерам, аднак, слухаць казкі. Сабраліся дамовыя людзі, і я сеў паблізу, з вялікай цікавасцю жадаючы пачуць новыя яшчэ для мяне народныя аповесці. Апавяданне першае.
Пра чарнакніжніка і пра цмока, што вылупіўся з яйка, знесенага пеўнем. Не кожны чытач зразумее беларускую мову, дык гэтыя народныя апавяданні, якія пачуў я з вуснаў люду, вырашыў, наколькі змагу, у даслоўным перакладзе напісаць па-польску. Падарожны гэты быў чалавек немаладых гадоў, валасы меў сівыя, быў здаровы і моцны. Калі апавядаў пра сваё мінулае, здавалася, маладзеў. Крыху падумаўшы, пачаў так. Не казку пану раскажу, а тое, што было ў сапраўднасці, што здарылася нават са мною. Горкім бывае часам нашае жыццё, але хто спадзяецца на Бога, Бог злітуецца і ўсё пераменіць на лепшае. Бяда таму, хто, прагнучы багацця, прадае сваю душу пеклу. У маладосці маёй, памятаю, мелі мы пана. Злы гэта быў пан. Страшна ўспомніць, што ён рабіў. Хлопцаў і дзяўчат жаніў і замуж выдаваў, не хочучы і ведаць ні пра іхнія сімпатыі, ні пра іх мінулае шчасце. Ні просьбы, ні слёзы не маглі яго ўлагодзіць. Вяршыў сваю волю, караючы людзей без усялякай літасці. Конь і сабака былі яму даражэйшыя, чым хрысціянская душа. Меў ён лёкая Карпу, злога чалавека. Яны абодва, спачатку пан, а пасля пахолак, прадалі свае душы д'яблу. А было гэта так. З'явіўся ў нашым маёнтку, невядома адкуль, нейкі дзіўны чалавек. І цяпер яшчэ памятаю аблічча, твар і адзенне яго. Нізкі, худы, заўсёды бледны, вялізны нос, як дзюба драпежнай птушкі, густыя бровы, погляд яго, як у чалавека ў роспачаці вар'ята, вопратка чорная і нейкая дзіўная, зусім не такая, як у нас носяць паны ці ксяндзы. Ніхто не ведаў, ці быў ён свецкі, ці манах які. З панам размаўляў на нейкай незразумелай мове. Пасля адкрылася, што гэта быў чарнакніжнік, які вучыў пана рабіць золата ды іншыя д'ябальскія штукі. І хоць у той час я быў зусім маладзён, аднак мусіў адбываць у маёнтку чаргу начнога вартаўніка, абыходзіць усе панскія будынкі і стукаць малатком у жалезную дошку. Не раз бачыў, як акурат апоўначы у панскім пакоі гарэла святло, і ён там з чарнакніжнікам быў нечым пільна заняты. Усе заснулі, ціш панавала на панадворку, над дахам панскага жылля сюды і туды снавалі кажаны і нейкія чорныя птушкі. Сава, апусціўшыся на дах, то рагатала, то плакала, нібы немаўля. Мяне апанаваў люты страх. Але калі перажагнаўся, пашаптаў пацеры, зрабілася крыху лягчэй і, адчуўшы ў сабе больш смеласці, вырашыў я ціхенька падысці да панскага вакна і паглядзець праз шыбу, што яны там робяць. Толькі падышоў, як ля сцяны убачыў жахлівую пачвару. Страшна ўспомніць. Гэта была велізарная жаба-рапуха. Яна кінула на мяне вогненны позірк. Я адскочыў назад, пабег, як шалёны прэч, і ледзьве спыніўся праз 200 крокаў. Увесь дрыжаў. Мне падумалася, што гэта
Шатан у абліччы таго страшыдлы пільнаваў вокны майго пана, каб ніхто не ўбачыў сакрэтаў, якія там чыніліся. Я змовіў анёла панскага, і хоць ноч улетку была ясная і цёплая, дрыжаў, нібы на марозе. Дзякуй Богу, што хутка заспяваў певень, згасла святло ў пакоі, і я, крыху ўжо супакоіўшыся, дачакаўся ўсходу сонца. Другое здарэнне таксама было дзіўнае. Я сек у лесе дровы, сонца заходзіла, гляджу, ідуць па дарозе пан з чарнакніжнікам і раптам павярнулі да густога яловага лесу. Я, заўсёды маючы цікавасць, крадуся ціхенька следам і хаваюся за дрэвам, упэўнены, што там павінны дзеяцца нейкія чары. Усюды ціха, толькі дзесьці далёка стукае дзяцел па спарахнелым дрэве. Бачу, на старым вывернутым дрэве сядзіць пан, каля яго стаіць чарнакніжнік і трымае за галаву велізарную гадзюку, якая чорнай стужкаю абвіла яму правую руку. Не ведаю, што было далей, бо я ад страху уцёк. Трэцяе здарэнне было яшчэ страшнейшае. Хоць я яго і не бачыў, аднак чуў ад надзейных людзей, ды і пра гэта гаварылі ва ўсіх навакольных вёсках. А поўначы наш пан, той госць шатанскі і лёкай карпа, узялі ў аборы чорнага казла. Завялі яго на могілкі. Кажуць, што выкапалі яны з магілы наўца, чарнакніжнік надзеў на сябе нябожчыкаву чамарку, забіў казла і яго мясам і крывёю адпраўляў нейкія страшныя ахвяры. А што там дзеялася тае начы, нельга ўспомніць без страху. Казалі, што нейкія страшыдлы запоўнілі ўсё неба, нейкія звяры, падобныя да мядзведзяў, дзікоў і ваўкоў, бегалі вакол, равучы так, што паны карпа ад страху знепрытомнілі і пападалі на зямлю. Не ведаю, хто іх прывёў да прытомнасці, але пэўнае тое, што пасля тае страшнае ночы чарнакніжнік знік, і ніхто яго потым не бачыў. Пан увесь час маркоціўся, хоць меў шмат золата і ўсяго іншага ў дастатку, чаго толькі не захоча. Зрабіўся яшчэ больш люты, ніхто яму дагадзіць не мог, нават карпу выгнаў з маёнтка. Калі падарожны апавядаў гэта, дык было чуваць, як шапталіся слухачы. Вот уже страх, так страх, аж мароз па скуры падзіраюць. І дзядзька адазваўся такімі словамі. Мусіць, спачатку ён быў фармазонам ці пабратаўся з недавяркамі, а чалавек без рэлігіі на ўсё гатовы. Але што ж далей? Падарожны апавядаў далей. Карпа, выгнаны з маёнтка, аддадзены быў у работнікі аднаму заможнаму гаспадару. Ды там ён болей замінаў, чым быў памочнікам, бо, жывучы з дзяцінства ў маёнтку, зрабіўся лайдаком упартым і неслухмяным. Да аканома часта даходзілі скаргі, і той пераводзіў яго з аднае хаты ў другую, але нідзе не мог ён застацца надоўга. Нарэшце карпа папрасіў аканома заступіцца за яго перад панам, каб далі яму хату і колькі дзесяцін зямлі, бо калі ён сам зробіцца гаспадаром, дык будзе больш старанны. Пан згадзіўся.
Пабудавалі карпу новую хату, адрэзалі лепшыя зямлі, далі пару коней, колькі кароў ды іншыя жывёлы на развод. Урэшце задумаў ён жаніцца. Але ніводная гаспадарская дачка не хацела ісці за яго, бо ніхто ні на яго, ні на ягоную гаспадарку не спадзяваўся. Ведалі ўсе, што ў яго ні веры, ні Бога ў сэрцы няма. У той вёсцы, дзе жылі колісь мае бацькі, быў у нас сусед Гарасім. Чалавек старанны, усяго яму хапала, служыў добра пану, спраўна плаціў падаткі, меў ён адзіную дачку, Агапку. Прыгожая была дзяўчына, свежая, румяная, як спелая ягада. Даўней, як прыбярэцца і прыйдзе на кірмаш з жычкаю ў касе, у чырвонай шнуроўцы, свеціцца, як цвет макавы. Все не могуць на яе наглядзецца, кожны любіў з ёй патанцаваць. І дудар для яе граў найахвотней. Прызнаюся, і мне ў той час яна так прыпала да душы, што і сёння ўспамінаю яе, уздыхаючым. Падабалася яна і карпу. І вырашыў ён дамагацца яе, але ведаючы, што не любіць яго дзяўчына, а бацькі не хочуць мець сабе такога зяця, і сватоў, прысланых ад яго, не прынялі, ён, каб было па-ягонаму, ідзе да пана, просіць, каб загадаў Агапцы ісці замуж толькі за яго. Бацькі ж яе, даведаўшыся пра гэта, прасілі аканома і ўсю волю заступіцца, бо Агапка яшчэ занадта маладая і не здолее добра ўпраўляцца ў ягонай хаце. І гаспадарка ў яго ў вачавіткі развальваецца, нічога добрага ад яе не прычакаеш. Па просьбе аканома і вяскоўцаў пан адклаў вяселле на наступны год, а карпу загадаў, каб напрыканцы гэтага тэрміну паказаў, што зрабіў карыснага і колькі зарабіў грошай. Кахаў і я Агапку, але каб пабрацца з ёю, пра такое і думаць не мог. Баяўся панскага гневу, і з карпам цяжка было спрачацца, бо быў ён дворскі, з рознымі чараўнікамі меў фамільярнае сяброўства, і калі б толькі даведаўся пра маю прыхільнасць да Агапкі, дык, пэўна, зрабіў бы са мною што-небудзь кепскае. Дык я толькі пакрыёма ў душы сумаваў, прасіў Бога, каб гэтая нявінная авечка не трапіла ў кіпцюры шалёнага ваўка. Але сталася ўсё інакш. Карпа чалавек несумленны і лянівы, ідзе на параду да Парамона, найстрашнейшага чараўніка ў нашай ваколіцы, апавядае яму пра сваю сімпатыю да Агапкі, пра ўмовы, якія пан загадаў яму выканаць за год. Словам, просіць яго, каб адкрыў спосаб, якім хутка можна забагацець, а ён гатовы на ўсё. Хоць душу д'яблу прадаць, абы толькі дамагчыся свайго. Парамон выняў са скрыні загорнутыя ў паперу нейкія зярняткі і, даючы іх карпу, так раіць. Калі не маеш свайго чорнага пеўня, дык расстарайся дзе-небудзь, накармі яго гэтым зернем. І ён, праз колькі дзён, знясе яйка, не большее за голубиное. Этае яйка ты павінен насіць цэлы месяц пад леваю пахаю. Як пройдзе гэты час, вылупіцца з яго маленькая яшчарачка, якую ты будзеш насіць пры сабе.
і кожны дзень карміць малаком са свае далоні. Расці яна будзе хутка, а па баках у яе вырастуць скураныя крылы. Праз месяц яшчарка ператворыцца ў крылатага цмока. Ён будзе выконваць усе твае загады. Ноччу ў чорным абліччы прынясе табе жыта, пшаніцы і іншага збожжа. А калі прыляціць палаючы агнём, дык гэта значыць, што будзе мець пры сабе золата і срэбра. Жыві з ім у дружбе, калі хочаш быць багаты, бо калі ўгнявіш, дык ён можа спаліць табе хату і ўсё тваё дабро. Гэтую бязбожную параду Карпа выканаў ахвотна. Выгадаваў жахлівага цмока, але чары яго не засталіся тайнымі, бо гэтае страхоцце не раз пасля захаду сонца з'яўлялася на вачах вяскоўцаў, што вярталіся да хаты позняй парою. Аднойчы і я, калі пасвіў коней на начлезе, бачыў, як ляцела тое страшыдла, шумам рассыпаючы вакол сябе іскры, нібы распаленае жалеза пад молатам каваля. І над дахам карпавыя хаціны распалася на дробныя частачкі і знікла. Неба ў той час было яснае, а ніводныя хмурынкі на ім і зоркі зіхацелі на нябесным скляпенні. О, Божа, падумаў я, перад табою няма нічога таемнага. Ты будзеш суддзёю спраў людскіх, але людзі пра гэта забываюць. Ужо праз колькі месяцаў Карпа стаў багатыром. Калі прыйдзе на кірмаш або ў якое свята да арандара, дык у карчму заходзіць, падпёршыся ў бокі. Чырвоная шапка на бакір, галава задзёртая, і здаецца, што ўсе для яго нішто. Жменяю грошы шпураляе на стол, кажа падаваць тое, што толькі яму заманецца, частуе ўсіх і смела крычыць, што пан яму як брат родны. Ні ў чым не адмовіць, і ён усё зробіць, што яму толькі захочацца. Што Агапка павінна цешыцца, калі можа выйсці за яго замуж, бо ён за свае грошы можа купіць жонку, якую толькі пажадае. Агапка, чуючы пра гэта, залівалася слязьмі, бо ведала, што яе выбар і жаданне бацькоў нішто. Всё залежала ад волі пана, а той не меў ні спагады, ні літасці. Ведала яна добра і душу Карпаву, і звычкі ягоныя. Часам чула гаворку суседзяў між сабою, што ён ужо пабратаўся з Парамонам, што ўжо служыць яму шатан, які назапасіў для яго безліч грошай. Не цешыла тое золата маладую дзяўчыну, бо яна бачыла ў лятунках сваіх мужа стараннага, цнатлівага ды набожнага. Вось прайшоў год. Карпа накупляў пану ў горадзе багатых падарункаў і прыехаў на гожым кані нагадаць пра абяцанае. Паслалі па бацьку дзяўчыны, загадалі рыхтавацца да хуткага вяселля. Плакаў бедны Гарасім са сваёй жонкаю над лёсам дзіцяці і маліўся, каб Бог быў ёй апекуном. Агапка ж хавала скруху свайго сэрца, каб не растрывожыць яшчэ больш бацькоў. Узяўшы ядвабныя стужкі, якія найбольш любіла, і колькі кавалкаў кужалю, што сама ткала, пайшла да касцёла і, павесіўшы ўсё гэта на абраз прачыстай маці, пала ніц, заліваючыся слязьмі. І ўсе, хто быў там, таксама не маглі стрымаць слёз.
Пасля набажэнства яна выцерла слёзы і вярнулася да бацькоў са спакойным абліччам, як быццам усцешаная. Спагада і любасць да гэтае дзяўчыны перамаглі ува мне ўсякі страх. Іду да хаты, дзе жыў Гарасім. Нечаканыя думкі і смелыя намеры выспяваюць у маёй галаве. Вырашыў ад тыранства і напасці схаваць яе дзе-небудзь у далёкай старане. Ідучы да вёскі, убачыў Агапку. Самотна яна хадзіла па полі, плачучы, спявала жаласным голасам звычайную песню падзяку бацькам за іх клопаты. Набліжаюся да яе, бяру за руку, а сам быў той час як непрытомны. Хочучы палегчыць яе пакуты, так прапаную свае паслугі. Агапка, ведаю я прычыну слёз тваіх, ведаю пра пакуты бацькі і маці. Карпа, бязбожны чалавек, падкупіў пана, несумленна пагарджаючы тваім выбарам і воляю тваіх бацькоў. Паслухай мае рады, калі маеш хоць частку тае сімпатыі да мяне, якую я маю да цябе і да тваіх бацькоў. На зямлі ёсць высокія горы, зарослыя густым лесам, цёмныя бары, што чарнеюцца каля нашых вёсак неабсяжныя. У засень іх нетраў ніколі не зазірала чалавечае вока. Яны цягнуцца бясконца. Давай пойдзем прэч з гэтых краёў. Схаваемся ад усіх знаёмых у тых дзікіх пустэчах. Я буду тваім вартаўніком і правадніком. Свет вялікі. Знойдзем і мы дзе-небудзь свой куток. Ёсць і людзі з ласкавым сэрцам, якія даюць прытулак злачынцам, якія ўцяклі ад суда, а мы ж не вінаватыя ні перад людскім, ні перад Божым судом. І дзе-небудзь працаю заслужым сабе кавалак хлеба. Добры Бог дасць нам здароўе і сілы, падтрымае ў тых цёмных лясах сваёй апекаю. Калі я казаў гэта, слёзы зацьмілі мае вочы. Агапка, гледзячы на мяне, адказала так: я кахаю цябе, але не магу прыняць тваю раду, бо бацькі мае будуць пакутаваць за мяне. Няхай лепш я сама буду ахвяраю свайго няшчасця, каб толькі яны былі спакойныя. Сказаўшы гэта, яна шпарка пайшла дадому. Я доўга стаяў на тым месцы, не ведаючы, што рабіць. У роспачы вярнуўся да свае хаты, як непрытомны зноў пабег у поле, блукаў па лясах, за ніякую работу не мог узяцца, ўсё занядбаў, ад тугі ледзь не памёр. Абвясцілі запаведзі. Прыйшла нядзеля. Карпа з Агапкаю бярэ шлюб у касцёле. Ён, вясёлы і выхвальны, стаяў проста, валасы на галаве падстрыжаныя па-панску, на шыі ядвабная хустка, на нагах блішчастыя боты, вопратка з тонкага сукна, такая, якую пан часам апранае. Словам, калі б хто не ведаў, што Карпа наш брат, за паўвярсты яшчэ зняў бы шапку і пакланіўся. Яна, наадварот, смутная, твар бледны, змянілася ўся, нібы ў яе сухоты, бляск вачэй пагашаны слязьмі. І казалі, што свечкі ў маладых гарэлі так цьмяна, што сёй той са страхам паглядаў на гэта, шэпчучы суседу: не будзе тут шчасця, жыццё іх зацьміцца смуткам. З касцёла Карпа з дружынаю маладою жонкаю паехаў на паклон да пана, а з маёнтка да хаты Агапчыных бацькоў. Вяселле было Бог ведае па якому.
Карпа з дзяцінства быў дворскі. Звычаі нашы вясковыя яму ўжо здаваліся смешнымі і былі не даспадобы. Не пераязджаў ён на кані праз падпаленую салому, не прамаўлялі госці ніякіх арацый, не спявалі вясельных песень, не паклікалі нават дудара, і моладзь не патанцавала. Вяселле ў Гарасімавай хаце падобнае было да хаўтураў. І хутка маладая пара з гасцямі паехала адгэтуль да свае хаты, дзе ўжо Карпа кожным учынкам хваліўся сваім дворскім глянцам ды багаццем і хацеў, каб яго ўсе хвалілі. Паклікаў дудара, кінуў яму нібы чыноўнік, які колькі срэбранікаў, і загадаў граць. Добра заплаціў таксама і кабетам, каб спявалі. З вымушанай ветлівасцю, нібы паніч, які прасіў хлопцаў і дзяўчат скакаць. Не было там шчырасці, а вось ежы і пітва аж занадта. Чаркі з гарэлкай амаль бесперапынна пераходзілі з рук у рукі, шум у хаце, музыка грае, моладзь скача, ён апавядае пра сваю дворскую службу, пра прыхільнасць, якую заслужыў пана. Адна гапка, як забітая, было шкада нават на яе глянуць. На падворку хоць і цёмна, але ціха, на чыстым небе поўнач. Сітка змяніла сваё становішча, госці захмялелыя ад моцных напояў весела бавяцца. Нечакана нібыта маланка асвяціла хату, нейкі дзіўны шум пачуўся за сцяною. Пацямнеў агонь, што асвятляў хату, усе заціхлі ды пазіралі адно на аднаго. Карпа быццам змяніўся з твару, як непрытомны гучна прамовіў: «Прыбыў мой госць!» І адразу ж загаварыў да сваіх сяброў пра нешта іншае. Але пасля гэтага здарэння дзіўная была перамена ў той хаце. Кожнага апанаваў нейкі неспакой. Некаторыя з прытомных бачылі загадкавыя і страшныя праявы. То на падворку, то ў цёмных кутах хаты аднаму падалося, што нейкае страшыдла, зарослае валасамі, з-за сцяны ўзіраецца ў вакно, другому здалося, што на печы сядзіць нейкі карузлік з велізарнай галавою, чорны як вугаль. Іншы бачыць нібыта таго чарнакніжніка, які вучыў пана штукам шатанскім і золата рабіць. Карпа, убачыўшы трывогу асобных гасцей, смяяўся. Казаў, што гэта моцная гарэлка стварыла такія дзівы, загадаў дудару граць і спяваць песні. Сярод гаманы і тлуму забылі пра ўсё. Адчыняюцца дзверы, уваходзіць чараўнік Парамон. З-пад густых броваў агністым вокам прабег ён па гасцях і, стоячы яшчэ ля парога, так абазваўся: «Кланем вам, шаноўная дружына! Няхай вашую вясёлую кампанію радасць не пакідае, а маладой пары зычу згоды, любасці, багацця і заўсёды так весела прымаць і частаваць суседзяў і добрых сяброў». Карпа вітае яго і просіць, каб сядаў на лаве на покуць. Расступаюцца госці. Парамон сядае пры стале, спінаю абапіраецца аб сцяну і ганарліва разглядае ўсіх, хто стаіць перад ім. Карпа падносіць яму гарэлкі і закуску. «А дзе ж твая гапуля, гаспадыня маладая? Ці яна так занятая, ці, можа, таксама мяне не пазнала? Я пастарэў, а яна маладая вельмі. Яшчэ трэба вучыцца, як жыць на свеце».
Карпа падвёў Агапку. Парамон зірнуў на яе маркотны твар і кажа: «Не смуткуй, пажывеш, пакахаеш, і добра будзе». Акім, селянін гэтае самае воласці, падданы пана, быў колісь з Парамонам у вялікай непрыязні. Будучы ў добрым гуморы, бо не любіў абмінаць чарку, успомніў нязгоды мінулых часоў, заклаў рукі за пояс, адставіў правую нагу і ў такой паставе, стоячы перад Парамонам і гледзячы яму ў вочы, так абазваўся: «Ха-ха-ха! Кланям! Няўчом кошка хвост свой лізала, аж ён на цебе ў госці чакала». Все паглядзелі на Акіма. Не рады, што ён, захмелеўшы ад гарэлкі, насмеліўся жартаваць з Парамона. Баяліся, каб не выйшла з гэтага якога няшчасця, бо ўсе і раней верылі ў сілу парамонавых чараў, што ён не толькі можа наслаць на людзей розныя хваробы і шаленства, але калі захоча, дык і цэлае вяселле аберне ў ваўкоў. Парамон зірнуў на яго са з'едлівай усмешкаю. «А ты часам так падкрадаешся да панскае або суседскае спіжарні, ці туды, дзе беляць палотны, што цябе не толькі вартаўнік не пачуе, але і сабака такога госця не знюхае. Ха-ха-ха! Я добра памятаю, як вінавацілі мяне ў крадзяжы палатна», — дазваўся Акім. «Ты варажыў на рэшаце, называючы імёны ўсіх сялян воласці. Рэшата павярнулася на маім імені і на імені Грышкі Дудара. Жонка аканома поверыла тваім чарам, і нас лупцавалі без міласэрнасці. А пасля адкрылася, што мы без віны прынялі тыя пакуты. Подлыя твае ўчынкі! І ў чарах тваіх няма ніякай справядлівасці». Тут адгукнуўся і Дудар Грышка. «Га! Так памятаю і я. Варта было б за твае хлуслівыя чары кіем падзякаваць, ды так, каб ты з зямлі не ўстаў». Парамон не мог вытрываць, што ману прыпісваюць ягоным чарам. Заіскрыліся вочы. Пачырванеў ён увесь, усхапіўся з лавы. Все перапалохаліся. Карпа хапае Парамона за шыю ды просіць, каб дараваў ім, бо п'яныя, не памятаюць, што кажуць. Убачыўшы гэтую зваду, прыбегае Агапка, хапае яго за руку, перапрошвае, што ў іх меў такой непрыемнасць і просіць прабачыць. Таксама Акіму і Грышку кажа, каб яны забылі пра мінулае і памірыліся з Парамонам. Карпа ставіць на стол гарэлку і вельмі просіць, каб, выпіўшы па чарцы, яны забылі, што было даўней. Чараўнік крыху супакоены, добра, кажа. Я паміруся. Не турбуйцеся. Я не жадаю перапыніць забавы ў вашай хаце, а наадварот хачу, каб яны зрабіліся яшчэ весялейшыя. Няхай сабе Грышка весела грае на дудзе, а Акім скача. І з хітрай усмешкай дадаў: «Ну, ідзіце, запрашаюць нас гаспадар і маладая гаспадыня выпіць адзін да аднаго па чарцы гарэлкі. Яшчэ пеўні не спявалі. Цяпер самы час павесяліцца». Карпа, Агапка і госці настойліва просяць Акіма і Грышку, каб селі пры стале з Парамонам. Акім не адмовіўся ад гарэлкі. Дык і Грышка па яго прыкладзе таксама. Яны выпілі з Парамонавых рук па кілішку, а пасля яшчэ раз паўтарылі:
Згода, згода і мір паміж намі, крычаць асобныя госці. Сталы гнуцца ад пачастункаў, досыць і пітва і закускі. Давайте піць, гулять, зычыць маладым багацця, здароўя і доўгіх гадоў. Заспявалі песні. Грышка надзімае свой скураны мех, гучаць спевы і музыка, моладзь скача. Парамон задумліва і са здзеклівым тварам пазірае то на Дудара, то на Акіма. Нейкі час працягвалася дружная і вясёлая забава. Але раптам Грышка пачынае нейкага шалёнага казака. Госці крычаць, просяць, каб іграў цярэшку, спяваюць: «Цярэшкі біда стала, з кім яго жына спала». Ён не зважае на гэта, нікога не слухае, а ўсё грае ды грае сваё без усякага ладу. Тут такім выбягае на сярэдзіну і пачынае, як шалёны, скакаць невядома што. Дзівяцца ўсе гледзячы і не разумеючы, што з ім зрабілася. Вочы вырачыліся, твар змяніўся. Просяць аднаго і другога, каб адзін пакінуў граць, а другі скакаць. Нічога не дапамагае, ніякіх просьбаў не чуюць, звар'яцелі абодва. Хацелі ўтрымаць, ён мармыча нешта незразумелае, вырываецца, зноў скача, і Дудар грае без пярэстанку. Парамон збоку глядзіць на гэта і гучна смяецца. Не рушце іх, няхай павесяляцца. Другі раз не захочуць з кожным задзірацца. Карпа просіць, каб дараваў ім і загадаў спыніцца. Няхай яшчэ пагуляюць, адказаў Парамон. Гэта іх навучыць паважаць і шанаваць людзей, разумнейшых за сябе. Доўга пакутавалі Дудар і Акім ад гэтага шалу. Ужо і поўнач мінула, і другі раз певень праспяваў. Нарэшце Грышку пакідаюць сілы, і ён выпускае з рук дуду і падае самлелы на дол. Акім хістаецца, увесь учарнеў, нібыта перад смерцю. Гэтак задаволіўшыся помстаю, Парамон нешта пашаптаў, даў ім вады, і калі яны супакоіліся, узяў шапку, пакланіўся гаспадарам і пайшоў дадому. Гэты выпадак парушыў увесь лад. Госці адзін за адным дзякавалі гаспадарам за іх ветлівасць і, пазычыўшы багацця і шчаслівых дзён, выходзілі за дзверы. Тут пан Завальня перапыніў, кажуць, што некалі даўней, калі людзі больш дбалі пра славу Божую, такіх чараўнікоў палілі на агні або кідалі ў ваду. Чуеш, Янка, што робяць людзі, калі пабратаюцца з д'яблам? На свеце трэба быць асцярожным. Чуў я за сваё жыццё пра вялікую колькасць такіх шкодных чараўнікоў, як Парамон. Можа, дзядзечка, рабіў ён гэта з дапамогаю нейкіх зёлак, можа, Дудару і Акіму падліў гарэлку блёкату ці іншае атрутнае травы, ад якое чалавек шалее. Не зёлкі такое робяць, а моц шатанская. І шкада, што вучоныя людзі не надта ў гэта вераць. Сам я ведаў аднаго паніча, які пра ўсё так казаў, быццам ніколі не вучыў ні катэхізіса, ні 10 прыказанняў Божых.
Але што ж далей? Пасля свайго вяселля Карпа пачаў жыць не па-нашаму. Хутка пабудаваў другі дом з вялікімі вокнамі, завёў сад, дзе цвілі вішні і яблыні, і жыллё яго больш было падобнае да шляхецкай сядзібы, чым да простае хаты. Так зафанабэрыўся, што пасадзіў пад вокнамі такія ж самыя кветкі, як і ў панскім садзе, з якіх аніякае карысці няма. Агапцы забараніў насіць шнуроўку і хустку, а загадаў апранацца ў такія паркалёвыя сукенкі, якія носяць шляхцянкі. Не хацела яна мяняць свайго строю, ведала, што ўсе, пабачыўшы яе ў дворскай вопратцы, будуць называць гультайкаю, але ўсё ж мусіла пагадзіцца з ягонаю воляю і ў такім уборы палівала кветкі. Карпа меў шмат парабкаў, было каму ісці з сярпом на жніво. Пан бываў у яго на гасцінах. Меў Карпа грошы, меў і павагу. Але ж ці ў гэтым шчасце? Заўсёды ён быў неспакойны ў думках сваіх, а ніводнаму парабку ніколі не сказаў ласкавага слова. І Агапка не магла яму дагадзіць. Яе рэдкая усмешка здавалася яму здзеклівай, яе ціхмянасць ён называў глупствам. Яе сціпласці пацеры, якім навучыла маці, былі яму нязносныя. То загадае, каб ні з адным парабкам не размаўляла, то гневаецца, што нядбалая. Бог ведае, чаго хацеў. Часам лаяў сваю жонку, што яна лайдакаватая. Адразу пасля захаду сонца ідзе адпачываць і не хацеў, каб яна займалася да позняга якой-небудзь работай або малілася. А поўначы часам уставаў з пасцелі і ля дзвярэй ці праз вакно размаўляў невядома з кім, выбягаў за дзверы і невядома дзе прападаў, аж пакуль певень не заспявае. Меў ён прыяцеляў, якім даваў грошы, з якімі заліваў свой неспакой гарэлкаю. Бывала, што па некалькі дзён не бачылі яго дома. Аднойчы, калі чэлядзь пасля дзённай працы ўжо адпачывала, Агапка сядзела самотная ў пакоі і чакала мужа. Тут знянацку, нібыта маланка асвяціла сцены. Пасля зноў зрабілася цёмна. На Агапку нападае нейкая трывога, нібы баючыся чагосьці, паглядае на ў цёмныя куткі. Кот, пырхаючы, скочыў ад дзвярэй і, натапырыўшыся, застыў сярод хаты, свецячы неспакойным вокам. І тут заходзіць малады мужчына, прыгожа апрануты, на руцэ шмат залатых пярсцёнкаў, падпяразаны шырокім чырвоным поясам. Агапка ўзіраецца ў незнаёмы твар, што здаваўся досыць прыемным, толькі погляд яго быў праніклівы, і першае ўражанне ад яго было страшнае. «Кланням маладой гаспадыні», — кажа незнаёмец. «Што ж ты сядзіш такая самотная, нібы сірата якая? Глядзіш мне ў вочы, незнаёмы табе, але я цябе часта бачыў і добра ведаю. А дзе ж Карпа, мужик твой?» «Не ведаю. Трэці дзень, як яго не бачу. Дзесьці ў знаёмых, а можа, паехаў у горад. Чула, нешта такое казаў. Што яму рабіць у горадзе? Гуляе сабе, а карыстацца шчасцем не ўмее. Золата і срэбра мае шмат, а якая з яго карысць? Мог бы цуды тварыць. Мог бы збудаваць дом лепшы, чым гэты, такі, пра які старыя апавядаюць у казках, што ўвесь свяціўся золатам і срэбрам, ды чыстым золатам быў накрыты. Мог бы сад развесці, як той, дзе спелі залатыя і срэбныя яблыкі, дзе спявалі райскія птушкі.
Пад вакном раслі па яго кветкі ярчэйшыя, чым зоркі на небе. Вось гэты кот варкочучы баяў бы яму старыя дзіўныя гісторыі. З'ехалася б шмат паноў паглядзець на тыя цуды. І ён бы жыў лепш за караля. Ты маладая, прыстойная і разумнейшая за яго. Пачынай жа сама гаспадарыць, а я буду табе дапамагаць. І мы здзівім свет. Гаворачы гэтак, ён сеў на лаву поруч з ёю. Агапка, гледзячы яму ў вочы, спыталася: «Ці даўно ты знаём з маім мужам?» «Ведаю яго з дзяцінства. Я гандрую па свеце і служу шчаслівым людзям. Ты шчаслівейшая за іншых, табе хачу шчыра служыць». «Хто ж ты такі? І як тваё імя?» «Навошта табе ведаць маё імя? Я твой прыяцель. Згадзіся толькі на мае жаданні і мае паслугі, а пасля даведаешся пра ўсё». І, сыплючы золата на зямлю ды гледзячы на Агапку, дадаў: «Бачыш, што я магу?» «Я нехцівая, хачу толькі спакою душы. І няхай мяне апякае прачыстая маці сірацінская». Ледзь вымавіла імя маці Божая, успыхнуў ён полымем і знік у імгненне вока. Агапка з пранізлівым крыкам выбягае за дзверы і падае непрытомная. Але ад яе крыку прачынаюцца дамовыя людзі, бягуць на дапамогу і знаходзяць яе ў сенцах. Яна ляжыць як нежывая. Ледзь змаглі вярнуць ёй дыханне. Бяссонная была тая ноч, не спала Агапка, але яе сядзелі дамовыя, хвалюючыся за здароўе гаспадыні. Раніцою вярнуўся да хаты Карпа. Калі яму расказалі пра гэтае здарэнне, змяніўся з твару і з неспакойнымі думкамі доўга паходжваў сюды-туды. Нарэшце падышоў да жонкі і кажа: «Што ж ты нарабіла? Калі пасеяна, дык трэба і жаць, а інакш людскі смех і няшчасце». «Не сеяла я тых злых зярнят», адказвае яна плачучы. «Лепей памерці, чым карыстаць з таго жніва». Ён кінуўся да жонкі з кулакамі, але яна выскачыла за дзверы і схавалася, пакуль не прайшла ягоная злосць. Карпа зусім занядбаў гаспадарку і рэдка калі пасылаў на паншчыну сваіх парабкаў. Аканом абыякава глядзеў на гэта і ўсё яму дараваў, бо Карпа заявіў пану, што хоча быць вольны. Вялікія грошы абяцаў, каб выкупіць сябе і зямлю, на якой жыў. Аднойчы ўвечары ў хаце, паводле свайго звычаю, Карпа ўсхопліваецца, падыходзіць да вакна і сядзіць ля яго задумлівы. Чуваць было, што ён размаўляў сам з сабою. Жонка просіць яго, каб супакоіўся. Карпа толькі адказаў: «Вярнуся заўтра». Стукнуў дзвярыма і пайшоў невядома куды. Агапка паклікала да сябе кабету, бо баялася адна начаваць. Ледзь толькі задрамала, чуе, што нехта дакрануўся да яе рукі гарачай далонню. Глянула і бачыць, той мужчына, што яе нядаўна напалохаў, стаіць дзіўна апрануты, пазірае на яе, і вочы ягоныя гараць, як дзве свечкі. На галаве шапка і пояс, якім ён падперазаўся, чырвоныя, як вуголле ці распаленае жалеза. Агапка здранцвела ад страху, ледзь руку змагла падняць, каб перажагнацца, і ён у момант знік. Разбудзіла Агапка сваю таварышку і распавяла ёй пра гэты страшны прывід.
Размаўлялі нейкі час, а калі супакоіліся, зноў тая здань з'явілася перад імі і зноў знікла, як прамовілі «Езус Марыя». Дык усталі з ложка і, запаліўшы святло, маліліся, аж пакуль певень не заспяваў. Пасля гэтага здарэння пасылае Агапка перад узыходам сонца да сваіх бацькоў кабету, каб паведаміла пра тыя здані і прасіла наведаць яе ды параіць, што ёй рабіць у такіх выпадках. Па ўсёй воласці разышлася пагалоска пра тое, што цмок колькі разоў палохаў Агапку, прыходзячы да яе ў розных абліччах. Карпа ж даводзіў усім, што гэтыя весткі фальшывыя, што ягоная жонка звар'яцела. А можа, д'ябал і прыходзіць да яе за нейкія грахі. Гарасім са сваёю жонкаю, калі сонца ўжо хілілася да захаду і ў полі скончылі працу, пайшлі пераведаць сваю дачку. Агапка, як убачыла іх праз вакно, з вялікай радасцю выбегла насустрач, прывяла іх у хату і са слязьмі апавядала пра свае пакуты, аб пераменах у мужавым жыцці, аб з'яўленні ў чалавечым абліччы таго цмока, які яму служыць. Ну вось, адказаў Гарасім, калі я яшчэ перад вяселлем казаў аканому і іншым дваровым людзям, што Карпа выгадаваў сабе цмока, які носіць яму багацце, дык смяяліся і кпілі з мяне, казалі: грубы просты мужик, пляцеш немаведама што. А калі гэта дайшло да пана, дык ён угневаны сказаў: слухай, хамя, калі ты будзеш паўтараць гэтыя бредні, атрымаеш 105 розгаў і палову галавы агалю, як вар'яту. Што ж яны цяпер на гэта скажуць? Маці, плачучы, кажа ёй: хутка збяром з поля, тады пойдзем разам да прачыстае маці Сірацінская, падгаворвай і яго, каб ішоў з намі і там паспавядаўся, Бог злітуецца. А вось гэта ў мяне свянцоныя зёлкі і касцельнае кадзідла, якімі кожны вечар будзеш акурваць пакой, і, можа, дасць Бог, што ўсё гэта супакоіцца. Так, седзячы, размаўлялі яны пра сёе-тое, а Карпы ў той час у хаце не было. Ужо і змрок, у пакоі пацямнела, ноч была цёплая, неба чыстае, паветра такое ціхае, што, здаецца, волас не паварушыцца на галаве. Пасля вячэры асобныя парабкі, бо надвор'е было цудоўнае, пайшлі начаваць у поле пры конях, іншыя ж у адрыну на свежае сена. У хаце толькі Агапка не магла скончыць прыемныя размовы са сваімі бацькамі. Ціха было ўсюды, толькі раз-пораз падтрэскваў кнот свечкі, якая дагарала. Агапка раздзьмухала агонь і кінула на яркія вугольчыкі свянцоных зёлак. Адразу ж з-за сцяны данёсся як бы шум раптоўнага ветру, і бляск прабег па хаце, задрыжалі ўсе. Вось ён, паведаміла ўстрывожаная Агапка. Змоўклі. І мовячы пацеры чакалі, што будзе далей. Ля печы стаялі гаршкі. Адзін з іх падлятае ўгору, падае на падлогу і рассыпаецца на дробныя чарапкі. Збан з квасам, які стаяў на лаве, ускоквае на стол, а са стола кідаецца на зямлю і разлятаецца на дробныя часткі. Кот перапалохаўся, заіскрыліся вочы, і ён, пырхаючы, схаваўся пад лаваю. Рознае хатняе начынне пачало лятаць з кута ў кут. Гарасімова жонка зняла з сябе медны крыжык, колісь высвенчаны пры адпушчэнні грахоў у Юхавічах у час юбілею.
Няхай ён будзе тваім абаронцам, сказала яна і надзела на шыю дачцэ. Калі набожная кабета вымавіла гэтыя словы, дробныя град каменьчыкі, вылятаючы з цёмных куткоў, адскоквалі ад сцен, і камяні па некалькі фунтаў выляталі з-за печы, аднак бацькі і дачка, заклікаючы на дапамогу прачыстую мацію, цэлымі выбеглі за дзверы. Сабралася ўся чэлядзь, ды са страхам і здзіўленнем пазіралі на хату. З вокнаў і ад сцен ляцелі камяні рознай велічыні. Ніхто туды і наблізіцца не наважыўся. Усе, стоячы, пазіралі на гэтую праяву і не ведалі, што рабіць. Мінулася поўнач, заспяваў певень. Тая страляніна крыху супакоілася. Аднак ніхто не насмельваўся ўвайсці ў хату. Чэлядзь чакала ўзыходу сонца пад адкрытым небам, а Агапка пайшла з бацькамі да іхняга жытла. Калі сонца было ўжо высока, выгналі ў поле жывёлу, і парабкі адны з косамі, іншыя з сохамі, выйшлі на працу. Прыязджае Карпа, дом пусты. Сустрэў адну толькі кабету, якая прыйшла з поля, убачыўшы, што вяртаецца гаспадар, пытаецца ў яе: «Што тут чыніцца? Дзе жонка?» Кабета апавядае яму, як усё было. Карпа перапалохаўся, змяніўся з твару. «Яно мяне загубіла!» закрычаў ён і адразу пайшоў да чараўніка Парамона. Вестка пра здарэнне ў той самы дзень разышлася па ўсёй ваколіцы. У панскім маёнтку адны паверылі, што ўсё гэта ад сілы шатанскае, іншыя ж смяяліся, кажучы, што тут проста нейкае свавольства. Гарасім паведаміў пра ўсё пробашчу, просячы, каб ён гэтага ж дня прыехаў да Карпавае сядзібы і пасвянціў небяспечны дом, у якім так небяспечна завёўся шатан. Адвечоркам цікаўны люд папрыходзіў з усяе воласці, каб пабачыць тыя дзівы. Прыйшоў каном, а з ім шмат маладых зухаў з маёнтка, якія, не верачы ў моц шатанскую, спадзяваліся, што зловяць якога-небудзь свавольніка. Колькі з іх, не зважаючы ні на што, нават адчынілі дзверы і хацелі ўвайсці ў хату, але ледзь сталі на парозе, як усе з крыкам кінуліся назад, бо камень выцяў аднаго з іх так, што хлопец ледзьве апрытомніў. Люд, пазіраючы на гэтыя дзівы, стаяў здалёк ад дома, а камяні штораз гусцей сыпалі адтуль. Карпа ад роспачы змяніўся ўвесь. І быццам непрытомны, праклінаючы жонку суседзяў і лёкаяў, хацеў варвацца ў хату, але яму не дазволілі. Парамон, што стаяў побач, шаптаў нешта, але сваімі чарамі ўжо не мог дапамагчы. Пан, апанаваны цікаўнасцю, таксама прыехаў і, не наважваючыся наблізіцца да хаты, загадаў акружыць сядзібу і чакаў, які канец будзе гэтым жахам. А вось і ксёндз у капеланскім уборы прыехаў, учыніў ён святы абрад, і калі са свянцонай вадою хацеў наблізіцца да сцен, увесь імгненна дом ахапіла полымя, і хутка будынак абваліўся. Здзіўлены люд, гледзячы на гэткую помсту злога духа, паціскаў плячыма. І кожны з тых, хто быў тут прытомны, з трывогаю пакідаў на месцы, дзе стаяў дом, ужо толькі вуголле і дымныя галавешкі. Ксёндз вяртаўся дадому ўзрушаны, шкадуючы пра неразумнасць сваіх авечак. Калі адыходзіў Парамон, дык лаяў, трасучы галавою нешчаслівага Карпу: «Добра, дурню! Як паслаў,
так і выспаўся. Па ўсёй ваколіцы ў кожнай хаце ў панскім маёнтку доўгі час гаварылі пра гэтае здарэнне. Карпа невядома дзе падзеўся пасля таго страшнага пажару, знік і ўжо больш не наведваў ні сваіх прыяцеляў, ні цесця, ні жонкі. Розныя пра яго думалі. Адны меркавалі, што ён злыгаўся са злодзеямі, якія пераганялі крадзеных коней з Беларусі да вялікіх лук ці пад Пскоў. Дык пан паслаў жыда Хаіма, арандара на зведкі. Іншыя сяляне з воласці казалі, што сустракалі Карпу у роспачы, і на іхні кліч ён, як дзікі, цякаў у лес. Прайшло колькі тыдняў, шукаючы качак, адзін паляўнічы з выжлам ішоў ля берага возера. Дзень быў хмурны, хвалі біліся аб бераг, на пяску ля самай вады здалёк убачыў ён чараду груганоў, стрэліў. Груганы паляцелі і схаваліся ў пушчы. Падышоў бліжэй і бачыць выкінуты вадою труп, які хваля яшчэ пакрывала пенаю. Адразу ж ён паведаміў маёнтак, далі знаць у суд. Цяжка было пазнаць, чыё гэта цела, але вопратка і пярсцёнак на руцэ далі магчымасць апазнаць Карпу. Так няшчасны скончыў сваё жыццё. Без малітваў і без ксяндза там жа на беразе труп закапалі. Тут падарожны змоўк. «Скажы ж, — просіць пан Завальня, — а што сталася з Агапкаю?» Агапка колькі гадоў жыла пры бацьках. Ад смутку і спалоху ўвесь час хварэла. Пасля смерці бацькоў і яна згасла, як свечка. Няхай пануе ў небе. Сваім дабрачынным і цнатлівым жыцці была яна прыкладам усім кабетам нашай ваколіцы. Хоць было гэта даўно, аднак і цяпер там, дзе яна са слязьмі палівала кветкі, зелянеюць вішні і яблыні, і краскі тыя кожную вясну найпрыгажэй цвітуць. Дзяўчаты ў святочныя дні плятуць з іх вянкі і аздабляюць абраз прачыстае маці. Чаму ж ты не ажаніўся з ёю, калі яна была ўжо ўдавою? — спытаўся пан Завальня. Ты ж яшчэ раней кахаў яе, меў бы найлепшую жонку. А добрая жонка скарб найдаражэйшы, бо дзе ў хаце каханне і згода, там і дабраславенне Божае. Вось і я жыву сяк так, дзякуючы Богу. А ўвесь гэты лад у гаспадарцы зрабілі разам з маёю нябожчыцай. Пасля таго смутнага вяселля я прасіў пана, каб дазволіў мне пайсці ў чужую старонку, дзе лягчэй набыць грошы дзеля гаспадаркі ды на падаткі. А яшчэ меркаваў, што як буду далёка, хутчэй забуду на ўсё тое, што доўга стаяла ў мяне перад вачыма і наводзіла смутак. Я блукаў колькі гадоў па Расіі, ля Новгарада і старое Русы, і быў нават пад самым Петербургам. Увесь час выконваючы самую цяжкую работу там, дзе вялі дарогі праз багны і дзікія лясы. Капаў глыбокія канавы, часам увесь дзень стоячы ў вадзе. Всё гэта, дзякуй Богу, вытрываў, не падарваў здароўя.
і вярнуўся дадому з грашыма. І ўжо тут мне расказалі пра тое страшнае здарэнне з карпам і пра смерць нешчаслівае Агапкі. А ці жыве Парамон? Памёр без споведзі, і магіла яго ў полі без крыжа. А што, Янка? Ці падабаюцца табе нашы простыя апавяданні? Яны праўдзівыя, і іх лягчэй зразумець, чым гісторыі пра даўніх паганскіх багінь і багоў, пра якія ты мне апавядаў. Такую казку ніхто не запомніць, хіба толькі чалавек вучоны. Я люблю падобныя апавяданні. Шмат у гэтай народнай фантазіі шчырыя праўды. Калі пан Завальня размаўляў са мною, дык між чэлядзі чуваць былі такія словы. Вот добры так добры, всю ноч бы не спаў да слухаў. Ну, будем же цяпер слухаць, сказаў Завальня, што нам раскажа твой таварыш пра здарэнні з твайго жыцця, страшныя і цікавыя. Апавяданне другое. Зухаватыя учынкі. Ведаў і я ў сваім жыцці такога чалавека, што быў падобны да карпы, і за тое ж мусіў ён пакутаваць. Цяпер свет сапсаваны, шмат людзей зухаватых, лайдакоў, гатовых на ўсё злое, а хто ім што добрае скажа, і слухаць не хочуць. І я памятаю, сказаў пан Завальня, лепшыя часы. Колькі паноў было добрых у гэтых краях. Люба было глянуць, якая сціпласць і ціхамірнасць панавала ў святыні Божай. Кожны меў у руцэ каронку і ксёнджачку. Пашана была старэйшым і любоў братэрская. А цяпер у касцёле чуеш адны шэпты ды смех. Здаецца, для таго толькі прыйшлі, каб паказаць свае модныя ўборы. Мода і фармазонія іх загубіла, а праз іх і іншыя пакутуюць. Мне здаецца, дзядзечка, што людзі заўсёды аднолькавыя, і даўней, як і цяпер, былі злыя і добрыя, былі шчаслівыя і нешчаслівыя. О, не, Янка, табе не ўбачыць, што старэйшыя бачылі. Не вернуцца даўнія часы, а будзе яшчэ, можа, і горш. Ну, кажы ж нам сваю аповесць, сказаў ён да падарожнага. Калі быў я яшчэ зусім малады, памятаю, жыў у нашай вёсцы селянін Антон. Меў ён добрую гаспадарку, беднасці не ведаў, а што быў бяздзетны, дык узяў дзіця невядома ад якіх бацькоў. Яго ахрысцілі і далі імя Васіль. Гадаваў яго як сваё роднае. Калі хлопец вырас, дык пачаў ганяць гавяду на пашу, але быў вялікі гультай і свавольнік. Заўсёды скардзіліся на яго, то каровы пусціць на засеянае поле, то аблае каго брыдкімі словамі, то ў каго каменем кіне. Ідуць скардзіцца Антону, але Антон любіў яго, і калі казалі яму, што ён быццам і не чуў, патураў яму ва ўсім, а той рос і рабіўся ўсё горшы і задзірлівейшы. Сабраліся аднаго разу мы на прыгон. Было тое пасля святога Пятра, і Васіля таксама паслалі з хаты на працу.
Ён, як звычайна, з кожным задзіраўся, ні пра аднаго чалавека добрага слова не сказаў. Быў тады дзень надта спякотны. Войт загадаў пакласці косы і перакусіць, хто чым мае, бо надышоў жа час папалуднаваць і адпачыць. Усеўшыся на лужку ў кола, гаварылі мы пра тое ды пра сёе. Раптам бачым, як адзін селянін, што быў аддаліўся нечага ад нас, стоячы ля гаю, махае рукою і кліча да сябе: «Хутчэй, хутчэй, хадзіце сюды, пакажу вам дзіва!» Бяжым усе туды. Селянін паказвае рукою на недалёкі бор: «Паглядзіце, што дзеецца!» Бачым перад сабою дзівосы нечуваныя. Лясун ідзе па бары, галава вышэй за хвоі, а перад ім выбягаюць на поле велізарныя чароды вавёрак, зайцоў ды іншых звяроў, у паветры чароды цецерукоў, курапатак ды іншага птаства, якія адлятаюць прэч. Лясун выходзіць з лесу, ператвараецца ў карузліка, і адразу ж з поля і лугоў падняліся матылі і іншая жамяра, як бы цёмная хмара закрыла нашу ваколіцу. Зухаваты Васіль падхапіў камень на полі, падбягае туды, дзе лясун, бачыць яго сярод травы, кідае ў яго каменем і крычыць: «Згінь, прападзі!» Лясун закрычаў страшным голасам, што аж лістота пасыпалася з дрэваў, падняўся з травы, нібы велізарны чорны птах, і, падымаючы крыламі шум, схаваўся за лесам. Нас ахапіў неспакой, глядзімся на Васіля, дзівячыся яго адвазе. А ён, горды сваім учынкам, смяяўся да ўпаду. Быў між намі адзін дасведчаны чалавек, які сказаў: «Чуў я ад старых людзей, што такая зухаватасць наводзіць няшчасце. Выгараць тут лясы і гаі, будзе паморак на жывёлу, але і табе, Васіль, не пройдзе без пакарана гэты зухаваты ўчынак». «Што мне да таго?» – адказаў Васіль. «Я цешуся, што кадука добра каменем пацэліў. Няхай не выганяе з нашых лясоў птушак і звяроў». Чуткі пра гэта разышліся па ўсёй ваколіцы. Такія, як Васіль, хвалілі ягоную адвагу, і ён усюды ганарыўся сваім учынкам. Але дасведчаныя людзі, якія лепш усё гэта разумелі, з пагардаю слухалі такія выхвалянні. І Антон, ціхі чалавек, засмуціўся, калі пачуў пра тое. Другі ўчынак быў яшчэ страшнейшы. Калі ўспомніш, валасы на галаве падымаюцца. Аднаго разу, таксама на прыгоне, складалі мы сена. Дзень быў ясны і спакойны, на ўсходзе паказалася воблака, і далёка, быццам бы пад зямлёю, абазваўся гром. Тут бачым, ідзе накшталт слупа віхор, падымаючы ўгору пясок і ўсё, што яму трапляецца па дарозе. Круцячыся вірам, праходзіць па полі недалёка ад нашае сенажаці. Са здзіўленнем пазіраем мы на гэта, але вось Васіль кідае граблі, бяжыць на поле, спатыкае слуп віхору і, працягваючы яму руку, крычыць: «Як маешся, браце!» А з клубоў пылу падае яму нехта чорную, як вугаль, руку. Слуп, круцячыся, пайшоў далей па полі, страх агарнуў усіх нас. Вярнуўся Васіль, але ніхто яму слова не наважыўся сказаць, зразумелі
все, што ён за панібрата з духам праклятым. З таго часу ніхто з ім размаўляць не хацеў. Усе яго баяліся, і нават тыя пачалі ад яго ўцякаць, з кім ён раней сябраваў. Чутка пра ўсёй воласці вядомае здарэнне дайшла да вушэй пана ды аканома. Яны не хацелі гэтаму даваць веры, і калі неяк пан у маёнтку запытаўся самога Васіля, ці праўда тое, што кажуць, ён, лаячы ўсіх, адказаў: «Дурням заўсёды нешта трызніцца, абы разносіць хлусню і плёткі». І пан яго не чапаў. Антон добры чалавек. Заўсёды ўнушаў Васілю страх перад Богам, імкнуўся выправіць, змушаў хадзіць у касцёл і маліцца. Ён жа смяяўся з усяго, усім пагарджаў, да ішоў замест імшы у карчму. Нарэшце вырашыў ён ажаніцца. Антон меркаваў, што добрая жонка і перамена ў жыцці выправяць яго. Пасылаў сватоў не толькі ў сваю, але і ў чужую воласць. Ды паўсюль адмаўлялі, бо слава пра яго нядобрыя ўчынкі разышлася далёка. Васіль пагарджаў усімі і кпіў з усяго, кажучы, што ён даўно ўжо сам сабе нагледзеў невесту, якая яму найбольш даспадобы. Не хацеў спачатку пра гэта нікому казаць, але цяпер абвяшчае ўсім, што закаханы Варыніну дачку Алюту, што прызнаўся ёй ужо і атрымаў ад яе абяцанне. Пачуўшы гэта, Антон вельмі засмуціўся і раіў яму адмовіцца ад гэтага намеру, бо пра Арыну ходзяць чуткі, што яна кабета злая і лічыцца чараўніцаю, а яблык ад яблыні недалёка падае, дык можа і дачка будзе такою. Аднак усе парады былі дарэмныя, і Васіль яшчэ часцей пачаў наведвацца ў Арыніну хату. Гледзячы на гэтую яго прыхільнасць да Алюты, адны суседзі са смехам казалі: «Пазнаў роўны роўнага, будзе пара поўная». Іншыя хвалілі: «Алюта будзе добраю жонкаю і не пойдзе па матчыных слядах». Былі такія, што казалі, быццам ягонае каханне несапраўднае. Быццам яму паднеслі нешта ў пітве, і хоць ён за панібрата з д'яблам, трапіў на лепшую і сам быў зачараваны. Шчыра стараўся Антон змусіць яго адмовіцца ад свайго намеру. Нарэшце прыгразіў, што вырачацца яго, такую невестку не прыме ў хату і маладым на гаспадарку нічога не дасць. «Я і не прашу ні ў кога дапамогі», – адказаў Васіль. «Знайду ўсё сам, здабуду і грошы, і апякун такі, як ты. Можа, сам прыйдзе, калі да мяне просячы дапамогі». Антон пайшоў да кума Марціна. Быў гэта чалавек пачцівы і гаваркі, рады кожнаму параіць і дапамагчы, таму і любіла яго ўся воласць. Марцін ахвотна паабяцаў прыгледзецца да гэтае справы і адлучыць маладзёна ад тае прывязанасці. Даў нават слова, што будзе сябраваць з ім і кожны раз адгаворваць ад тае жаніцьбы. Калі Васіль пачуў ад апекуна, што не будзе мець ніякае дапамогі, вырашыў шукаць скарбы, нават калі б і былі яны заклятыя ці моц шатанскую мелі. За 2 вярсты ад ягонае вёскі быў ля дарогі пагорак, акружаны з 2 бакоў яловым лесам, а на пагорку ляжаў велізарны камень, які людзі называлі
цмокаў камень. Старыя людзі так пра яго апавядалі. Аднаго разу ўлетку ў ціхую пагодлівую ноч з поўначы на поўдзень ляцеў, палаючы агнём, цмок. Нёс нібыта з сабою шмат золата і срэбра грэшніку, які прадаў д'яблу душу. Бачылі гэта падарожныя і людзі, што вярталіся з прыгону. Раптам раскалоўся блакіт неба, разлілося вялікае святло, людзі, молячыся, кленчаць, а цмок, выцяты промнем нябеснага святла, дранцвее ўвесь, валіцца на пагорку і ператвараецца ў камень. Скарбы ж золата і срэбра, якія ён нёс з сабою, на тым самым месцы самі закапаліся ў зямлю і з таго часу з'яўляліся ўначы ў розных канцах пагорка у розных постацях. Адны бачылі на камені плачку, якая выцірала сабе слёзы хусткаю, што шугала полымем. Другія, ідучы позняй парою па дарозе, сустракалі карузлікаў, чорных і тоўстых, як бочка, што скакалі на пагорку. Іншым роіліся чорныя казлы, што скакалі з зямлі на камень, а з каменя на дол, і шмат іншых дзівосу. Казалі яшчэ, што калі хто насмеліцца ля гэтага каменя начаваць, дык ён зможа здабыць тыя скарбы. Васіль быў смелы, не баяўся страхаў, бо ўжо раз з шатанам, што ехаў на віхоры, вітаўся як з братам. Пасля захаду сонца, калі вечаровы змрок ахутаў палеткі, ідзе ён на пагорак і сядае на камень. Хмары закрылі неба, цямнее ў полі, ўсюды глуха, у лесе, што чарнеўся перад ім, абзываецца сава. Васіль бачыць, як снуюцца перад ім пачвары, паўзуць з-пад каменя, сыкаючы вужы, скачуць у скрутах вакол страшыдлы з сабачымі галовамі і казлінымі нагамі. Васіль смела паглядаў на гэта, мяркуючы, што зараз яму пакажуцца скарбы. Раптам бачыць, як хтось збочвае з дарогі і набліжаецца да яго. Гэта быў Марцін. «Што ты тут робіш?» – запытаўся ён з усмешкаю. «Пэўна, скарбы шукаеш». «Так, скарбы. Але чаго ты прыйшоў? Ты затрымаў мяне ля мэты, вырваў з рук маіх шчасця. Варта, каб я табе галаву каменем раскроіў. Не гневайся, я раскажу табе пра лепшыя скарбы». І, сеўшы ля яго на камені, кажа: «Слухай, Васіль, лепей ідзі дадому. Здароўе, пачцівая праца – гэта найдаражэйшы скарб для добрага чалавека. Дрэнна, калі хто шукае дапамогі ад нячыстых духаў. Ты яшчэ малады, працуй, Бог дапаможа. Антон, апякун твой, бяздзетны. Калі будзеш паслухмяны, дык усё, што мае, табе перакажа». Угневаны Васіль плюнуў і, мармычучы штосьці, адышоў. З таго часу ён не прыходзіў дадому. Антон, бачыўшы ўсё большую яго зацятасць, даў яму спакой і чакаў, што з гэтага выйдзе. Знаёмыя прыносілі розныя весткі пра Васіля. Адны казалі, што знайшоў ён нейкую гультайскую хеўру, крадзе з імі, набывае грошай, прапівае іх у карчме. Іншыя, што жыве ў Арыны, вучыцца чарам
І нават бачылі, як за лютай Арынаю хадзіў па лесе, па балоце каля азёраў, збіраючы зёлкі, на якіх ніколі раса не высыхае. Трэція сцвярджалі, што з-за куста нават чулі, як Арына, вырваўшы з зямлі нейкі мох, апавядала пра страшную яго моц. Марцін настойліваў у сваіх намерах, імкнуўся дзе-небудзь сустрэцца з ім. Але не выпадала. Не насмельваўся ісці да Арынінае хаты, бо баяўся гасціннасці чараўніцы. Аднаго разу ў нядзелю пад вечар хто са знаёмым, хто з кумам ідуць у карчму, каб там пры гарэлцы пагаманіць, параіцца пра тое ды пра сёе, весела час прабавіць. З надзеяю, што, можа, спаткаецца з Васілём, ідзе туды і Марцін. Сядаюць за стол. Жыт Ёсель рады гасцям, налівае гарэлку, ставіць на стол і крэйдаю запісвае на сцяне, умаўляючыся, што калі ўвосень будзе новы хлеб, дык прыедзе да іх, пачастуе гаспадара і гаспадыню гарэлкаю, а тыя сустрэнуць яго ветліва і не пашкадуюць яму рознага збожжа. Заходзіць Марцін. Сёй той рады, што яго ўбачыў, просяць госця за стол, частуюць гарэлкаю. Пачалася гаворка пра Васіля і яго каханую. Адны хвалілі Алюту, што добрая дзяўчына і была б добраю жонкаю, калі б выйшла замуж за добрага чалавека, а не за Васіля, які пабратаўся з д'яблам. Было колькі п'яных, што і Васіля хвалілі. Іншыя ж Васіля, Алюту і Арыну называлі найнягоднейшымі людзьмі. Калі гэтая спрэчка і шум зацягнуліся, жыт Ёсель, стоячы ў канцы стола, кажа: «Паслухайце, вы несправядліва гаворыце пра Васіля. Васіль чалавек добры, акуратны, калі прыйдзе з таварысамі да мяне, дык за ўсё плаціць гатоўкаю, за ўсё мае грошы. А Алюта, ай да Алюта, добрая дзеўчына, апранаецца добрая паненка, а і ў Арыны я нічого дрэнна не бачу. Ну і што, калі яна царуе? Яна царуе, каб мець грошы, а грошы вельмі патрэбныя кожнаму чалавеку. Яна і дапамагае леціць зёлкамі людзей». Калі ішла гэтая размова, імкліва і са стукам адчыняюцца дзверы, заходзіць Васіль з задёртаю галавою, шапка ссунута на бакір, і з ім некалькі таварышаў. Азірнуўся, убачыў Марціна і насупіў бровы. «Як маешся, Васіль?» – кажа Ёсель. «Даўно цябе не бачыў, ужо дзень таму трэці. Я і моя сора думалі, што з ім такое, і цяпер вось толькі што гаманіў з людзьмі пра цябе». «Я ведаю, што людзі пра мяне кажуць. Сабакі брэшуць, а вецер носіць. Мне ўсё адно». Ён сеў на лаве, узлокціўся на стол, закрычаў: «Дай нам гарэлкі, але добрае! А можа, Васіль каза даць гарэлкі салодкае? Я прывёз з горада, хоць яна і коштуе дорага. Дай дарагое!» І кідае колькі грыўняў на стол. Жыт у момант падае кілішак і бутэльку гарэлкі. Людзі за другім сталом глядзелі на гэта здзіўлена, асобныя пазіралі з-пад лба, шапталіся між сабою, здзекліва ўсміхаліся. Максім, які раней за іншых прыйшоў у карчму і быў ужо добра падвяселены, гучна засмяяўся і закрычаў: «О-хо-хо! Як бачу, ты, брат Васіль, мусіш быць багаты не па-нашаму. Ужо п'еш панскую гарэлку, а? Пэўна, начаваў ля цмокавага каменя? Знайшоў грошы, або, можа, Арына, што мае быць твою цешаю, нейкімі чарамі насыпала табе срэбра поўныя кішэні, а? Ух і зух!» Васіль, гледзячы на яго з гневам,
З табою ніхто з нашага таварыства не гаворыць, і ніхто да размовы не запрашае. Дык не ўмешвайся, а то так завяжу табе язык, што другі раз ніколі не наважыся лухту версці. Завяжаш мне язык? Ой, глядзіце, вывучыўся ўжо чараваць ад Арыны. Умее язык завязаць. Ой, глядзі, каб не быў кульгавы, як твоя будучая цешча. Ці ведаеш, чаму яна на левую ногу трохі кульгавая? Молчы, калі з табою ніхто не хоча гаварыць. Ніхто не хоча гаварыць? Дык будуць слухаць. А я скажу ўсім: паслухайце, скажу вам, чаму Арына кульгавая. Это я Грышка ў падарунак сам апавядаў мне под сакрэтам. Аднаго разу ўвечары, як сонца села, вяртаўся ён з касою з поля дамоў і пачуў голас чараўніцы, якая выклікала каровы, называючы кожную паводле масці. У вечаровай цішы чуваць было, як па вёсках адзываліся рыкам каровы, зарыкалі таксама і ў ягонай аборы. Ён перапалохаўся, што застанецца без малака. Бяжыць туды, адкуль чуўся голас, каб даведацца, хто тая чараўніца падкрадваецца аселіцаю. І што ж бачыць, а? Арына, седячы на плоце з ускудлачанымі валасамі, дзікім спевам спраўляла чары. А? Будзе бяда, падумаў сабе. Трэба ёй як-небудзь перашкодзіць. Дык бяжыць дадому і кладзе на варотах аборы свянцовыя зёлкі, васковую свечку. Ледзь адышоў колькі крокаў, бачыць, прылятае сарока, разграбае зёлкі, ідзе ўбе свечку. Грышка бяжыць у хату, хапае стрэльбу, набітую дробным шротам. Стрэліў! Пасыпаліся пёркі. Адна сарока поляцела прэч. На другі дзень ён пачуў, што Арына параненая ў левую ногу і хворая ляжыць у ложку. Зразумеў усё і думае сабе: мае памятку. Аднак баяўся помсты, бо хутка завязала на яго залом у жыцці. Але залом ён спаліў на асінавых дрывах, і чараўніца сама ледзь не загінула. Васіль у гневе схапіў бутэльку, кінуў яе ў Максіма, трапіў у самыя грудзі. Падскочылі адзін да аднаго, і ўшчалася бойка. На шчасце, з блізкага маёнтка ехаў конна аканом і, пачуўшы пранізлівы крык арандара, павярнуў да карчмы. Ёсель бяжыць насустрач аканому: ай, дабрадзею, забойства ў карчме, гвалт, што тыя п'яніцы шкоды мне нарабілі. Саскочыў аканом з каня, умешваецца ў мітусню, пагражае, што заўтра за п'янства ўсіх сурова пакараюць, і кожны з іх заплаціць за ўчыненую шкоду. У момант суняліся. Аканом выганяе іх з карчмы і загадвае ўсім ісці па сваіх хатах. Гэтак
і разышліся ў розныя бакі, пагражаючы адзін аднаму адпомсціць. Йосель распавёў аканому, як усё было з прычыны звады, не вінавацячы, аднак, Васіля. Трэба пра гэта пагаварыць з панамі. Плятуць дурні немаведама што. Дарэмна крыўдзяць бедную ўдаву і дзяўчыну, якая ні ў чым не вінаватая. Балбочуць пра нейкія арынены чары. Я раней гэта не высвятляў. Ды толькі ведаю, што яна зёлкамі многім людзям дапамагае. Вось нядаўна сам бачыў, як у маёнтку паненцы Тарэзе вылечыла лішай на твары. Праўда, каладучы ў халодную ваду нейкія каменьчыкі, яна пашаптала, і халодная вада кіпець пачала як бы на агні. Казала мыць гэтай вадою твар, і пані Тарэза хутка ачуняла. Такія чары не толькі нікому не шкодзяць, але, наадварот, карысныя. Як пан аканом з цырую праўду кажа, няхай пан так і паведаміць ягамосці і імосці, бо азаль слухаць, калі так людзей крыўдзяць. Ай, была ў мяне добрая гарэлка салодская. Дык бутэльку разбілі жлукты і гарэлку вылілі. Сора! Падай нам яшчэ, ёсць крыху салодкай гарэлкі. Падай яе пану аканому і прынясі марынаду на закуску. У мяне ёсць выдатны марынаваны сцупак. Аканом выпіў гарэлкі, закусіў, супакоіў арандара, што яму за ўсё заплацяць, сеў і паехаў. Назаўтра ў маёнтак прыходзіць заплаканая Арына і апавядае панам, што незычлівыя людзі паўсюль гавораць пра яе, быццам яна напускае чары, каб шкодзіць іншым, завязвае заломы і адбірае малако ў кароў. Клялася, што ніколі нічога падобнага не чыніла. Наадварот, старалася людзям дапамагчы ў хваробах і ў розных здарэннях, лекуючы іх зёлкамі, моц якіх толькі ёй вядомая. І гэтая незычлівасць да яе пануе ва ўсёй і ваколіцы. Пра Васіля, якога выгадаваў Антон, таксама кажуць, быццам і ён пабратаўся з д'яблам. Але ж і гэта чыстая прыдумка. Сапраўды, Васіль чалавек малады, зухаваты, бо яшчэ не зазнаў у жыцці няшчасця, але з часам пераменіцца, ды будзе лепшы і больш увішны. Ён хоча ажаніцца з ейнаю дачкою, але і гэтую сірату людзі крыўдзяць, злое пра яе кажуць. Чуў я пра Васіля, што ён бывае і не слухае свайго апекуна, і быццам бы страчаўся з віхорам і вітаўся з ім, нібы са сваім братам. Гэта ўсё не варта рабіць. Лепей трэба жыць з Богам. Скажы Васілю, няхай не займаецца глупствам, ходзіць у касцёл і працуе. Ну, ідзі ж дадому і будзь спакойнаю. Я тваёй дачцэ спраўлю вяселле ў маёнтку, бо казала мне пра яе аканомка, і ад іншых чуў, што дзяўчына яна добрая і працавітая. Таго ж дня пан загадаў паклікаць Антона і сказаў Васілю пераправіць свайго апекуна. Таго ж дня пан загадаў паклікаць Антона і сказаў Васілю перапрасіць свайго апекуна. Антону ж, каб не забараняў Васілю жаніцца за лютаю, але дапамагаў ім, бо яны абое сіроты. І сам абяцаў выдзеліць яму найлепшае зямлі і даць жывёлы на развод. Але ж пэўны пан чуў пра тое, што людзі кажуць, быццам Марына чараўніца, і скардзяцца некаторыя, што кароў выдойвае і робіць іншыя шкоды, часам перакідаецца ў сароку і лятае паўсюль,
і гэта нават бачылі. Не слухай плётак. Арына добрая кабета, і Алюта, дачка яе, працавітая дзяўчына, будзе добраю жонкаю і добраю гаспадыняю. Няхай табе гэта не рупіць, я ручаюся. І ты будзеш задаволены. Панская воля, кажа Антон. Ён скрывіўся і, чухаючы патыліцу, пайшоў да хаты. Праз колькі дзён прасілі пробашча абвясціць запаведь. А хутка і вяселле. Сабралася ў маёнтку цэлая воласць. Думаю, не таму, што былі зачлівыя да маладых, а ведалі, што будзе добрая пачостка і гарэлкі ў волю. Не было там вясковых вясельных абрадаў, як звычайна робіцца ў вёсках, але перад шлюбам, просячы блаславення, маладыя ўпалі ў ногі спярша сваім панам, потым Антону і Арыне. І пасля шлюбу гэтае самае ўчынілі. Алюта была пекна ўбраная. Пані падаравала ёй нейкія завушніцы, якія перад агнём як бы іскры кідалі. Чырвоная шнуроўка з залатымі гафткамі, чырвоныя стужкі. І калі села за стол і расплялі ёй чорную касу, з чорных воч па белым твары паплылі, пакаціліся слёзы. Все расчулена глядзелі на яе, а пасля заспявалі кабеты вясельную песню, якую спяваюць звычайна сіротам, што ідуць замуж. Усе плакалі, нават тыя, што раней пра яе злое казалі. Гэтую песню так я ўпадабаў, што і цяпер яе памятаю. Вясельная песня сиротиня. Ах, знать по веселику, что не батюшка отдаеть двор великий, а сбор невеликий. Нет у меня родинушки, ой, пошлю серу зязюльку по родинушку. Зязюлька летить, родина едет. Ах, послала б я соловеньку, ды соловушка отказывает. Ах, послала б я зязюльку по своего татульку. Да за родненьким батьком серая зязюлька не прилетает, а татулька адмаўляет. Рад бы я устати к своему дитяти и порадушку дати. Грабовые доски стиснули ножки, да не могу я устати. Сырая земля дверцы залегла и окошечко заслонила. Моего батюшку на веселика не пустила. Признаюся, что и я не мог стрымаць слёз, бачыўшы перад сабою Алюту і слухаўшы гэтую песню. Яна была сапраўднаю сіратою, бо апрача старое маткі не мела іншых сваякоў. Этую сям'ю пан прывёз за свету. Раней жылі яны дзесьці далёка за Двіною, і бацька Алюцін памёр адразу ж, як прыехалі ў наш край. Госці гулялі, пілі адзін да адным, добра падвесяліліся. Дуда зайграла песні, і танцы не спыняліся всю ноч. Але ўсё было прыстойна, бо паны і аканом часта наведвалі вясёлае ігрышча. Пасля вяселля добра адораны панам і Антонам Васіль ужо з самага пачатку гаспадарання меў колькі коней, кароў ды іншыя жывёлы, новыя зручныя будынкі ды колькі дзесяцін урадлівае зямлі, дастаткова на ўсе ягоныя патрэбы. Але цікава,
сказаў пан Завальня. Ці перавыхавала яго Алюта, бо ёсць прыказка, хто ажэніцца, той пераменіцца. Не, паночку. Кажуць людзі, што калі родзіцца жарабя з лысінкай, дык з той самай лысінкай і ваўкі з'ядуць. Дзіўныя рэчы на свеце. Кажы ж далей. На сваёй гаспадарцы Васіль быў надта ж нешчаслівы, хоць нейкі час, здавалася, і перамяніўся на лепшае. Дзіўна, што страчала яго адна бяда за другою. Выганяць пастухі жывёлу за вёску ў поле, выбежыць з лесу воў, схопіць барана. Калі разгледзяцца, дык бачыць, што той баран быў Васілёў. Здаралася гэта некалькі разоў, і заўсёды воўк нібы выбіраў толькі Васілёвае. Ходзяць гусі па полі, ускочыць ліса і падушыць іх. Гусі былі Васілёвы. Карова ягоная раз заблукала каля возера, убілася ў балота, пакуль прыбеглі на дапамогу, утапілася. І гэтыя несканчоныя страты давялі яго амаль да галечы. Неяк загарэўся бор, збеглася ўся воласць. Але не далі рады. Полымя, як хваля на возеры, разышлося па ўсім бары, шугаючы ўгары, яно ахоплівала густыя лапы ялін і хвояў, а дым, як страшны туман, закрыўся неба і зямлю так, што ледзь можна было дыхаць. Бегаючы па лесе і збіваючы венікамі полымя, папалілі мы на сабе вопратку. Але ўжо не было ратунку. Блізка быў Васілёў дом, і скрынка заляцела ў гумно і згарэла збожжа. У тыя дні па ўсёй воласці людзі казалі, што гэта адпомсціў Васілю лясун, якога ён некалі выцяў каменем, калі той звяроў і птушак пераганяў з аднаго лесу ў другі, а стары чалавек прадказваў яму пажары і паморак на жывёлу. Васіль ад гора яшчэ часцей пачаў наведвацца ў карчму. Яго жонка і цешча працавалі дзень і ноч і стараліся адвярнуць яго ад благога. Ён зноў вярнуўся да зухаватых і бязбожных сваіх учынкаў. Аднаго разу Антон, Марцін ды іншыя, хто яму шчыра спрыяў, прыйшлі да яго ўвечары і нагадалі, каб цярпліва прымаў свае бядоты. Мо, калі-небудзь Бог усё пераменіць на лепшае. У гэты час насунулася хмара і пачалася навальніца. Ён задумлівы сядзеў ля вакна. Вецер завыў за сцяною, а ён, як непрытомны, прамовіў: «Мой брат, выючы, праімчаў паўз маю хату і паляцеў гуляць па шырокіх палях і густых лясах. Хутка і я за ім туды паспяшаюся». Пачуўшы гэныя ягоныя словы, перапалохаліся ўсе, і жонка пачала плакаць. А калі Антон папікнуў Васіля, што ён зноў вяртаецца да бязбожных учынкаў, той грукнуў са злосцю дзвярыма і выйшаў з хаты. Аднаго дня пад вечар ідзе ён у карчму і там сустракае старых сваіх таварышаў, з якімі колісь гуляў, і зноў пачынаюць яны банкетаваць. Васіль, калі ўжо добра падпіў, кажа ім: «Згалеў я зусім, згалеў, але хутка буду багаты. Прыйшла мне ў галаву добрая думка. Пайду начаваць
да цмокова каменя. Пакланіўся д'яблам, мо не пашкадуюць яны мне грошай. Калі ж пачалі з яго смяяцца, што ён ніколі не наважыцца там пераначаваць, а быў ужо, дарэчы, позні час, ён схапіў шапку. Вось дакажу, што я не баюся страхаў. Пакінуў карчме таварышаў і пайшоў на пагорак да цмокавага каменя, і адтуль ужо не вярнуўся дадому. Мінаюць дні, тыдні, месяцы, Васіля няма. Шкадуюць яго знаёмыя, увесь час плачуць жонка з цешчаю, няма вестак, ці жыве ён, ці памёр. Розныя былі думкі і чуткі між людзьмі. Адны казалі, што недалёка ад вялікіх лукаў і Пскова хаваўся ён у барах з хеўраю разбойнікаў. Другія сцвярджалі, што лясун завабіў яго ў свае нетры. Сёй той у грыбах чуў Васілёў голас і лесуноў смех. Розныя гаварылі. Васіль жа згінуў назаўсёды. Старая Арына, дзень пры дні гледзячы на слёзы сваёй Алюты, страціла здароўе і неўзабаве памерла. Алюта і цяпер яшчэ жыве ў панскім маёнтку. Ні ўдава, ні замужніца. Вось да чаго даводзіць п'янства і зухаватасць, сказаў пан Завальня. Меў добрага апекуна і паноў добрых, што яму дапамагалі, жыў бы сабе спакойна. Трэба ж было заводзіць звады з лесуном, шукаць заклятых скарбаў, вітацца на полі з віхорам, называць яго братам. Бачыш, Янка, які асцярожны мусі быць маладзён. Заўсёды перш чым што рабіць, трэба падумаць. Не ведаю, дзядзечка, ў чым ён тут правініўся, калі назваў братам віхор. І цяпер у завейную ноч ветер вые, сячэ снегам па вокнах, калі б я сказаў яму: ляці, браце, на поўнач, можа, і я за табою хутка падамся. Які ў гэтым грэх? Называй братам толькі такога, як сам. А пра віхор? Просты люд кажа, што гэта д'ябал ездзіць па полі і часам шкоду робіць. Калі так гаварыў пан Завальня, падарожны глядзеў на Янку і ківаў галавою. Вось маладзён не верыць, бо сам не зазнаў такога. Ну, цяпер нам трэці раскажа, што бывала калісьці на свеце. Слухайма. Апавяданне трэцяе. Вужачая карона. У маіх паноў быў лоўчы, зваўся Сямён. Дом яго стаяў недалёка ад маёнтка, паншчыны ён не служыў, а ўвесь яго абавязак быў абыходзіць лясы, паляваць з панам, ды прыносіць дзічыну, калі, чакаючы гасцей, або перад якім вялікім святам, накажуць з маёнтка. Аднаго дня прыходзіць да яго аканомы, крычыць, стукаючы в акно: «Сямён! Пан казаў, каб ты мусова прынёс да нядзелі пару глушцоў, 2 пары цецерукоў і колькі курапатак. Ды не лянуйся, бяры стрэльбу, майго выжла, ты ідзі на ловы». Заспяшаўся Сямён, бо была ўжо серада. Бярэ стрэльбу, зайшоў у маёнтак і з выжлам ідзе блукаць па лесе. У нешчаслівы час выйшаў на паляванне. Хадзіў дзень на вылёт,
а бачыў толькі дзятлаў, што дзяўблі на сухіх хваінах. Начаваў у лесе, замёрз, бо была ўжо восень. На другі дзень яшчэ да ўзыходу сонца пачаў туляцца па бары. Але дарэмная праца, нават здалёку не бачыў тых птушак, якіх шукаў, толькі вецер шумеў у дрэвах. Згаладалы сабака ўцёк да свайго гаспадара, і Сямён, змардаваны, смутны, вяртаўся дадому, не ведаючы, што рабіць. Сеў ён на калоду і думае сабе: кепска будзе. Паны не дадуць веры, што я стараўся з усіх маіх сіл. Пэўна, западозрыць мяне ў гультайстве. Пакланіўся б і злому духу, абы толькі дапамог мне гэтым разам. Ледзь гэтак падумаў, з'явіўся велізарны чорны сабака, сеў перад лоўчым і страшнымі вачыма ўтаропіўся на чалавека. Сямён кліча яго да сябе. Але сабака не рушыць з месца, а толькі глядзіць, як шалёны. Ахінуў лоўчага неспакой, і дрыжыкі пабеглі па целе. І тут бачыць, выходзіць з гушчару стары чалавек, валасы зблытаныя ў каўтуны, бровы густыя, змарнелы, як быццам ад сонца і ветру твар, вопратка да пят, ён сядае на пень ля паляўнічага і гаворыць такія словы: «Бачу, што торба твая пустая, і твар смутны. Пэўна, паляванне няўдалае. 2 дні хадзіў па лесе, змарыўся сам, і сабака, згаладаўшыся, уцёк ад мяне. Не ўдалося аніводнага разу стрэліць. Дзе ж падзелася тое птаства? Загадалі мне да нядзелі прынесці дзічыны. Ды адкуль яе ўзяць? Бяда будзе». «Не журыся», – кажа незнаёмы. «Паслухай мае рады. Я дапамагу табе. Заўтра 14 верасня. Дык увечары ідзі на Ласіную гару. Дарогі табе будзе на цэлую ноч. Бо сам ведаеш, што гэтая гара адсюль не блізка. Стаіць яна сярод цёмных лясоў. Узыдзеш на яе акурат на світанні і ўбачыш, што схілы яе пакрытыя вужакамі. Не палохайся, яны не зачэпяць цябе. Між іх сустрэнеш вужачага караля. Пасцялі перад ім белую хустку, укленчы і пакланіся. Ён кіне табе на хустку сваю залатую карону і з грамадою сваіх вужакаў пойдзе ў зімовыя сховы. Слухай яшчэ, дам табе перасцярогу. Ідучы ўначы на Ласіную гару, не палохайся нічога і нічому не дзівіся, іначай дарэмны будзе твой клопат. Калі будзеш мець у сябе вужачую карону, дык гэты чорны сабака, які цяпер перад табою, заўсёды, як толькі пойдзеш на паляванне, стрэне цябе ў лесе і павядзе па лясных сцежках, і кожны раз настраляеш дзічыны столькі, колькі захочаш. Але ўсё сваё жыццё не палохайся, нічога і не дзівіся нічому, бо калі пахіснешся сэрцам або духам, будзеш нешчаслівы. Унікай усялякіх сардэчных пачуццяў.
Сказаўшы гэта, ён схаваўся ў гушчары, і сабака пайшоў за ім. Сямён правёў поглядам незнаёмага, доўга стаяў задумаўшыся, пайшоў да хаты, узяў белую хустку і са стрэльбаю за плячыма скіраваў да Ласінае гары. Калі зайшоў дзікія бары, дык ужо сутоньвалася. Цямней і цямней рабілася сярод густых хвояў і ялін, і ён далей і далей ідзе ўглыб лесу, усё вечарэла і вечарэла, вось ужо і ноч, паглядзеў угору. Ледь некалькі зорак на небе ўбачыў праз галіны дрэў. Адзін ён з людзей быў у той час у лясной пустэльні, вакол чуў толькі крыкі соваў і пугачоў, ды ў гушчары тупат перапалоханага звера. Не першы раз выпала яму блукаць уначы па лесе, і дарога гэтая не страшыла яго. А поўначы лютыя пачвары акружылі лоўчага. Бачыць, як набліжаецца да яго велізарны мядзведь на задніх лапах, рыкае і ўжо хоча напасці. Зграя ваўкоў, натапырыўшыся і светячы вачыма, пагражае крывавымі пашчамі. Ён смела ідзе сярод драпежных звяроў, заступіў яму дарогу вышэйшы за лес волат, які вырваў вялікую хваіну і гразіўся, нібы пярун. Аднак Сямён адважна мінае ўсё гэта. Месячык паказаўся з-за воблака. Здаецца лоўчаму, што выходзіць ён з лесу і бачыць удалечыні палац, які свеціцца золатам і срэбрам. Падыходзіць да тае пекнае пабудовы праз чароўны сад, дзе як быццам вясна і лета сышліся разам. Найпрыгажэйшыя кветкі і даспявае найвыдатнейшая садавіна. Зязюля сумным голасам абзывалася на дрэве. Зацёгкаў салавей у хмызняку. Чуваць дзіўныя галасы драздоў і шпакоў, і разумее Сямён іх вясёлыя спевы. Спаткалі яго дзяўчаты з вянкамі на галовах, танцуючы, вабілі да сябе. Ён мінуўся гэтыя цуды, не здзіўляючыся і не зважаючы на іх. Зніклі чароўныя здані. Падзьмуў восеньскі ветер, і Сямён убачыў на ўсходзе чырвонае неба. Хутка ўзыдзе сонца, спяшае ён да Ласінае гары. Калі прыйшоў на прызначанае месца, убачыў чараду вужакаў. Яны, сыкаючы, саступалі з ягоныя дарогі, а ўжо і сонца падымаецца. Страчае Сямён такую велізарную вужаку, якую ніколі не бачыў. Тая смела паўзе, а на ейнай галаве зіхаціць золата. Сямён раскінуў белую хустку перад ёю і ўкленчыў. Вужака скінула з галавы карону на хустку і папаўзла далей. А за ёю іншыя гады хутка схаваліся за гарою. З радасцю разглядаў Сямён залаты скарб, падобны на два бліскучыя лісткі, што зрасліся канцамі. Ледзь адышоў ад гары, як яго спатыкае велізарны чорны сабака, які ўчора таварышаваў незнаёмаму. Пазірае ў вочы і, здаецца, кажа, каб ішоў за ім. Ідзе лоўчы за павадыром. Той спыняецца і позіркам паказвае на дрэве глушцоў. Разоў колькі стрэліў ён у тым месцы і некалькі штук забіў. Ужо нёс дадому глушцоў, цецюрукоў і курапатак, а як падышоў бліжэй да хаты, сабака застаўся стаяць на полі. Глядзеў нейкі час услед паляўнічаму,
а пасля знік з вачэй. Паны хвалілі руплівасць і спрыт лоўчага на паляванні, а дворні эканом дзівіліся з яго шчасця, што ён, не маючы сабакі, змог упаляваць столькі дзічыны. З таго часу Сямён стаў найслаўнейшым паляўнічым. Той чорны сабака кожны раз сустракаў яго ў лесе, і Сямён столькі біў розныя дзічыны, што не толькі хапала панам у маёнтку, але і чужым на продаж. Па ўсёй ваколіцы разнеслася пагалоска, што Сямён чараўнік. Быццам некаторыя секлі дровы ў лесе, ды бачылі, што ходзіць з ім нейкі чорны сабака, які ў лесе застаецца. Акім, што некалі сябраваў з лоўчым, раз ціха падышоў пад вакно ягонай хаты, каб даведацца, што той робіць. Пачуў, нібыта з кімсьці размаўляе, зірнуў у вакно. Сямён лашчыць чорнага сабаку, таго самага, што заўсёды сустракаў яго ў лесе. Сабака глянуў у вакно крывавым вокам і знік. А Акім уцёк ад страху. Ужо колькі гадоў уся воласць гаворыць, што Сямёну дапамагае страляць д'ябал, якога ён узяў сабе на паслугі. Але паны адно смяяліся з гэтага і не давалі веры. Хоць пан, быўшы неяк злоўчым на паляванні, не бачыў чорнага сабаку. Аднак прыкмеціў, што дзікае птаства само ляціць да Сямёна, а той ніколі не дае пудла. Жыла ў вёсцы непадалёку Марыся, прыгожая і маладая дзяўчына, дачка набожных бацькоў. Шмат каму яна падабалася, і Сямён меў на яе вока. Спадзяючыся на сваё багацце ды на панскую ласку, меў надзею, што Марыся будзе ягонай. Аднаго дня, ідучы на паляванне, убачыў ён Марысю. Была яна з вянком на галаве, кветкі якога так ёй пасавалі, што выглядала яна надзвычай прыгожаю. Ходзячы непадалёку ад свае нівы, збірала суніцы. Падыходзіць Сямён, просіць ягад. Не адмаўляе яму дзяўчына. Пытае лоўчы, ці падабаецца ён Марысі. Людзі кажуць, што ты чаруеш, адказала тая, а я баюся чараўнікоў. У не, Марысю, нікога я не чараваў і не ведаю гэтыя ганебныя штукі. Калі праўду кажаш, я нашу на шыі пасвянцоны ў час юбілею крыжык, які мае наданныя адпусты. Пацалуй мой крыжык. Ахвотна, адказаў Сямён. І ледзь пацалаваў крыжык, як тут з травы падняла галаву велізарная вужака, нібыта хацела жэрці Марысю. Перапалоханая дзяўчына закрычала, Сямён схапіў камень і выцяў вужаку. Тая, сыкаючы, схавалася ў траве. А пасля раптам з'явіўся чорны сабака, забрахаў і знік. Марыся ад страху дрыжыць, ледзь жывая. Сямён правёў яе дадому і адтуль зноў ідзе на паляванне, толькі ўжо не сустрэў яго ў лесе чорны сабака. Убачыў цецярука, стрэліў, але замест птушкі пень гнілы упаў на зямлю. Спалохаўся Сямён, вяртаецца да хаты, аж там безліч вужакаў, сыкаючы, паўзуць пад лаву і пад печ, зазірнуў скрыню, выняў вужачую карону, а яна ўжо не залатая.
толькі 2 пажоўклыя бярозавыя лісточкі. Стаіць, як слуп, і не ведае, што чыніць. Доўга яшчэ дакучалі вужакі нешчасліваму Сямёну. Не давалі спакою не толькі дома, але і на гасцінах. Калі заходзіў да суседзяў, не раз у прысутнасці іншых людзей з'яўлялася перад ім немаведама адкуль вужака. Калі гэтак апавядаў трэці падарожны, нехта загрукаў у браму, і сабакі забрахалі. Выбег парабак і, вярнуўшыся, паведамляе: «Прыехаў пан Мрагоўскі». Пан Завальня саскочыў з ложка, хуценька апранаецца, каб павітаць госця. «Ці не дазволіш мне пераначаваць, пане Завальня», – сказаў Мрагоўскі, – «у такую завіруху пан адзіны прытулак». І гэтыя таксама, дадаў, зірнуўшы на падарожных, схаваліся ад буры і, пэўна, апавядаюць пану гісторыі. Сяляне і парабкі адзін за адным падаліся ў пакоі для чэлядзі. Я перашкодзіў, але маю чалавека, які заменіць усіх. Мой фурман Якуш любіць расказваць авантуры, хоць бы і цэлую ноч. Няхай толькі коней выпража. Ах, як я змёрз! Пан Завальня адразу загадаў сваёй сваячніцы прыгатаваць што-небудзь на вячэру. А што, пане асэсар, можа, кроплю гарэлачкі? Яна крыху адагрэе. Пан, пэўна, едзе ў Полацк забраць сына, бо ўжо хутка каляды. Это добра. Няхай адпачне ад вучэння і перабачыцца з роднымі. А пан дзетак сваіх, Стася і Юзіка, будзе забіраць дадому? Трэба. Паслязаўтра мушу пасылаць. Даручы мне. Я іх забяру. Вельмі буду ўдзячны, калі пан такі ласкавы. Пасля пан Мрагоўскі, загаварыўшы да мяне, прасіў, каб на каляды прыехаў і пабыў колькі дзён у яго. Паклікаў, маўляў, ён шмат маладых гасцей, з якімі прыемна мне будзе прабавіць час. Хутка прынеслі вячэру, мой дзядзька, размаўляючы з госцем, усё мяне нахвальваў. Пляменнік мой Янка, відаць, часу у езуітаў не марнаваў. Шмат цікавага з розных ксёнджак апавядае. А ці любіць слухаць нашы, беларускія байкі? Калі тут нядаўна колькі падарожных сялян апавядалі, што выпала ім бачыць або чуць у жыцці, дык я запрыкмеціў, што Янка толькі на іх і глядзеў з найвялікшаю увагаю. Ён любіць такія гісторыі, але ж, праўда, і гісторыі былі цікавыя. Пра чары ды пра людзей, што пабраталіся са злым духам. О, вось і мой фурман Якуш шмат бачыў і чуў у сваім жыцці. Пачне апавядаць, Бог ведае, адкуль у яго бярэцца, а ўжо што да ваўкалакаў, дык з першага позірку іх пазнаем. Вось акурат перад гэтаю бураю сустракаем мы 2 ваўкоў, што спыніліся паблізу ад дарогі. Я бяру стрэльбу і хачу стрэліць. Якуш павярнуўся да мяне і закрычаў: «Не страляй, пане, бо ў іх душы чалавечыя. Калі заб'еш якога, дык душа ягоная пойдзе ў пекла, не адпакутаваўшы за грахі, а за гэта і пан адкажа перад Богам». Не скончыў ён яшчэ гаварыць, а ваўкі ўцяклі. Пасля вячэры паклікалі Якуша. «Ну, Якуш, — сказаў Мрагоўскі,
За тое, што гаспадар быў ласкавы пусціць нас на начлег у гэтую лютую буру, апавядзі што-небудзь пра ваўкалакаў. Толькі глядзі, кажы праўду. Апавяданне 4. Ваўкалак. Не ўсё нам у жыцці выпадае бачыць, але раскажу тое, што пачуў ад свайго суседа. Пра гаротніка, якога чараўнік перавярнуў у ваўка і які шмат гадоў пакутаваў, блукаючы па лясах. В адной мясцовасці недалёка ад горада Невеля жыў селянін. Ведалі яго суседзі і іншыя яго памятаюць, зваўся ён Марка. Дзіўнае было ягонае жыццё. Ніколі не бачылі яго вясёлым, заўсёды маркоціўся, быў неспакойны, быццам штосьці страціў. Любое таварыства было яму прыкрае. Калі людзі ідуць на кірмаш пагуляць, паскакаць, або збіраюцца вольны ад працы дзень на ігрышча ля карчмы, дык ён самотны, заўсёды ці то ў хаце, ці то блукае дзе-небудзь у полі, задумлівы і журботны. Сёй той пытаўся ў яго пра прычыны гэтага. Ён заўсёды адказваў: шмат я пакутаваў, нішто мяне ўжо на свеце не займае, памёр я для свету. Мой сусед сябраваў з ім, і Марка яму так аднаго разу апавядаў пра сваё жыццё. Былі часы, калі і я быў вясёлы, а ніводная забава, а ніводзін кірмаш не абыходзіліся без мяне. Гулі і скокі былі ў мяне ў галаве. Але гэта нядоўга трывала. Пазнаёміўся я з Алёнаю. Гожая была дзяўчына, дачка заможных бацькоў. Упадабаў яе больш за ўсіх іншых дзяўчат, якіх ведаў. Стараўся часцей яе бачыць, бываць у хаце ў яе бацькоў, паказваючы кожны раз маю прыхільнасць. Прыгарнулася і яна да мяне. Праз гэта маё няшчасце і прычынілася. Шмат хто да Алёны заляцаўся, ды хацеў за жонку ўзяць, а найпершы быў Ілля. Выведваў ён пра ўсё і дакладваў пану, за што і меў ад яго ласку. Пан яму ва ўсім больш дазваляў, чым іншым. У любую пару меў права лавіць рыбу ў панскіх азёрах, танна купляў жывёлу і выгадна прадаваў. Часта пасылалі яго ў горад купіць што-кольвек для двара, і кожны раз ён нешта клаў у сваю кішэню. І гэта, кашукваючы ў гандлі і абкрадваючы пана, зрабіўся Ілля багатыром. Меў шмат прыяцеляў і ласку ад пана, бо той меў яго за самага надзейнага лёкая, любіў і верыў яму больш, чым каму іншаму. Дык вось, упэўнены ў сваёй перавазе, пасылае Ілля сватоў да Алёны. Але атрымалі сваты гарбуза, бо яна прызналася бацькам, што не хоча ісці замуж за яго. Ілля, атрымаўшы такі адказ, кажа: не Алёніна воля, а панская, што не схацела рабіць па-добраму, зробіць па ўказу. Пайшоў ён у маёнтак і дамогся свайго, загадалі Алёне ісці за яго замуж. Суседзі, ведаючы пра маю прыхільнасць да Алёны, сустракалі мяне са здзеклівым смехам, кпілі з мае някемнасці,
з безразважнае любасці ды з адвагі, з якою хацеў я ўсіх, нават багатыроў, змагчы, і Алёну павесці да шлюбу. І не раз разлаваны такімі з'едлівымі жартамі, адказваў я, што нядоўга Ілля мець ме панскую ласку, а грошы, сабраныя шуканствам і крадзяжом, шчасця не дадуць, і Алёна была б шчаслівейшая, каб выйшла за чалавека хоць беднага, але пачцівага. Дачуўся Ілля, што так пра яго кажуць, і паабяцаў помсціць, як толькі выпадзе нагода. Надыходзіў дзень вяселля. Алёніны бацькі, ведаючы пра маё каханне да іх дачкі, сказалі мне, што волю панскую не пераменіш, хоць яна і несправядлівая, і без усякае літасці. Прасілі, каб пагадзіўся з лёсам, быў іх прыяцелем і прыйшоў на вяселле. Хоць і неахвота, але згадзіўся я на тое. Вяселле было гучнае. Гасцей болей, чым на кірмашы. Маладыя, абое багатыры. Сабраўся люд з усяе ваколіцы. У некалькіх месцах пад адкрытым небам спявалі, скакалі, грала музыка. Алёна была ў шыкоўным строі, усе яе віншавалі, зычылі шчасця, радасці. Сам пан прыехаў на вясельнае баляванне. Ілля яго частаваў, пан размаўляў з ім, пахаджваючы між людам, які добра бавіўся. Малады прыкмеціў мяне сярод гасцей. Я стаяў смутны, бо мяне не толькі нішто тут не займала, а наадварот, вся гэтая весялосць наводзіла тугу. Ён зірнуў на мяне са здзеклівай усмешкаю і пайшоў з панам далей. Праз нейкі час падыходзіць да мяне дудар Артём, пажылы чалавек, і кажа: «Чаго нудзіся? Выпі са мною гарэлкі і будзеш весяліцца, як і іншыя». Ён бярэ мяне за руку і цягне да стала з поўнымі бутэлькамі і закускаю. Не адмовіўся я ад запрашэння. Мы выпілі па 2 кілішкі гарэлкі. Тут нехта незнаёмы, гледзячы на мяне збоку, сказаў з усмешкаю: «Ну, цяпер ён паскача». Артём раптоўна мяне пакінуў, узяў сваю дуду і пачаў іграць, а на мяне напала яшчэ большая туга. Нешмат прайшло часу, як падыходзіць да мяне мой сусед і, гледзячы мне ў вочы, кажа: «Што з табою? Чаму твой позірк такі страшны, нібы ў звера якога?» Нехта яшчэ абазваўся: «Ага, сапраўды, у яго вочы як у ваўка свецяцца». І іншыя, што побач стаялі, таксама паўтарылі гэта і са страхам глядзелі на мяне. Не ведаю, што рабілася са мною, але я ўвесь дрыжэў. Здавалася, што гэтыя людзі зычылі мне чагосьці найгоршага. Алёна, стоячы непадалёк, размаўляла з маці. Зірнула на мяне і ад спалоху закрычала: «Ах, што дзеецца з ім? Глянь, мама, якія страшныя ягоныя вочы! Няхай бы ішоў сабе дадому». Пачуў я гэтыя Алёніны словы, і мяне бы пярун ляснуў. Памутнела ў вачах, прытомнасць страціў, пакідаю беседу і, не ведаючы, куды ісці, бягу па дарозе, сустракаю кабету, што вяла за руку маленькае дзіця. «Ах, не глядзі на маё дзіця!» — крычыць яна мне. «Ты заб'еш яго сваім страшным позіркам!» Уцякаю ад перапалоханыя кабеты і бягу дадому. Падбег да свае хаты, сабака мой не пазнаў мяне. Дарэмна голасам хачу яго супакоіць.
Ужо слова сказаць не магу, толькі енк, падобны да выцця, выходзіў з маіх грудзей. Лютая трывога апанавала мяне. Парабак майго суседа паглядзеў на мяне са здзіўленнем. Чаму гэта, кажа, твой твар і рукі абраслі поўсцю? Глянуў на сябе. І як непрытомны пакідаю свой дом і бягу ў поле. Жывёла, што пасвілася там, уцякае ад мяне, сабакі кідаюцца, і я хуценька хаваюся ў лесе. Бягу праз бары дзікія пустэльні, падаю ў засені густых ялін, тут, зірнуўшы на сябе, убачыў, што рукі і ногі мае ужо перамяніліся ў ваўчыныя лапы. Хацеў заплакаць над сваім няшчасцем, і жахлівае выццё вырвалася з маіх грудзей. Блукаў я па гарах і лясах у абліччы страшнага звера. Думкі і пачуцці ў мяне засталіся чалавечыя, памятаў мінулае. І, задумваючыся пра свой цяперашні стан, мучыў сябе лютай роспаччу, не ведаючы, ці будзе калі канец гэтаму няшчасцю. У хмызняку шукаў птушыныя гнёзды, лавіў зайцоў і іншых дробных звяроў. Гэта была мая ежа. Не падыходзіў да чалавечага жытла, бо ведаў, што ўсе людзі мае ворагі, што яны заўсёды будуць рады забіць мяне. Аднак чыніць ім шкоду не хацеў. Не раз у нядзелю я чуў з лесу голас касцельных званоў і выццём прасіў Бога, каб злітаваўся над маім лёсам. Шмат разоў хацеў падысці цёмнай ноччу да касцёла, але сабакі, выбягаючы з вёскі, адганялі мяне, а часам чуў людскія крыкі і стрэлы. Тады бег колькі змогі да лесу, каб толькі схавацца ад напасці. Кожную раніцу выў я, вітаючы сонца, ды прасіў у неба спажытку на новы дзень. Увосень зімовымі начамі ў залевы хаваўся я, дрыжучы дзе-небудзь пад густой ялінаю. Шум ветроў акунаў мяне ў смутныя ўспаміны мінулага. Узімку почасту па некалькі дзён я быў без ежы. Знясілены голадам блукаў страшнейшыя маразы па полі, каб толькі ўпаляваць што-кольвек. Мой спачын заўсёды быў кароткі, і нязменна снілася мінулае, бацькоўскі дом, сябры мае маладосці, прыязныя суседзі, тыя хвіліны, калі прыйшло каханне да Алёны, забавы, нашыя размовы, яе вясёлыя вочы, яе зграбная постаць шыкоўным строі з вянком на галаве. Всё гэта прыходзіла да мяне ў сне, але здавалася яваю. Часам я бачыў яе неспакойнаю, уцякала ад мяне або перапалоханая гнала мяне прэч ад сябе, як колісь на вяселлі, калі падгавораны Артём напаіў мяне зачараванаю гарэлкаю. І пасля такога жахлівага сну я, дрыжучы, увесь усхопліваўся. Некалькі гадоў пражыў я у такім смутным стане. Расла моя нянавісць да людзей. Калі я думаў пра іх крывадушнасць, несправядлівасць, незычлівасць да роўных сабе, вырашыў я,
шкодзіць ім ва ўсім, як яны шкодзяць адзін аднаму пры зручным выпадку, абы толькі мець сабе карысць. Дык нападаў, калі толькі можна было на іх жывёлу і свойскіх птушак, нішчыў дашчэнту. Аднаго разу, памятаю, як сёння была вясна, зелянеў лес, дні стаялі ясныя і цёплыя, я краўся ўзлескам да вёскі, дзе жыў Артём. Бачу, на пагорку ходзяць пастухі ля жывёлы. Артём арэ поле, а непадалёку ад хмызоў маладая дзяўчына пасвіць гусі. Ён кліча яе да сябе, называючы Ганкаю, і пасылае да хаты. Ды дзяўчынка хутка вярнулася і зноў падышла да гусей. Я зразумеў, што гэта яго дачка. Калі з гушчару пазіраў на яе і бацьку, запалаў ва мне гнеў помсты. Артём, нягодны чалавек, давёў мяне да такога стану, што вяду нязноснае жыццё в абліччы страшнага ваўка. Няхай жа і ён паенчыць над стратаю свайго дзіцяці. Выскокваю з лесу і хапаю дзяўчыну. На доччын голас бяжыць бацька і ў роспачы кліча на дапамогу. Чую крыкі пастухоў, сабакі на мяне напалі, скусалі да крыві, але нішто не магло мяне стрымаць. Хутка хаваюся ў бары, нясу сваю здабычу всё далей і далей у глыб лясоў, там, адкуль яна ўжо не зможа вярнуцца да хаты, кідаю яе. Яна доўга ляжала непрытомная, калі адчулася, крычала, блукаючы па лесе роспачным голасам. Яе лямант і плач гінулі марна сярод густых хвояў і ялін. І я, цешачыся помстаю, пакінуў яе ў лясной пустэльні. Аддаліўся ад таго месца, дзе блукала няшчасная ахвяра мае злосці. Толькі нядоўга цешыла мяне тая помста. Калі мінуўся запал гневу, прыйшла думка, што Ганка, беднае дзіцё, пакутуе без віны. Вярнуўся я назад, але нідзе яе знайсці не мог. Глуха было ў лесе, і голас яе ўжо не чуўся. Напаў на мяне нязносны смутак, я зразумеў, што помстаю не супакоіш пакуты. Дзе б ні быў, усюды не даюць мне спакою бацькава роспач, лямант пакінутай у лесе дачкі і сабакі, што, гонячыся за мною, раняць зубамі да крыві. Здавалася, што яны всюды нападаюць на мяне. Перабягаў я з аднаго лесу ў другі, ды нідзе не мог знайсці спакою. Прапаў сон, бо і ў час адпачынку заўсёды гучаў у маіх вушах роспачны голас бацькі, лямант дачкі, і сабакі шкуматалі маё цела. Аднаго дня убачыў я колькі знаёмых сялян з мае воласці. Схаваўшыся ад паўдзённай спёкі, сядзелі яны ў засені дрэваў, а непадалёк хадзілі выпражаныя з вазоў коні. Падкраўся да іх і, стаіўшыся за хмызамі, слухаў, пра што яны размаўлялі між сабою. Пачуў, як адзін з іх казаў пра мяне. Дзе ж блукае цяпер у воўчай шкуры Марка? Шкада чалавека. Вось ужо колькі год прайшло, як здарылася з ім няшчасце. Эх, каб ён трапіў, як да чараўніцы Аксіні. Кажуць, яна лёгка ператварае людзей у звяроў і зноў вяртае ім чалавечае аблічча. Не ведаю, дзе яна жыве, аднак чуў, што недалёка ад гэтых гор і лясоў.
Усцешыла мяне такая навіна. Вырашыў абысці ўсе горы і лясы гэтага краю, абы толькі знайсці Аксініна жыллё. Некалькі дзён і начэй блукаў я без адпачынку па дзікіх барах і вяршынях высокіх гор, аглядаў бязлюдныя мясціны, спадзяючыся, што дзесьці там хаваецца яе самотная хаціна. Выбягаю з лесу ў лог. Ранак быў ясны і ціхі, бачу котку на траве, шыя і лапкі белыя, спінка ў паскі, светлыя і цёмна-папяловыя, шустрыя вочки. Шпарка яна скача, ловіць лапкамі матылёў на кветках. Доўга глядзеў з хмызняку на яе вясёлыя падскокі гульні. Урэшце захацелася схапіць яе, кідаюся, але лёгка, як ветер, адскочыла яна ад кустоў і бяжыць на пагорак. Даганяю і вось-вось хацеў ужо схапіць, аж яна ператвараецца ў сароку і ляціць над зямлёй. Гонячыся далей, убачыў самотную хаціну. Сарока села на страху і зноў перакінулася ў котку. Бачу, всюды поўна котак размаітае масці. Коткі на даху, коткі на вокнах, коткі на падворку, усюды коткі. Я зразумеў, што тут жыве чараўніца Аксіня. Доўга стаяў і думаў, ці ісці да яе. Яна мяне не прыме у воўчым абліччы. Трэба з ёю дзе-небудзь на праходцы спаткацца, пакорліва ўпасці да яе ног і прасіць злітавацца над маім лёсам. Схаваўся я ў лаўжы і чакаў тае шчаслівыя хвіліны. Сонца схавалася за лясы і горы, узлескі густых бароў ужо пакрыў вечаровы змрок, а недалёкае возера, акружанае густою лазою, яшчэ свяцілася. Бачу, усе коткі з хаты, з даху, з падворка бягуць на луг, зарываюць зубамі нейкую зёлку і ў міг вока ператвараюцца ў дзяўчат. Рассыпаюцца між кустоў, спяваюць песні, танцуюць, іншыя зрываюць кветкі і плятуць вянкі. Бягу і я на іх лугавіну. Убачыў тое зёлка з дробненькімі блакітнымі кветачкамі, як толькі яе сарваў і праглынуў, адразу ж прымаю чалавечае аблічча. З невыказнай радасцю бягу ў гурт ветраных русалак, бегаю з імі, танцую, весялюся, зусім забываю пра сваё няшчасце. Гэтыя гульні і радасць доўжыліся да позняе ночы. Змоўклі ўсе птушкі ў лесе, толькі крычалі няясыці. Прыляцела сава і, седзячы на чараўніцынай страсе, свяціла вачыма і рагатала, енчыла, нібы немаўля. Тут нечакана зашумеў лес, і вада ў возеры пачала плёскаць аб бераг. Русалкі закрычалі: «Поўнач, поўнач!» І адразу все перамяніліся котак і пабеглі на Аксінін падворак. Адны караскаліся на дах, другія праз вакно хаваліся ў хату, а я, зноў зрабіўшыся ваўком, пабег у лес, лёг пад густой ялінаю і разважаў пра гэтае здарэнне, шкадуючы, што нядоўга пабыў чалавекам. Вырашыў застацца тут і хоць на кароткі час забыць пра сваё няшчасце. Назаўтра прычакаў вечарам, і гэтаксама коткі паператвараліся ў дзяўчат, а да мяне вярнулася чалавечае аблічча. Я бавіўся з імі, весела бег час.
Тут адна з зачараваных дзяўчат, гледзячы на мяне з нейкай пагардаю, сказала: «Мне ён не падабаецца». Чаму не падабаюся, пытаюся, падыходзячы да яе. Таму што бачыла, як ты ператвараешся ў ваўка, а я ваўкоў ненавіджу, бо праз ваўка я няшчасная. Як гэта? Калі я жыла яшчэ з бацькамі, пасвіла гусей у полі, воўк схапіў мяне і занёс у лясныя нетры, кінуў там, а сам знік. Блукала я па бары, плакала і крычала, не ведаючы, ў які бок падацца. Раптам на мой роспачны голас прыляцела ў абліччы чорныя птушкі Аксіня. Перамянілася ў кабету і, узяўшы мяне за руку, сказала: «Ты не выйдзеш з гэтай лясной пустэльні. Нападуць на цябе дзікія звяры і разарвуць. Ідзі лепш у маю хату. У мяне жыць весела, штовечар скокі і песні. Ты ж маладая дзяўчына і, відаць, любіш паскакаць». Я не хацела спачатку яе слухаць, але, падумаўшы, што ў гэтых дзікіх лясах ніхто мне не дапаможа, згадзілася ўрэшце з яе прапановаю. Не ведаю, як я апынулася ў хаце ў гэтай чараўніцы. У, пракляты ваўкалак! Чаму ж ты мяне не разарваў у лесе? Лепш памерці, чым быць цэлы дзень зверанём і толькі на хвіліну забываць пакуты. Слухаючы ганчыны нараканні, задрыжаў я ўвесь імгненна ператварыўся ў ваўка. І адазваліся ў памяці бацькава роспач, лямант няшчасныя дзяўчыны, і сабакі пачалі рваць маё цела. Кідаюся ў лес, бягу ўсю ноч без спачынку, нідзе не магу схавацца ад жахлівага ўспаміну і пагоні тых страшных сабак. Нясцерпнае зрабілася жыццё. Нідзе не знаходжу спакою. Бегаю ў роспачы па гарах і лясах, страціў ужо і надзею, што калі-небудзь хоць на хвіліну пакінуць мяне пакуты. Блукаючы без адпачынку, прабягаў неяк праз поле, дзе ў засені бярозы палуднавалі аратыя. Бачу, едзе па дарозе ксёндз. Падыходзіць да сваіх парафіянаў. Пачалася доўгая размова пра розныя духоўныя рэчы. Ксёндз іх павучаў, каб жылі між сабою ў згодзе і сяброўстве, даравалі адзін аднаму крыўды і не думалі ніколі пра помсту, бо помста найболей супярэчыць рэлігіі і агідная Богу. Яна прыніжае чалавечую годнасць да стану жывёлы, а дабрачыннасць і рахманасць улагоджвае міласэрнасць Божую. Схаваўшыся ў густым кустоўі, я чуў усе словы ксяндза і адразу вырашыў не толькі не шкодзіць людзям, але нават старацца ім служыць і дапамагаць у чым толькі змагу. А можа, і нада мною Бог злітуецца? Душа ж моя несмяротная. З гэтымі думкамі пакінуў ксяндза і аратых. Прамінула некалькі дзён. Блукаючы, думаў сам сабе, што я магу зрабіць добрага ў такім пагарджаным усімі воўчым абліччы. Ледзь падыду да чалавечага жытла, як усе крычаць на мяне і сабакамі цкуюць, дык мушу як найхутчэй уцякаць у лес. Аднак жа не адмовіўся ад свайго намеру. Колькі разоў адганяў лісіцаў, што падкрадаліся да гусей ці індыкоў, якіх неабачліва пакідалі ў полі. Калі заўважыў непадалёку ад гавяды мядзведзя,
Дык выбег першы з лесу, каб адагнаць статак з небяспечнага месца і папярэдзіць пастухоў. Не раз адбіраў ваўка барана, якога той выхапіў з чарады якой-небудзь беднай ўдавы. Так жывучы, я крыху супакоіў свае думкі. Мог ужо заснуць, хоць і ненадоўга. У сне мілыя мроі нагадвалі мне мінулае, калі быў яшчэ чалавекам. Было гэта ў жніўні, ў добрае надвор'е. Я блукаў у родных ваколіцах, калі на палетках даспела збажына. З ляснога гушчару бачу Алёну. Яна жала на сваёй ніве, а на мяжы, лежачы на снапах, спаў маленькі хлопчык. З прыемнасцю глядзеў я на гэты малюнак. Цешыўся, што Алёна шчаслівая, спакойна жыве са сваёю сям'ёю. Бог дабраславіў іх гаспадарку, і жыта добра ўрадзіла на іх ніве. Пакуль я любаваўся на ўсё гэта, выскоквае з лесу воўк, хапае хлопчыка. На крык дзіцяці кідаецца матка: «Ратуйце, дзіцятка маё!» — крычыць яна і падае непрытомная. Я даганяю ваўка, адбіраю не пакусанае яшчэ дзіця, адношу да маткі. Суседзі, што прыбеглі на ратунак, дзіваваліся з усяго гэтага, а я ўцёк у лес. Нейкае прыемнае пачуццё і ціхамірнасць ахінулі мяне пасля гэтага здарэння. Я лёг пад дрэвам і заснуў у салодкіх мроях. Вярнуўся ў сне ў сваю шчаслівую маладосць. І так мне было лёгка, што як птах пералятаў з месца на месца. Бачу перад сабою такі прыгожы сад, якога ніколі ў жыцці не сустракаў. Гай, поўны шчабятлівых птушак, а пёры на іх лепшыя і прыгажэйшыя, чым нашы вясновыя краскі. Чыстыя крынічныя воды струменіліся тут і там. Некаторыя дрэвы былі ў пахучай кветені, а на іншых даспявалі плады. Заўважыў на пагорку аграмадныя келіхі надзвычайнае велічыні лілей, якія разлівалі прыемны водар. Толькі хацеў сарваць колькі кветак, з'явілася перада мною Ганка. Сукенка на ёй белая, як лілея, і кажа мне: «Не зрывай маіх кветак. Я садзіла гэтыя лілеі на сваёй магіле, палівала слязьмі сваімі». І, сказаўшы так, знікла. З саду перамяшчаюся зноў нейкую дзікую пустэчу. Блукаю сярод стогадовых хвояў, ледзьве знаходжу сцяжынку, якая выводзіць мяне да нейкай велізарнай гары. Хачу залезці на вяршыню, агледзець ваколіцу, убачыць адтуль вёску, дзе колісь была хата маіх бацькоў, але з усіх бакоў гары бездань, якая не дазваляе мне падысці да яе. Тут сустракаю нейкага волата. Ён бярэ мяне за руку, загадвае ісці за ім, выводзіць з лесу на нейкае грамаднае поле, дзе крыжуюцца дарогі, і мноства там падарожных, што едуць або ідуць пеша. Узыходзім на пагорак, дзе была магіла. На ёй стаяў драўляны крыж, а непадалёку тырчала ўбітая ў зямлю рыдлёўка.
волат загадвае мне адкапаць магілу і дастаць адтуль мерцвяка. Ахоплены страхам, выконваю ўсе загады незнаёмага таварыша, дастаю з пяску велізарны шкілет. Гэта будзе тваё цела, гаворыць мне велікан. Мусіш плакаць у ім, пакуль не паклічуць цябе да новага жыцця. Я дрыжаў увесь ад страху, прасіў, каб адпусціў мяне, але волат моцна штурхнуў мяне, і я ўпаў на велізарныя грудзі шкілета, а разам з ім у яму. Барукаючыся са смерцю, я прачнуўся. Бачу, я у чалавечым абліччы. Вопратка тая самая, якую я надзеў колісь, ідучы на Алёніна вяселле. Не верыў, што гэта было наяве. Баяўся скрануцца з месца, абы толькі не зніклі такія салодкія мроі. Доўга я быў задуменнем. Падняў вочы да неба і дзякаваў Богу за цуд выбаўлення мяне з таго жахлівага стану. Падняўся я з месца майго спачынку з невыказнаю радасцю. Здавалася мне, што ўсе дрэвы і птушкі віншавалі мяне з новым жыццём. О, як соладка спазнаць міласэрнасць Божую! Жахлівы лёс таго чалавека, які параўняўся са звярамі. Калі гэтак апавядаў Якуш, певень заспяваў ужо другі раз. Пан Марагоўскі выняў з кішэні старасвецкі гадзіннік, які меў форму сплюснутага шара. Паглядзеў на стрэлкі. Ого, кажа, мінула гадзіна пасля паўночы. А што, пане гаспадар, ці не час ужо адпачываць? Усіх авантураў Якуша не выслухаеш. У яго іх у запасе на цэлы месяц, а да таго ж яшчэ любіць пагаманіць і гатовы не спаць да самага світання. Вялікі дзякуй, пане асэсар, што зрабіў мне гэтую прыемнасць. Скажу пану шчыра, такія апавяданні ніколі мяне не нудзяць, асабліва калі ўмее хто іх добра расказваць. Якуш, мусіць, чалавек кемлівы, і якую мае памяць незвычайную. Ніводнае драбніцы з жыцця таго гаротнага маркі не прапусціў. Але ж пан асэсар заўтра ад мяне не паедзе рана, бо, як сам пан чуе, яшчэ вые вецер за сцяною. І хто ведае, можа, і заўтра будзе завіруха. Удзень бура не страшная, як-небудзь знойдзем дарогу. Дабранач, пане гаспадар. Якуш пайшоў у пакой для чэлядзі, Марагоўскі ў сваю пасцелю, што даўно ўжо яму падрыхтавалі. Я, пажадаўшы дзядзьку і госцю добрае ночы, пайшоў спаць у другі пакой. Патушылі свечкі, усюды ціха, толькі выў вецер за сцяною, і цвыркун абзываўся пад печчу.
Успаміны пра наведванне роднага краю. Край, дзе чалавек жыў шчаслівую пару свае маладосці, дзе ў размовах і забавах сустракаў сапраўдную шчырасць і даверлівасць душы зычлівых і добрых сяброў, настаўнікаў і маладых прыяцеляў, гэты край у памяці таго, хто жыве на чужыне, заўсёды паўстае у найпрыгажэйшых колерах. Там, здаецца, яшчэ не скончыўся той залаты век, калі чалавек не разумеў, што такое нядоля і пакуты, і рэчкі там з малака і мёду. Хто ж з краёў далёкіх не сумуе па сваіх ваколіцах? Там нашыя жаданні і думкі жывуць. Туды хацеў бы ляцець я на крылах. Калісьці я спяшаўся з поўначы на берагі Двіны, каб пабачыць тыя ваколіцы, малюнкі якіх заўсёды хаваў я ў глыбіні свае душы. Ледь набліжуся да радзімай старонкі, здавалася мне, што дубы і хвоі кланяліся, вітаючы даўно знаёмага госця. Горы і азёры, свецячыся здалёк, нагадвалі мне розныя памяткі мінуўшчыны. Вось шуміць хуткаплынная рэчка Дрыса, бяжыць да Двіны праз густыя лясы і пясчаныя бары, абуджаючы шмат згадак. На гэтым беразе было некалі папялішча, сёння ўжо затравелая. Час знішчыў на зямлі тую памятку, але яна засталася ў маёй душы. Яна нагадвае мне той год, калі жыхары гэтага краю хаваліся ў лясах ад віхураў памятнае напалеонаўскае вайны. Вечар быў пагодлівы, на захадзе румяніліся воблакі, на пясчаным беразе Дрысы гатавалі вячэру. Гарэлі сухія хваёвыя дровы, у ціхай вадзе адбівалася полымя. Знаёмыя і суседзі, сабраўшыся ў кола, сядзелі ля вогнішча. Яны размаўлялі пра ўваход французскага войска ў Полацак, пра сутычкі і баі на Белай Русі, і радасць і смутак, і надзея чуліся ў іх гаворцы. Мяне тым часам займалі срэбраная рыбка, якая падскоквала над чыстай вадою, птушыныя крыкі ў бары, а вавёрка, забегшы на дрэва, пераскокваючы з галінкі на галінку, вабіла мяне ў лясны гушчар. Калі я пагнаўся за гэтым звярком, дык нечакана нібыта гром абазваўся далёка за борам, там, дзе румяніліся на захадзе сонца воблакі. Грымела без супынку, як бы з-пад зямлі. Здзіўлены я бягу да грамады, пытаюся, што гэта? Пэўна, насоўваецца навальніца. Мой бацька парушыў маўчанне і мовіў: гэта бура ў Клясціцах, на пецярбургскім гасцінцы. З далёкіх краёў прыйшла яна сюды, сеючы свінцовым градам. Дарэмна імкне на поўнач, там моцныя вятры і маразы спаткаюць яе. На тварах ва ўсіх відаць была трывога. Палахлівыя кабеты са слязьмі на вачах шапталі пацеры. Ім думалася, што там кожны стрэл пасылае на той свет некалькі дзясяткаў чалавек. Яны дрыжалі нібы перад страшным судом, і тая бяссонная ноч прайшла ў размовах. Старыя ўспаміналі мінулае, загадвалі пра будучыню. Нейкая надзея кволілася ў іх думках. Я ж на крылах хацеў бы ляцець туды, каб убачыць той тэатр вайны і смелых вояў. А вось непадалёку і гэтыя цудоўныя малюнкі зарослых гор і далінаў, на якіх вада срэбных струменяў зіхаціць, як люстэрка на сонцы. А Тоня, ты цяпер далёка ў чужых краях.
Ці ўспамінаеш, калі пра хараство роднай зямлі? Ці прыходзяць табе ў думкі тыя нашыя вандроўкі, мары, размовы? Тут, захопленыя прыгажосцю прыроды, мы знаходзілі ў кожным месцы багоў старажытных рымлян і грэкаў. Тут была наша новая Аркадыя. Ля гэтых ручаёў наяды упрыгожвалі свае скроні вадзянымі лілеямі, скакалі па лугах німфы, а казланогія сатыры блукалі ў гушчарах. О, шчаслівыя лятункі цудоўнага юнацтва! Калі малады, зямля, рай, усюды дзівосы, вобраз даўняй Грэцыі і вся старажытнасць адрадзіліся ў нашых мроях і размовах. Памятаеш, гэтая гара была Алімпам, прыстанкам Мус і Апалона. Той расквечаны краскамі разлог мы назвалі Тампейскаю далінаю. Там ферма Пілы, дзе загінуў з невялічкаю жменькаю воінаў Леанід, цар Спарты, што змагаўся з велізарным войскам персаў. У гэты куток зямлі мы хацелі перанесці ўсе дзівосы свету. Ці памятаеш той дзіўны захад сонца, які бачылі мы колісь, наведваючы гэтыя ваколіцы? Якое цудоўнае было неба! Пасмы густых хмараў расцягнуліся над даляглядам, а іх распаленыя краі гарэлі рубінавым агнём. З воблака лілося накшталт вадаспаду чырвонае святло сонца. І быццам на абразах залатыя промні, падзеленыя ценямі, стралялі ўгору. Нас захапляў гэты пекны малюнак, а хмары ўсё больш і больш гусцелі, і ўрэшце знікла святло. Агонь бліскавіцы прабег па небе і безупынна грымела на захадзе. Пастух, гледзячы на неба, сказаў: «Будзе рабінавая ноч», і са сваім статкам паспяшаўся да вёскі. А мы схаваліся ад навальніцы ў хату, якая там славілася дабрынёю і ветлівасцю гаспадара. О, які страх наводзіць такая рабінавая ноч на жыхароў беларускіх! У тую пару, калі на палетках даспявае ўраджай, яна, як найстрашнейшы непрыяцель, пагражае знішчыць усе надзеі земляроба. Сустракае яе селянін, узносячы вочы да неба, з пацерамі на вуснах і з благаннем касцельных званоў. Трывожна ў хаце нашага гаспадара. Катоў і сабак выганяюць, бо, уцякаючы ад перуноў, злы дух, паводле веры тутэйшых жыхароў, хаваецца звычайна ў целе гэтых жывёлін. Кідаюць на жар свянцоныя зёлкі і пасля кожнай бліскавіцы з заміраннем сэрца паўтараюць малітвы. Начны змрок, хмары зацьмілі неба і зямлю, перуны, як вогненныя вужакі, зжыгалі адзін за адным сярод чорных хваляў воблакаў. Грымоты скаланалі будынак, дождж з градам сек у вокны, вецер выў за сцяною. Мінула поўнач, а пра сон ніхто і не думаў. Уся сям'я, сабраўшыся ў кола, пасылала небу малітвы. Аліна стаяла ля маці, твар яе быў белы, як лілея, з надзеяю і спакоем душы, як анёл-суцяшальнік, казала дзяўчына бацькам пра волю і міласэрнасць Божую. А Тоня, ты памятаеш тую ноч? Ты ў той час не чуў ні выцця вятроў, ні навальнічных грымотаў, твае вочы і думкі былі занятыя Алінаю. У душы было найяснейшае надвор'е, бо прамень алініных вачэй сустракаў твой позірк і пранікаў у сэрца.
Гэтая ноч была для цябе светлаю мараю. Цяпер, удалечыні ад бацькоўскай зямлі, ці бачыш яшчэ калі-небудзь гэтыя пекныя вочы в смутным задуменні ці ў сне? Але, ах, час усё руйнуе. Колькі зорак з'явілася на небе. Вецер пагнаў на лясы і горы рэшткі хмар. Заранка румяніла неба. Взышло сонца. Відаць пазрываныя стрэхі некаторых будынкаў, на полі набрынялая вадою калоссе ўпала на зямлю, лугі пакрытыя пяском, які ручаі нанеслі з пагоркаў, высокія хвоі вязы ляжалі на зямлі, нібы грэцкія героі пасля слаўнае бітвы пры фермапілах. Усюды страшныя сляды пакінула навальніца. Сустракаю 100гадовы дуб. Ён вытрываў, перамог непагадзь і віхуры. Рабінавыя ночы не адолелі старога героя. Яшчэ раскіне зялёныя шаты, запрашаючы пілігрыма адпачыць у прахалодзе засенем. Ён сведка даўняе мінуўшчыны, ведаў прадзедаў і праўнукаў засланяе ад сонечнай спёкі ў гарачае лета. Тут у святочныя дні збіраюцца сяляне з усёй ваколіцы. Я бачыў іх забавы. Яны выносяць з дамоў сталы, і старыя, сеўшы пры гарэлцы, гавораць пра мінулае жыццё, пра суседзяў, паноў і пра палітую потам зямлю, што скупа ўзнагароджвае мазольную працу. Дудар у засені дуба надзімае скураны мех, моладзь пачынае свае залёты, кружыцца кола танцораў. Тут сустрэнеш жаўнера, які, крануты іх гасціннасцю, забудзе пра сваю далёкую сям'ю. Заахвочаны паскакаць, абірае вясёлым вокам красавіцу, і ў гэты час ён найшчаслівейшы з людзей. Недалёка ад гэтых мясцін над рэчкай Дрысаю стаіць маёнтак Краснаполь, акружаны з усіх бакоў лесам. Там ёсць месца, дзе, кажуць, жыў калісьці яшчэ за паганскімі часамі князь Бой, што выславіўся на Белай Русі як магутны асілак. Ён княжыў над усім людам з гэтых дзікіх краёў на берагах Дрысы. Яго звычайнай забаваю было паляванне з лукам і стрэламі ў барах, на ласёў ды іншых дзікіх звяроў. Меў ён пару адданых ганчакоў. Адзін з іх зваўся Стаўры, другі Гаўры. Былі яны надзвычай дужыя і кемныя. Найстрашнейшы мядзведзь у сутычцы з імі не мог вытрываць, яго адразу ж разрывалі, як харты зайца. Калі бой на ловах адыходзіў ад сяброў і акружалі яго ліхадзеі, дык ён разганяў і забіваў іх, пускаючы сваіх дужых сабак. Не раз, калі заблукае ў далёкіх лясах, сабакі, ідучы наперад, выводзілі яго на дарогу і да самага дому. Шмат разоў гэтыя сабакі ратавалі свайго гаспадара ад небяспекі і былі найпрыемнейшаю забаваю ў яго жыцці. Загадаў ён падданым сваім, каб шанавалі іх як найважнейшых пры яго асобе. А калі ад старасці сабакі адзін за адным памерлі, дык за заслугі прызначаны былі ім урачыстыя дні. Люд збіраўся на тое месца, дзе закапалі іх косткі, прыносіў пітво і ежу.
гулялі да позняе ночы. Рэшткі пачастунку і косці кідалі ў вогнішча, паўтараючы імёны двух ганчакоў Стаўры, Гаўры, і выклікалі іх цені з таго свету. І цяпер яшчэ паміж людам у асобных вясковых хатах патаемна спраўляюць тое свята раз на год, перад сёмухаю. Гаспадар бярэ частку ежы, нахіляецца пад стол і тройчы паўтарае: «Стаўры, Гаўры, гам, прыхадзіце к нам». Я чуў, што на кліч некаторых з'яўляліся велізарныя чорныя сабакі і адразу знікалі. Можа, это камусьці здалося, можа, гэта справа злых духаў, а можа, проста фантазія люду беларускага, якому заўсёды мрояцца чары і духі ў размаітых постацях, і ў кожнай з гэтых істотаў свае абавязкі. Духі водныя, духі зямныя, хатнія, вартаўнікі лясоў і скарбаў. Полацак. Мінаю пушчы, і вось на шырокай раўніне бачу горад Полацак. Вежы касцёла святога Стафана, на замкавай гары царква святой Сафіі, якія, стоячы ў тумане, здаецца, дасягаюць да воблакаў. Іх постаці веліканы пануюць над горадам і над усёй ваколіцай. Гледзячы на гэты малюнак, я ў думках стварыў вобразы мінулага, да сэрца падступіў смутак, і са слязьмі на вачах я вітаў гэтыя высокія муры. Акунуўшыся ў журботныя ўспаміны, набліжаюся да горада. Сады Спаса нагадваюць мне колішнія травеньскія праходкі. Тэатр сярод густых ліпаў на вольным паветры. Там юначае ўяўленне пад клапатлівым вокам настаўнікаў найперш вучылася пазнаваць творцу гэтага свету, яго апеку над кожным стварэннем і захапляцца прыгажосцю неба і зямлі. Недалёка ад палаты стаіць мураваны касцёл святога Ксаверія. Тут магілы, дзе спачывае прах цнотналюбівых манахаў езуіцкага ордэна, свецкае моладзі і старых, з якімі я некалі быў знаёмы, каму быў таварышам і сябрам. Невыказнае пачуццё навеяў на мяне гэты малюнак. Душа пазірала на іх, як на анёлаў, што ляцяць на неба. Старанна змовіў я малітвы і доўга стаяў задуменны, гледзячы на гэтае святое месца. Даўнейшыя часы, даўнейшае жыццё, даўнейшыя звычаі набажэнства выразна маляваліся ў маіх успамінах. О, шчаслівыя! Яны бачылі лепшыя часы, спяць у роднай зямлі, а я да якіх прыплыву берагоў, дзе знайду спачын пасля гэтага бурлівага плавання. За палатаю на шырокай раўніне, як люстэрка, адбівае сонечнае святло, невялічкая плямка вады, якая завецца валовае возерца. Кажуць, што калісьці яна была ў самім горадзе, і да хрышчэння стаялі ля гэтай азярыны святыні Перуна і бабы-ягі. Але цяпер не засталося аніякіх слядоў ад тае старажытнасці. Сярод люду дасюль яшчэ паўтараецца страфа пра тую бабу-ягу. Баба-яга, касцяная нага, на ступе едзець, таўкачом паганяець, мятлой сляды замятаець.
У ваколіцах Полацка кожная мясціна у апавяданнях тутэйшых жыхароў мае нейкую гістарычную памятку. На другім беразе Двіны за некалькі вёрст адсюль стаіць невялічкі касцёл святого Казіміра. Тут, апавядаюць, з'явіўся Казімір перад войскам сваіх суайчыннікаў і перавёў іх праз імклівую рачную плынь. І сёння паказваюць у тым месцы пад струнем пясчаны падводны вал, па якім пераходзіла войска. Царква Барыса і Глеба, нібыта пабудаваная цудоўным чынам самімі святымі. Экіманія, маёнтак паноў Беліковічаў, ля самае Двіны на стромым беразе прыгожай мясціне. Увесь горад Полацк відаць адтуль, як бы ў чароўнай панараме, а вясною ў паводку ля падножжа гары чуваць музыка і песні са стругаў, што плывуць у Рыгу. Шмат таксама старажытных паданняў захоўвае гэтая мясцовасць у народных апавяданнях. Якія перамены сустрэў я ў горадзе пасля 18гадовай адсутнасці. Толькі старажытныя валы, як і раней, зелянеліся травою. І дзве ракі, якія тут зліваюцца, плылі ў тых самых берагах. Сям-там на асобных вуліцах закураныя мураванкі, папялішчы нагадвалі пра пажары, што не раз спусташалі гэты горад. Аддаўшыся думкам, я хадзіў па вуліцах, нібыта нікому незнаёмы іншаземец. Прабіў гадзіннік на вежы колісь езуіцкага касцёла, і гэты голас, як прывітанне адданага сябра, крануў маю душу. Ён знаёмы мне з дзяцінства. Калісьці адлічваў час навучання і адпачынку, будзіў на світанні да новай працы, але цяпер, здаецца, паўтараў сваім гучаннем: ляціць незваротны час. Голас касцельных званоў таксама крануў маю душу, узнавіў у памяці ўсё мінулае. А Тоня, ты памятаеш той гучны званок, што збіраў нас калісьці на заняткі навукамі свецкімі ды рэлігійнымі і на штодзённую малітву ў святыні Божай? Ён замоўк назаўсёды, адзываецца толькі ў сэрцы і ў памяці нашай. Найпрыемнейшы ў жыцці чалавека час, вясна маладосці, калі, раскрываючы кветку свайго розуму, ён дае волю лятункам, песціць у сэрцы вялікія надзеі, не думаючы пра тое, што ёсць на свеце віхуры і страшныя буры, якія часта нішчаць усе чалавечыя намеры. Гэтая шчасная пара мае дзіўную прывабнасць, дорыць чалавеку адчуванне нейкіх незвычайных райскіх утех, і гэта бывае менавіта тады, калі вакольныя ад працы юнакі вяртаюцца дамоў, разважаюць пра навукі, настаўнікаў і таварышаў. Набліжаецца Вялікдзень. З якім пачуццём, з якой вераю выконваюць усе рэлігійныя абавязкі. Рэкалекцыі, падрыхтоўка да споведзі на Вялікдзень, якую асалоду і спакой прыносяць яны душы. У чысты чацвер кожны клас са сваім настаўнікам наведвае астрогі, шпіталі, раздаючы ўсюды па магчымасці грошы і міласціну ўбогім. Каменны той чалавек, якога гэты прыклад не навучыць любові да бліжняга. У езуіцкіх школах вакацыі звычайна пачыналіся з 1 жніўня. Вучняў пасля экзаменаў пераводзілі ў вышэйшыя класы, імёны выдатнікаў друкаваліся ў кніжачках дзеля заахвочвання да далейшых поспехаў у навучанні. У той дзень горад Полацак мог быць сталіцаю ўсёй белай Русі.
Шум і грукат вазоў адзываўся па ўсім горадзе, з'язджаліся абывацелі, адны на ўрачыстасці ў дзень святога Ігнацыя Лаёлы, другія, каб падзякаваць за клопаты тым, хто вучыў і выхоўваў іхніх дзяцей. Іншыя, каб пабыць у тэатры, бо вучні Полацкай акадэміі звычайна да гэтых дзён рыхтавалі пастаноўку. З'язджаліся гандляры з усіх бакоў і найвыгадней збывалі свае тавары. Перад калядамі таксама былі іспыты і спаборніцтвы між вучнямі пачатковых класаў, калі яны на вачах бацькоў, апекуноў і настаўнікаў задавалі адзін аднаму пытанні па граматыцы лацінскай мовы, перад імі на стале былі раскладзены ўзнагароды для пераможцаў, і гэтае іх спаборніцтва заўсёды пачыналася такімі памятнымі словамі. Гаспане, з чаго пачнём спаборніцтва? Са знаку святога крыжа. Што ёсць знакам святога крыжа? Абарона цела і душы. Дык зробім знак святога крыжа? Дык зробім. Тут усе кленчаць, а пасля малітвы пачынаюцца дыспуты і дэманстрацыя ведаў. А то не. Успомні тыя шчаслівыя часы, успомні сяброў свае маладосці, таварышаў, настаўнікаў, якія столькі гаварылі нам пра веру, пра Бога, пра абавязкі хрысціяніна і пра навуку. Свет у той час даваўся нам раем, бо ў людзях, што былі побач, мы бачылі толькі зычлівых, шчырых і адданых сяброў. Цяпер мы прачыталі кнігу пра вандраванне па даліне няшчасцяў. Прыйшла восень і паспеў плод горычы. Часта паўтараю сам сабе гэты верш. Я прыгадваю, спевам кляшторны званочак сябрукоў маладых заклікаў у грамады. Калі сэрца не чула ні мораку ночы, ні святла, ані лёсу завілага здрады. Ды, на жаль, час усё ў жыцці перайначыць. Знікла шчырая радасць, як сон мой шчаслівы. І кляшторны званочак аціхнуў, а значыць, толькі ў згадках чутно, як гучыць ён тужліва. Я ж па моры нясталага гэтага свету не па скарбы паплыў, што ў нязнаных прасторах, не па славу, каб вечна быць ёю сагрэтым, а таму, што ўсе плысці мусяць тым морам. Рыбак Родзька. У ціхім балоце чэрці родзяцца. Прыказка беларускага люду. Мой дзядзька зірнуў праз вакно на возера і сказаў мне: «Што гэта такое, што Родзька дасюль не прывозіць рыбы? Хуткай каляднае куцця». Вяртаючыся з Полацка, пан Марагоўскі, можа, застанецца ў мяне на свята, а можа, яшчэ хто-небудзь з суседзяў наведаецца. Пэўна, яму не пашанцавала, бо, памятаю, рыбакі скардзіліся, што гэтымі днямі не было ўлову, дык і яго надзеі не спраўдзіліся. О, не, Янка, ты ведаеш гэтага рыбака, ён у сваім рамястве чалавек незвычайны, ніколі не вяртаецца дадому з пустымі рукамі, ведае ўсе падводныя сховы. Здаецца, што пад лёдам бачыць, дзе хаваюцца ляшчы, шчупакі, ды іншая рыба. Ай! Увосень, калі неба закрываюць чорныя хмары і вые вецер,
Я з трывогаю паглядаю ў вакно, як ён закідвае нерад на возеры. Бура ўздымае пакрытыя пенай хвалі, а ён нібы нырок, то з'явіцца на паверхні ў рыбацкай лодцы, то знікае сярод шумлівых хваляў, а над ім лётаюць толькі белыя крачкі. І ў такую буру ён не раз прывозіў мне рыбу і вяртаўся дадому, хоць жыве на востраве, які адсюль так далёка, што ў ясны дзень ледзь згледзіш. Надта смелы, а ці не зазнаў калі няшчасця. Сам ніколі не паспытаў бяды, а неспрактыкаваных у гэтым рамястве яшчэ і ратаваў, калі гінулі ў буру. Пра яго сёй-той такія цуды апавядае, што цяжка даць веры. Быццам Родзька, ведаючы, што адна рыба лепш ловіцца ў непагадзь, іншая ў ціхі ясны дзень, выклікае вецер на возеры, бунтуе ваду, а калі гэта не трэба, вецер адсылае прэч, вяртае ясны дзень і па спакойнай вадзе, напоўніўшы лодку рыбаю, з песняю вяртаецца дадому. З гэтай прычыны некаторыя думаюць, што ён чараўнік. А можа, і робіць ён гэта з дапамогаю нячыстых духаў? Ты ж, дзядзька, і сам верыш, што ёсць чараўнікі? Веру, але Родзька чалавек добры, так людзям здаецца. Чараўнікі, што знаюцца са злымі духамі, шкодзяць людзям, а я не чуў, каб ён каго пакрыўдзіў. У нядзелю ходзіць у касцёл і старанна моліцца, дарэчы, ён падданы езуітаў. Калі мы так размаўлялі, забрахаў сабака на панадворку, дзядзька зірнуў в акно. Вось, кажа, пра пана памоўка, а пан на парог. Дачакаўся я нарэшце. Вязе, Родзька, рыбу. Заходзіць Родзька. У руках зроблены са старога нерату залубянелы на марозе мех. Здавалася, што сплецены ён з дроту. З меха прасвечвалася срэбная луска свежае рыбы. Росту ён быў малога, твар бледны і сухі, цёмна-русыя вільготныя валасы неахайна падалі на плечы. У маіх вачах быў ён падобны ў гэты момант на трытона, які, усплыўшы з марскога дна, трубіў ракавіну ў кампаніі Нептуна або амфітрыты. Рыбак пакланіўся і высыпаў рыбу на падлогу. «Даўно чакаў», — сказаў Завальня. «Усё пазіраў в акно, пачаў ужо хвалявацца, думаючы, што і табе прыйшла чарга скардзіцца на няшчасце». Дзякуй Богу, да гэтага часу мая праца не была яшчэ марная. Але ж цяпер час такі. Всюды патрабуюць рыбы. Мусіў і туды, і сюды даставіць добрым падам і суседзям. А ўзімку, сказаў я, ці клічаш ты вецер, каб узбунтаваць возера дзеля лепшага лову? Бо нібы вадзяніка слухаюць цябе вецер і хвалі. Ён, гледзячы на мяне з усмешкаю, кажа: «Мае паслы белыя крачкі, наводзяць ветер і буру, але цяпер іх няма, адляцелі ў вырай. Не, паніч, не давай веры ўсяму, што людзі кажуць. Нашы паны, езуіты, не таму нас вучаць, каб мы выклікалі злых духаў на дапамогу. Хто працуе, таму і Бог дапамагае. А ніякіх не хачу я ведаць сакрэтаў, якія сумленнем могуць запляміць». Мой дзядзька, перапыняючы гаворку, прамовіў: «Янка, чалавек яшчэ малады, цяперашняга свету, не верыць ні ў якія чары, а толькі жартуе з цябе». Пасля ён загадаў пазбіраць рыбу з падлогі, заплаціў Родзьку колькі належала, пасадзіў на лаве, прынёс гарэлкі і хлеба на прыкуску. Выпіўшы і закусіўшы, Родзька, пазіраючы на мяне, сказаў:
Маладыя людзі не бачылі і не чулі, што дзеецца на свеце, таму і не вераць. Я шмат распавёў бы пра гэта, але час не дазваляе, сонца нізка, трэба ехаць дадому. Мой дзядзька рады. Рыбак можа нешта цікавае распавесці, налівае госцю яшчэ кілішак гарэлкі і кажа: распавядзі нам якую цікавую гісторыю, што зазнаў сам або чуў ад старых людзей. Дарэчы, цяпер неба яснае і ветру няма, не будзеш блукаць. Але хоць бы і завея дарогу замела, табе кожны куст лазы на беразе ці густога трыснягу пакажа шлях, бо ты з дзяцінства ведаеш на гэтым возеры кожны куток. Родзька ўжо крыху захмелеў, твар ягоны палагаднеў і заружавеўся. Ну што ж, добра. Раскажу пану, як у нашых краях з-за чараў і з-за ўчынкаў шкодлівых людзей распладзіліся злыя духі. Ці ж злыя духі, сказаў я, могуць пладзіцца як звяры? Могуць, бо людская злосць ім найлепшая паша. У нашых ваколіцах старыя памятаюць шчаслівейшае жыццё, калі было яшчэ шмат пачцівых, старанных і працавітых людзей. У той час, кажуць, кожны гаспадар меў дастатку зямлі, заўсёды былі добрыя ўраджаі, хапала хлеба і корму жывёле. В азёрах і рэчках было столькі рыбы, што дзеці, бавячыся ля вады з якою-небудзь старою сеткаю, лавілі столькі рыбы, што ледзь маглі забраць з сабою дадому. Паноў было няшмат, ды і тыя пабожныя, і жылі яны дзесьці далёка за дзвіною. Цяпер жа кожны паўпанак, маючы колькі ўбогіх хацін, дорага плаціць за кареты і багатыя строі, вымудраецца, каб здабыць грошы, прадае жывёлу і апошні хлеб, даводзіць бедны люд да таго, што той мусіць кожную вясну карміцца горкім бабоўнікам. Каб мець большы прыбытак з азёраў, наводзяць штогод зімою асташоў. Кажуць, што гэтыя рыбакі нібыта пасылаюць пад лёд злога духа, і той заганяе рыбу ў нерад, дык яны спустошылі ў нас усе азёры, навучылі нашу моладзь бязбожным учынкам, чарам, бессаромным песням. Намарна пайшлі засцярогі ксяндзоў ды старых людзей. З гэтай прычыны у нас развялося злых духаў столькі, што колькі разоў з'яўляліся яны перад мноствам люду, чаго раней у нашых краях ніколі не бывала. Раскажу пану пра дзіва, якое бачылі на возеры Расоны. Это не вельмі далёка ад нашае Нешчарды, як вядома пану, не больш за 30 вёрст. Дык вось. Распавёў мне пра гэта адзін з тамтэйшых жыхароў, таксама падданы езуітаў. Калісьці вясною вярталіся сяляне з прыгону, сонца яшчэ не села, але перад нядзеляю аканом адпусціў іх да хаты раней, чым зазвычай. Вечар быў ціхі, неба яснае, на высокіх бярозах у некалькіх месцах сумна кукавалі зязюлі, у небе спявалі жаваранкі, цёхкалі салаўі ў кустоўі. Маладыя, едучы конна, гаварылі пра свае прыгоды, а старыя пра гаспадарку. І тут нечакана пачулі музыку. Нехта за лесам грае на дудзе і спявае так гучна,
што па ўсёй ваколіцы неслася рэха, а песню гэтую ўсе яны ведалі. Паціраў я дуду, іх-вох, на паповым лугу, іх-вох, а не дудка была, іх-вох, весялуха была, іх-вох, весяліла мяне, іх-вох, на чужой старане, іх-вох. Мінулі лес, падыходзіць да возера Расоны. Вода ціхая і чыстая, як крышталь, такая, што ўсе дрэвы, відаць, на ёй нібыта намаляваныя, але цуд нечуваны. На спакойнай вадзе д'ябал чорны, як вугаль, рукі надта доўгія, галава велізарная, сядзіць на самай сярэдзіне возера, падкурчыўшы ногі, грае на дудзе і спявае страшэнным голасам. Спалохаліся ўсе, мовячы пацеры, берагам заспяшаліся дамоў, сонца ўжо схавалася, а яны яшчэ доўгі час чулі за сабою голас дуды і страшны спеў шатанаў. І ў нас па-суседску ля вёскі Галубова пан часта бачыць невялічкую, акружаную з усіх бакоў дрыгвою азярынку. Да яе шмат смелых людзей хацелі падысці ўлетку. Ідзе, як па разасланым палатне, і знікае раптам у прорве, што хаваецца пад імшыстай абалонкаю. Са шкадаваннем пазірае здалёк на гэтую мясціну паляўнічы. Чуе, як крычаць чаротніцы і качкі, а падысці туды немагчыма. Пра гэтую азярынку між людзей такое ходзіць паданнем. Калісьці гэта было велізарнае рыбнае возера. Непадалёку на пагорку стаяла вёска з карчмою ля дарогі. Кожную зіму ў возеры лавілі рыбу асташы. Здарылася так, што аднаго году уладальнік таго маёнтка адмовіў ім і дазволіў лавіць сваім сялянам. Нашы рыбакі, працуючы колькі дзён, толькі дарэмна час трацілі, бо кожны раз знаходзілі ў нераце толькі па некалькі рыбак. Параіліся і вырашылі. У самую поўнач закінуць нерад, а можа пераменіцца ўсё на лепшае. Было гэта на каляды, калі сяляне, жыхары блізкіх ваколіц, сабраліся ў карчму на ігрышча, бо ў нашых краях гэтыя забавы адбываліся даўней, у шчаслівейшыя часы, як я яшчэ памятаю, што вечар аж да свята трох каралёў. Дык вось, калі была ўжо самая поўнач, неба зацягнула хмарамі, і вецер павяваў з поля. У карчме гучала музыка і спевы, моладзь скакала, а старыя з кілішкам пры стале апавядалі пра розныя здарэнні, каму што ўспаміналася. Тут заходзіць рыбак, увесь зацярушаны снегам, а крысёю рукавы зусім уледзянелі. Браточкі, іх кідай маскокі і спевы, кажа, айда на возера, гэтулькі ляшчоў трапіла ў нерад, што выцягнуць сіл не стае. Дапамажыце нам, усім за працу аддзячым. Ледзь ён гэта сказаў, як нехта на печы ў цёмным кутку заенчыў вусцішным голасам: «Ах, як шкада!» І тут страшная пачвара вылецела за дзверы. Спалохаліся ўсе прысутныя. Адны, молячыся, пайшлі паколькі асоб у адну дарогу па хатах, іншыя ж з рыбаком паспяшаліся на возера. Але было ўжо позна, бо шатан зрабіў сваё. Выцягнулі нерад, як ножом парэзаны, а рыбы ані кату.
Стаяць задумаўшыся, ўсё зразумела. У гэтую хвіліну нехта з грамады кажа: «Не выйграе злы дух. Послухайте меня. Завтра адрапаруем як след сеткі, попросім ксяндза, каб пасвянціў ваду і нерад, а паслязаўтра з Божай дапамогаю закінем тоні і д'яблу не ўдасца вычварыць такую штуку, як сёння». Недалёка ад гэтага возера на пагорку стаяла пад саламянаю страхою рыбакова хата. Уначы, калі ўся сям'я яго спала, рабіў рыбак нерад і шчыруючы думаў пра жахлівае здарэнне на возеры. Блізка ад яго хаціны шумеў лес, за сцяною выў вецер, а хутка лютая бура намяла вакол хаты высокія гурбы і вокны пазасыпала снегам. Чорны сабака, што ляжаў ля гаспадаровых ног, гырчаў, нібыта бачыў перад сабою злога духа, і рыбака панавала нейкая няўцямная трывога. Чуе, нехта стукае ў вакно і крычыць: «Сусед, сусед, злітуйся, дай мне свой вазок, бяда ў маёй хаце, мушу дзяцей сваіх завесці недалёка толькі да сватавае хаты». «У такую буру, — сказаў рыбак, — калі сабаку шкада за дзверы выгнаць, ты хочаш кудысьці з дзецьмі ехаць? Заходзь у хату, пагрэйся, пераначуй, заўтра гэта ўсё зробіш». «Не магу, не магу я на заўтра адкласці. Бура мне не страшная, толькі ты злітуйся, не адмаўляй. Вярну твой вазок да ўзыходу сонца і аддзячу, як змагу». «Ну, то бяры сабе, калі ўжо такая пільная патрэба». Адчыніў рыбак в акно, глянуў на панадворак, але ўжо не ўбачыў ані суседа, ані вазка, толькі вецер гудучы разносіў снежную замець. Здзівіўся, што той так хутка запрог коня і знік з вачэй. Седзячы на лаве, нейкі час думаў, якое няшчасце прычынілася ў суседа, што ён у самую поўнач і ў такую лютую буру мусіў выехаць са сваімі дзецьмі, і дзівіўся, што той хутчэй з'ехаў з вазком, чым ён паспеў адчыніць в акно. Так, разважаючы, патушыў агонь, лёг на лаве і заснуў. Кароткі быў сон у рыбака, бо яму і ў сне мроілася, што бачыць багаты ўлоў, які ўміг вока знікае з парванага нерата ў глыбіні возера. Усхапіўшыся з лавы, пабудзіў жонку, загадаў пагрэць яму сняданак, каб хутчэй выправіцца да сваіх таварышаў, а разам з імі на возера. Выходзіць на панадворак, бачыць свой вазок увесь уледзянелы, а ўсярэдзіне ляжыць велізарны лешч. Глядзіць уражаны рыбак і не разумее, што за праява. Кліча жонку, сямейнікаў і апавядае ім, як у завейную поўнач сусед выпрасіў гэты вазок, каб перавесці ў ім дзяцей да свата. Дзівіліся ўсе, але ніхто не разгадаў таямніцы. Як узышло сонца, сабраліся рыбакі, прыехаў ксёндз плябан, пакрапіў свянцонаю вадою нерад і возерам. Сабраліся цікаўныя з блізкіх вёсак, усе чакалі, што з гэтага будзе. Занялі велізарную прастору пад лёдам, цягнуць нерад, і ўжо ўся сетка наверсе, ды ў ёй ніводнае рыбіны няма. Стаяць усе разгублена і маўчаць. І тут адзін рыбак з гэтага гурту распавёў, як нячысцік падмануў яго
і пазычаў вазок, на якім, працуючы ўсю ноч, пэўна, перавёз усю рыбу ў нейкае іншае месца. Дык рыбакі забралі нерад і разышліся па сваіх хатах. З таго часу ніводзін рыбак не закідаў сеткі на гэтым возеры. Занядбанае людзьмі, зараслое на ўсё багавіннем, пакрылася навекі зялёным імхом, і толькі свеціцца здалёк невялічкае вадзяное вакенца. А ці не чуў ты чаго-небудзь, кажа Завальня, пра глухое возера, акружанае з усіх бакоў цёмным лесам. Яно непадалёк ад тае рэчкі, што выцякае з нешчарды і ўліваецца ў дрысу. Кажуць, нават у самае добрае надвор'е ў тым возеры ніколі не бачаць ані сонца, ані воблакаў на небе, ані зорак, ані месяца. Там заўсёды вада каламутная, ўначы можна пабачыць страшныя відмы. Расказваў мне адзін паляўнічы, што, палюючы на глушцоў, там заначаваў. Нібыта бачыў, як соўгаліся па берагах нейкія пачвары, бамбэлькі водныя ператвараліся ў доўгія постаці накшталт велізарных стрэлак і на вогненных крылах лёталі над вадою, а калі заспяваў певень у далёкай вёсцы, дык усе дзівы сталі туманам. О, добра ведаю гэтае возера, сказаў Родзька, і чуў я пра яго дзівосы. То мы цяпер вусцішна. Кабеты, часам збіраючы гуртам блізка ля тых берагоў грыбы ці ягады, стараюцца раней вярнуцца да хаты, каб не спаткаў іх вечар у лесе, бо пасля захаду сонца смяецца там і енчыць нейкае страхоцце. Раскажу пану дзівы нечуваныя, але было гэта на свеце. Недалёка адсюль на заходнім беразе Нешчарды, на ўзгорку, дзе і цяпер яшчэ стаіць маёнтак, жыў даўней пан, вельмі багаты. Усе гэтыя дзікія бары аж да самых берагоў дрысы былі ягоныя. Тое глухое возера ў цёмных лясах пачало ўжо зарастаць. Ніколі там лодка не плавала, а ніводзін рыбак не насмеліўся закінуць там сеткі. Узімку іхняму пану заманулася на тым возеры паспрабаваць шчасця, а таму загадаў паклікаць старэйшага рыбака і кажа яму: «Заўтра збірай людзей, прывозьце нерад на глухое возера і закідвайце там. Ад пракаветных часоў там ніколі не лавілі, дык, мусіць, шмат будзе рознае рыбы». «Нельга», — сказаў рыбак, «хоць я ніколі і не лавіў там, але чуў, што ў многіх мясцінах ляжаць на дне таго возера сукаватыя калоды, дык вельмі лёгка можна папсаваць увесь нерад. Адкуль тыя калоды, калі на возеры ніколі лес не рос? Заўтра, не верачы гэтай небывальшчыне, закінеш нерад». «То няхай пан перш загадае папрасіць ксяндза, — гаворыць рыбак, — каб пасвянціў нерад і возера, бо, прынамсі, святая праўда, нячысцік там ужо даўно пасяліўся. Ды хіба ты яго калі бачыў, што пляцеш абы што? Пане, запытайся ў людзей, кожны ведае, якія там бываюць дзівы ўначы. Страшыдлы снуюць па беразе, чуваць з-пад вады енк і смех шатанаў. Пасля захаду сонца адтуль самы смелы чалавек уцякае. І слухаць не хачу вашы забабоны дурныя. Заўтра, чтоб там не было, лавіце рыбу». Не пасвянціўшы ваду, —
пытае рыбак. Няма такое патрэбы. Заклапочаны рыбак пачухаў патыліцу і пайшоў павольна да вёскі. Абвяшчае сваім таварышам панскую волю. Сабраўшыся ў гурт, доўга гаманілі пра гэта, баючыся, каб не прычынілася якога няшчасця. Але раз загадана, трэба выканаць. Наступнага дня прыехалі рыбакі на глухое возера і спыніліся пасярод невялікае круглае галявіны. Вакол цёмны лес, густыя яліны і хвоі хіліліся пад цяжарам снегу, і здавалася, што белыя муры акружаюць гэтую мясціну. Тут улетку ніколі ветер не ўздымаў хваляў, а зімою не кружыў снегу. Дзень быў хмурны, вакол панавала цішыня, рыбакі знялі шапкі, прачыталі пацеры, прызначылі месца, дзе прабіць палонку, і пачалі сваю працу. Кінулі нерад, і ўжо цягнучы яго, пачулі шоргат пад лёдам, сыканне і нейкі дзікі піск. Нібыта там тысячы гадаў грызліся між сабою. Агарнулі рыбакоў трывога і страх. Мурашкі па целе пабеглі, аднак, трымаючыся разам, не выпусцілі з рук нерад, цягнуць, дадаючы адзін аднаму адвагі ды мяркуючы, што трапілася сціжмаў у юноў. А як выцягнулі з вады ўвесь нерад, страх успомніць. Поўная сетка маленькіх д'яблікаў. Ой, якія жахлівыя стварэнні! Былі там нячысцікі накшталт ракаў з чорнаю поўсцю, іншыя, як павукі, кожны з ката, іншыя падобныя да шчанюкоў, з нагамі незвычайнае даўжыні. Нельга апісаць усё гэтае страхоцце. Пацукі, яшчаркі, кажаны, краты поўзалі па лёдзе, качаліся па снезе з жахлівымі крыкамі, сыканнем і піскам. Даўмеліся рыбакі, што натрапілі на д'яблава кубло. Не маючы сілы глядзець на гэтае страхоцце, кінулі нерад, а самі ўцяклі з возера. А ці лавілі асташы калі-небудзь у гэтым возеры? І прадзеды не памяталі, каб хто-небудзь рыбаліў там. Дык хто ж навёў туды злых духаў? Пан ведае арганіста з Расонаў, добры і разумны чалавек. Дык ён часта апавядаў нам пра дзіўныя рэчы са святых ксёнджак, як некалі Бог стварыў гэты свет. Аднаго разу ў кірмашовы дзень запрасіў ён нас да сябе, сеў з намі пры стале. Выпілі мы па кілішку гарэлкі, і ў размове пра сёе ды тое прамовіў нам гэтыя праўдзівыя словы, і я іх давеку не забуду. Сказаў ён так: вялікі грэх Адама, што паслухаў Еву, пакаштаваў яблык забароненага дрэва. За гэта Бог пракляў зямлю. Але яшчэ большы грэх Каіна, які забіў свайго брата. О, як шмат намножылася Каінаў, што забіваюць сваіх братоў. У тых дзікіх лясах ля глухога возера было шмат злачынцаў. Іх туды сабраў пан з розных канцоў свету. Кажуць, што былі там людзі з такіх краёў, дзе нібыта ездзяць не на конях, а на сабаках. І не мелі яны ў сэрцы ні веры, ні Бога, ані любові да бліжняга. Доўга хаваліся яны каля гэтага возера, а таму і д'ябалы
там пасяліліся. Але і пан быў чалавек нягодны. Памыляецца прастак з прычыны свае неадукаванасці. Аднак паны адкажуць перад Богам, бо не маюць веры. Трэба было папрасіць ксяндза пасвянціць нерад і ваду ў возеры, дык не было б таго страху і праца не пайшла б намарна. Вучаць нас ксяндзы добрыя людзі, але іх словы, як гарох ад сцяны адскокваюць. А таму і Бог не дабраслаўляе, і часы ўсё горшыя і горшыя. А ў нашым возеры Нешчарда, я перапыняю рыбака, ці жывуць злыя духі, ці трапляўся які-небудзь табе ў нерад? Што ты, паніч, кажаш? Няхай Бог ад такога ратуе. Я заўсёды, выходзячы з дому і перад пачаткам працы, перажагнаюся і кажу пацеры. Так нас навучылі нашы езуіты. А да таго ж над нашым возеры хоць сям там і лавілі асташы, і, хаўрусуючы са злым духам, шмат вынішчылі рыбы, але д'ябал усюды не можа панаваць. На берагах Нешчарды некалькі касцёлаў. Вясною ціхае надвор'е на досведку не раз даводзілася закідаць мне нерад, дык бачыў, як касцёлы і крыжы паўсюль люстраваліся ў вадзе. А калі ў святы дзень зазвоніць на ім шум, дык галасы званоў чуюцца над усім возерам. Люд, што плыве ў чаўнах, жагнаецца і прамаўляе пацеры. У нас яшчэ, дзякуй Богу, шануюць святую веру, а д'ябал ад крыжа і малітвы уцякае. Это правда, сказаў дзядзька. Сяляне вашай воласці вельмі розняцца з іншымі. Я не раз, едучы ў Полацак, спыняў коні і слухаў, як кабеты і мужчыны, працуючы ў полі, пяюць: «О, спасителю наш пане, єдине серце кохання, ручки-очки в небо взносім, отпущення грахов просім». Шчырасць такая расчуліць да слёз чалавека. Але, ах, ці доўга гэта будзе трымацца? Зло ўсё шырэй распаўзаецца, і людзі, якія ведаюць, што дзеецца ў свеце, не прадказваюць добрага. Родзька ўздыхнуў, глянуў в акно, ўзяў шапку і мех, у якім прыносіў рыбу. «Спяшаюся дадому, аднак яшчэ не позна», — сказаў Завальня. «Паставіў нерад і шнуры, мушу паглядзець, можа, даў, што Бог. Вечар ужо блізка. Калі што зловіш, прынясі яшчэ мне. Жыву пры дарозе, людзі, дзякуй Богу, да мяне заязджаюць. Калі толькі Бог дабраславіў маю працу, дык не забуду пра пана». Сказаўшы гэта, ён пакланіўся і пайшоў. «Люблю гэтага рыбака», — прамовіў дзядзька. «Пачцівы ён чалавек і працавіты. Пабудзеш на яго востраве, адразу відаць, што жыве там чалавек гаспадарлівы і дбайны. Яго дамок, хоць не такі ўжо прасторна, ды і саломай укрыты, стаіць на ўзгорку ў маляўнічай мясціне. Ёсць пры ім маленькі садок, яблыні і вішні. Вакол хаціны ўсюды парадак і чысціня. Мае коней, кароў і авечак, поле ўгноена, як сад, на лугах сакаўная трава, а непадалёк густы бярозавы гай. Летам у ціхае надвор'е было гэта колькі разоў. Я прыплываў да яго вострава. Ён быў рады, а жонка яго, надзвычай гасцінная кабета, частавала мяне, паставіла на стол выдатных ляшчоў, злоўленых таго ж дня, і цудоўна прыгатаваных. Шчаслівы чалавек,
У яго там яшчэ не мінуўся залаты век. Ні з кім не дзеліць поле, ваўкі і мядзведзі не нападаюць на жывёлу. Адна толькі невыгада. Прызначаныя дні мусіць адбываць прыгон, пасылаць работнікаў чаўне і коні перавозіць праз возера. Больш за чвэрць вярсты. Кавалёва Аўгіня. Калі мы так размаўлялі, у пакой увайшла пані Мальгрэта, гаспадыня майго дзядзькі. Ай-ёй! Ай-ёй, завойкала яна, што дзеецца на свеце? Завольня глянуў на яе са здзіўленнем. Ну што там такое, што здарылася? Жонка каваля прыйшла, Аўгіня, якія цуды расказала, успомніш, страх бярэ. Прасі яе сюды, няхай нам апавядае, цікава паслухаць, якія там цуды на свеце. Заходзіць Аўгіня. Была гэта жанчына рухавая, гаваркая і кума усёй ваколіцы. Пра якія ты там цуды апавядала, пані Мальгрэце, што яна прыйшла сюды да нас з войканнем і перапалоханая. Ах, паночку, яшчэ якія цуды, страх успомніць. Сёння толькі гэтая згатавала есці і засланіла печ, як заходзіць у хату жабрак, белы, як голуб. Сеў ён на лаве, прамаўляе пацеры, паставіла яму на стол міску капусты. Калі пад'еў, пытаюся, з якіх краёў паслаў пан Бог дзядулю? З далёкіх, адказвае. А што чуваць на свеце? Навіны надта непамысныя, кажа. У аднаго багатага чалавека пачаліся нечуваныя дзівосы. Сын, як толькі нарадзіўся, сеў і гучным голасам закрычаў: «Дайце есці!» Перапалохаліся ўсе, аднак жа адрэзалі яму паўбохана хлеба, а ён вокам гненна з'еўшы гэта ускочыў і да дзвярэй. Там стаяла поўная каць вады. Ускочыў яе і схаваўся пад вадою. Все кінуліся ратаваць, а выцягнулі адтуль рыбіну. Паклалі яе на стале і, гледзячы на яе, доўга стаялі задуманыя. Пабеглі да ксяндза, той ураз прыехаў, і калі перажагнаў гэтую рыбіну, дык яна зноў ператварылася ў немаўля. Ахрысцілі яго. Той сын расце цяпер, як заўсёды халодны, як рыба. Старыя людзі кажуць, што калі прасіў есці, дык не хлеба трэба было даваць яму, а камень, бо будзе неўраджай і голад. І дрэнна, калі ён вырасце халодны, як рыба. А барані Божа, калі яшчэ разумны будзе, ой, шмат бяды наробіць. І ты верыш гэтаму? — спытаўся дзядзька. То, пэўна, недзе адліваюць званы, а каб былі гучнейшыя, разнеслі такія цуды па свеце. Ці можа немаўля перамяніцца ў рыбіну і расці халоднае, як навец? Пане, ты кажаш, адліваюць званы. У нас у касцёлах усюды яшчэ званы цэлыя. Медныя так хутка, як гаршкі, не разбіваюцца. Янка, ці даеш ты веры? — загаварыў Завальня да мяне. Мне здаецца, дзядзечка, што такія фантазіі ствараюцца людзьмі ад смутку і заўсёдных пакутаў. Можа і так. Раскажы нам, Аўгіня, што яшчэ чуваць? Варка плаксуніха памерла. Вечны спакой — это рэч не новая, людзі нараджаюцца і паміраюць.
але памерла па-хрысціянску, паспавядалася і ўзяла прычасце. У Полацку, дзякуй Богу, яна перамянілася. Хіба гэта была вялікая грэшніца? О, я ведаю ўсё. Як жыла яе маці, дык і яна, няхай ужо пан Бог не памятае яе грахоў, мела радзімы знак на вуснах, які шмат ёй шкодзіў. Ты мусіш ведаць пра гэта, напэўна, бо з табою ўсе шчыра гавораць. Я ва ўсёй гэтай ваколіцы хрышчу дзяцей. Тут усюды мае кумы, все мяне любяць, кожная кабета радая са мною пагаманіць. Дык я і ведаю ўсё. Хто што робіць і як жыве. Маці Плаксуніхі была слаўнаю чараўніцаю. І няўжо пан пра гэта не ведае? Нічога не ведаю. Раскажы мне пра маці і дачку. Апавяданне 5. Радзімы знак на вуснах. Маці гэтае варкі звалася Пракседа. Жыла яна ў карчме за рэчкаю Дрысай непадалёк ад краснапольскага маёнтка. Яе мужык быў аканомам у адным невялічкім панскім фальварачку. Жыла Пракседа няблага. Хоць карчма яе не была пры гасцінцы і вельмі рэдка хто-небудзь туды наведваўся, аднак яна хутка сабрала грошы, не сумавала, часта спраўляла новыя сукенкі і заўсёды хадзіла ў прыгожых уборах. Суседзі мелі падазрэнне, што Пракседа забірае малако ад кароў з ваколічных вёсак, бо сама мела вельмі мала жывёлы, але прадавала масла і сыры ў горадзе. І вось па ўсёй ваколіцы разыходзіліся чуткі, нібыта яна апоўначы вешала белы ручнік на сцяне, падстаўляла вядро і з двух канцоў яго даіла. Малако з гэтага ручніка лілося ў посуд, і яна хутка напаўняла все гладышы сырадоем. Колькі гаспадароў наважыліся, напэўна, ўсё даведацца і абвінаваціць яе перад панам. Дык яны запраглі ўвечары каня, едуць туды, мяркуючы, што зловяць Пракседу на гарачым, бо карчма была ад іх вёскі вёрст за 6. Але што за праява? Хоць дарогу ведалі так, што, здавалася, кожны, заплюшчыўшы вочы, дайшоў бы, блукалі да світання, не разумеючы, ў які бок іх занесла. Як развіднела, убачылі, што ўсю ноч кружылі вакол карчмы, але знайсці яе не маглі. Змардаваўшы коня і не выспаўшыся, самі павярнулі да хаты. Пасля, бо ад свайго так і не адступіліся, дамовіліся прыехаць да Пракседы перад захадам сонца. Купілі ў карчме гарэлкі, бавіліся нейкі час пры кілішку і, нібыта ўжо моцна п'яныя, палеглі спаць на лавах. Аднак кожны пазіраў з-пад рукі, што карчмарка будзе чыніць апоўначы. Патушылі агонь, але поўнае цемры ў карчме не было, бо ў самае вакно глядзела поўня. Ім здавалася, што прайшло ўжо шмат часу, і, пачуўшы голас пеўня ў стадоле, вырашылі, поўнач ужо мінулася, дарэмна чакалі. Адзін падняўся, выйшаў за дзверы, і дзіўнае бачыць. Велізарны певень на высокіх, як ужорава нагах, у нямецкай вопратцы і капелюшы пяе, седзячы на драбінах. Спалоханы селянін вяртаецца ў карчму і апавядае пра ўсё гэта сваім таварышам. Яны запалілі святло, выйшлі, жагнаючыся з карчмы, запраглі коня і заспяшаліся дамоў.
Ля свае вёскі сустрэлі парабкаў, якія толькі што павячэраўшы ішлі ў поле пасвіць коні ўночы. Начлежнікі, паказваючы чырвоныя воблакі на захадзе, сказалі ім, што да поўначы яшчэ далёка. Хоць не ўдалося і другі разлавіць Праксэду, як яна адбірае малако ў суседскіх кароў, але пайшлі да пана і распавялі пра ўсё, што з імі здарылася, і пра шатана, які спяваў, седзячы на драбінах, як певень. Аднак пан, аканом і іншыя ў маёнтку не далі ім веры, ды яшчэ насмяяліся. Дык Праксэда, спакойна сабе жывучы, і займалася сваім ганебным рамяством. Нарадзілася ў яе дачка, ахрысцілі яе Варкаю. Праксэда, як кажуць людзі, ані кладучы спаць, ані беручы з калыскі на рукі, а ніколі не перажагнала сваё дзіця. А яшчэ, пра што без страху і прыпомніць нельга. Быццам не адзін з тых, хто начаваў у карчме, бачыў, што калі Праксэда моцна спала, нейкі чорны карузлік з велізарнаю галавою, седзячы, калыхаў маленькую Варку і часта заглядаў ёй у вочы. Расла дзяўчына, і ад году да году станавілася прыгажэйшая. Мела яна на вуснах радзімы знак. Але гэта, як усе маладыя панічы казалі, не толькі не псуе яе, а наадварот надае прывабнасці. І чым больш радзімку хвалілі, тым хутчэй тая расла. Ды так, што ўжо матку папярэджвалі, а ці не сапсуе яна твар дзяўчыне. Але Праксэда не ўважала на гэта, і той радзімы знак давёў маладзёнаў да няшчасця. Калі было ўжо Варцы 16 гадоў, праязджаў конна ўначы праз іхнія мясціны нейкі малады паніч. Ніхто не ведаў, хто ён быў і адкуль. Казалі, што твар яго заўсёды быў бледны, нос востры, доўгі, валасы, як шчацінне, чорныя, і крумкачовыя пёры. Погляд такі калючы, што цяжка вытрымаць, гледзячы яму ў вочы. Спадабалася яму Варка. Дык ён часта завітваў гэтую карчму, а Праксэда цешылася і мела надзею выдаць сваю дачку за шляхціца. Праз нейкі час радзімка на вуснах у Варкі яшчэ хутчэй пачала расці, а людзі ў вёсцы шапталіся між сабою, што, мусіць, той заезджы паніч яе пацалаваў. 18гадовую Варку радзімка на вуснах, хоць была ўжо і вялікая, яшчэ не псавала, яшчэ падабалася дваровым хлопцам, і яна любіла, каб яе акружаў гурт залётнікаў. Але ўсімі яна пагарджала, бо маці пераконвала дзяўчыну, што яна выйдзе замуж лепей, чым якая шляхцянка. Раскажу пану, што з гэтага аднаго разу атрымалася. Кахаў Варку адзін малады чалавек, які служыў у пана лёкаем і лоўчым, звалі яго Міхась. Ён пачуў, што нібыта дудар Ахрэм строіць кпіны з яго каханае. Расказваў усім, што Варку злы дух пацалаваў, бо яна ніколі не жагналася, а таму і той знак на вуснах гэтак вырас. Абразілі лоўчага такія размовы, што зневажалі гонар каханае, і пачаў ён шукаць нагоды, каб адпомсціць Ахрэму і гэтым заслужыць у маці і ў дачкі прыхільнасць. У нядзелю сабралася моладзь у Праксэдзінай карчме. Між імі некалькі лёкаяў, і лоўчы прыйшоў з маёнтка. Адны паглядалі на дачку карчмаркі, захапляючыся яе хараством, іншыя шапталіся між сабой.
і здзекліва называлі паненкаю. З'явіўся дудар Ахрэм. Вітаюць яго, садзяць на лаве, частуюць гарэлкаю. Ён у добрым настроі пачынае граць і спяваць. Было там колькі маладых дзяўчат з суседняй вёскі, дык іх і варку хлопцы запрашаюць у скокі. Сярод гэтае вясёлыя забавы гаршчок, што стаяў высока на печы, без дай прычыны упаў сярод карчмы і разбіўся. Свісталі, нібыта нехта дзьмуў у рыльца пустыя бутэлькі на стале, і ў кожным кутку што-небудзь падала на зямлю. Ад вашых скокаў вся карчма трасецца, бурчала Праксэда, збіраючы на падлозе розныя драбніцы, якія пазляталі з шафы. Тут знячэўку велізарны кот, саскочыў з печы на дол. Убачылі гэта ўсе, пакінулі скакаць, а кот вокамгненна знік. Дудар Ахрэм перапыніў маўчанне. Не бойцеся, скачыце, это паніч жартуе, той, што бывае тут часта у гасцях. Праксэда гневна зірнула на Ахрэма, нешта шапнула на вуха лоўчаму і пайшла ў маленькі пакой, які быў адасоблены перагародкаю. Незважаючы на гэта, Ахрэм пачынае зноў граць і спяваць, але Міхась выбіў дуду з ягоных рук, кажучы: «Праўдзівы дудар, губы тоўсты, а галава пустая». Разгневаны дудар глянуў на яго з пагардай. «А ты, кажа, праўдзівы панскі лакей, сам нізкі, лоб слізкі, нос плоскі, толькі што тарэлкі лізаць». Лоўчы хацеў даць яму поўху, але Ахрэм перахапіў руку. Вмяшаліся іншыя госці ў гэтую зваду, адцягнулі Міхася, пераконваючы яго, што дудар, адурманены гарэлкаю, сказаў тое, пра што пасля, калі шал той выйдзе з галавы, будзе шкадаваць. Але Праксэда пагражала, што гэта яму проста так не пройдзе, заплаціць яшчэ за тое, што зняважыў дачку. Дудару ўсе раілі маўчаць, бо доўга спрачацца небяспечна, і, каб лепей, ішоў дадому. Паслухаў Ахрэм. Дуду пад паху, шапку сунуў на бакір, заспяваў песню і выйшаў за дзверы. Іншыя бавіліся там яшчэ доўга, стараючыся супакоіць Праксэдзін гнеў і варчын смутак. А поўначы адзін за адным госці выходзілі з карчмы, і кожны чуў дарогаю, што ў густым лесе без перастанку грае нехта на дудзе. Усе дзівіліся, не ведаючы, што гэта значыць, якім чынам і з кім Ахрэм трапіў у той дзікі гушчар. Ноч была ціхая і пагодлівая, голас дуды чуццён далёка, рэха адзывалася па ўсёй ваколіцы, у вёсках не змаўкаў сабачы брэх. Гаспадары выходзілі з хат, маракавалі. Ці то лясун завабіў дудара ў тыя гушчары, ці то з ім колькі п'яных гуляе, не памятаючы, што заўтра панядзелак і трэба рана ўставаць на працу. Калі на ўсходзе пачало світаць, начлежнікі, якія былі там з коньмі непадалёку, чуючы, што музыка ў лесе не спыняецца, вырашылі пайсці на голас дуды і пабачыць, што там дзеецца. Прыходзяць у цёмны яловы гушчар і бачаць. Сядзіць на спарахнелай калодзе Ахрэм і грае на дудзе і не чуе, што прыйшлі людзі. Адзін начлежнік, крануўшы яго за плячо, кажа: «У імя айца і сына, што з табою зрабілася, каму ты граеш всю ноч у гэтым лесе?» Ледзь сказаў ён гэта, дуда выпала у Ахрэма з рук, і ён нібы ўвесь здранцвеў, твар пачарнеў, слова вымавіць не можа. Начлежнікі ўзялі яго пад рукі, вывелі з лесу
і, пасадзіўшы на коня, завезлі дадому. Доўга дудар быў хворы, а пасля пра тое здарэнне так апавядаў. Калі ён выйшаў з карчмы і, спяваючы, вяртаўся да хаты, сустрэў яго на дарозе нехта нібыта знаёмы, голасам і постаццю зусім падобны да ягонага кума, і так пачаў размову. «Адкуль і куды ты ідзеш? Быў пракседзенай карчме, а цяпер вяртаюся дадому». «Так рана ідзеш дадому? Можа, табе там было сумна, і варка табе ўжо не да сэрца? Пекная дзяўчына, а радзімы знак на вуснах больш ёй пасуе, чым жомчуг багатым паненкам». «Куме, пляцеш ты лухту», — сказаў Ахрэм. «Нейкі там паніч выдумаў, што радзімка прыгожая, дык і іншыя паўтараюць, але ўбачы, што будзе пасля, яна вырасце, і так ёй сапсуе твар, што ніхто потым і глянуць не захоча. Ай, куме, які ты дзіўны, адкуль ты ведаеш, што радзімка сапсуе твар?» «Сказаў бы табе, ды баюся. Лоўчы Міхай, што кахае яе, шалёны чалавек, хацеў мяне біць за праўду, і Пракседа так наляцела, што мусіў уцякаць з карчмы». «Якую ж ты ім праўду сказаў?» «Не кажы толькі, куме, нікому. Сказаў я, што яе д'ябал пацалаваў». «Ай, ну і дзівак». Так, размаўляючы, дайшлі яны да вёскі. У кумавай хаце гарыць святло і поўна гасцей. Запрашаюць Ахрэма зайсці, там шмат хлопцаў і прыгожа ўбраных дзяўчат, у косах шырокія стужкі размаітых колераў, на шнуроўках свецяцца срэбныя і залатыя гафткі, круглыя румяныя твары, чорныя бровы, агністыя вочы. Ахрэм здзіўлена пазірае на іх. Кум просіць яго сесці на лаву, частуе гарэлкаю, дае на прыкуску блінцоў. Акружылі яго дзяўчаты і, ласкава гледзячы ў вочы, просяць, каб які вясёлы танец ім зайграў. Адмовіць няма як. З імпэтам Ахрэм грае і прытупвае. Кружыцца кола танцораў. Граў ноч на вылёт, а яму здавалася не больш за гадзіну. Але калі начлежнік крануў яго за плячо і прамовіў у імя айца і сына, дык дом, кум і ўсе госці вокамгненна зніклі. Ён убачыў, што сядзіць на гнілой калодзе, ад знямогі ўсю ноч надуваў дуду, дык ад страху здранцвеў увесь. Зразумеў Ахрэм, што гэтую штуку чынілі яму з намовы лоўчага Міхася, дык вырашыў адпомсціць. Знайшоў нейкага чалавека, хто ўмеў не менш за Пракседу, і ўпрасіў, каб сілаю сваіх чараў шкодзіў Міхасю на паляванні. І праўда, лоўчы з таго часу за колькі крокаў у дзікага звера ніколі не мог пацэліць. І за гэтак пілі з яго, і ён ласку страціў у пана. Як жа ўрэшце скончылася тая іх узаемная нянавісць, пытае Завальня. Вельмі дрэнна. Міхась помслівы чалавек. Ішоў з палявання з пустой торбаю, спаткаў Ахрэма. Пачалася між імі звада, і ён прастрэліў дудару правую нагу. Той ледзь не памёр ад гэтай раны. Хутка пасля тае помсты лоўчы захварэў, змарнеў зусім, счарнеў як труп. У маёнтку доктар штодзённа даваў яму лекі, але гэта не памагло. Памёр. А людзі рознае гадалі пра тое.
Адны казалі, што ён меў сухоты, другія апавядалі, нібы паднеслі яму нешта ў напоі. Няхай Бог рассудзіць на тым свеце. Якая нядбайнасць, сказаў дзядзька, што паны не рупяцца, каб іх падданыя былі пабожныя і жылі ў згодзе, як браты. Адкажуць яны перад панам Богом. Як жа можна было дапусціць лоўчага і дудара да такое нянавісці і да лютае помсты? Ну, Авгіня, кажы далей пра варку. Той паніч, пра якога я казала, што наязджаў Праксэдзіну карчму, цяпер ужо не з'яўляўся. І не ведаюць, хто ён і адкуль. І іншыя ж, што хвалілі яе хараство, што захапляліся радзімым знакам на вуснах, зусім пакінулі хадзіць у карчму, баючыся варажнечы дудара з лоўчым. Радзімка праз колькі гадоў зрабілася такая вялікая, што ўжо псавала твар. Суседзі гаманілі між сабою, цяпер, мусіць, варка не выйдзе замуж, будзе перастаркам прымаць іх, хто яе возьме. Не такая прыгожая, як была калісьці, і слава кепская пра яе далёка разышлася па свеце. Пры самой варцы, насміхаючыся, з яе паўтаралі: «Чакай, паненка шляхціца, прыедзе ў шыкоўным экіпажы да цябе сваты». Дзяўчына пасля такіх з'едлівых слоў заўсёды маркоцілася, а ўпотай плакала. Аднойчы ўзімку полацкаму мешчаніну Якубу Плаксуну, багатаму чалавеку, можа, пан і ведае яго драўляны дом ля самае палаты, дзе мураваны слуп са стодам святога Яна, што ездзіў па вёсках, скупляў лён, надарылася быць у тым краі, дзе жыла Праксэда, і на колькі дзён спыніцца ў яе ў карчме. Убачыў ён варку і вельмі яе ўпадабаў. Пасватаўся да дзяўчыны. І не адмовілі яму, бо чалавек ён малады, мае свой дом, душою добры і сам сабе гаспадар. Плаксун, атрымаўшы згоду, едзе ў маёнтак, абвяшчае пра свой намер пану, аддае за варку выкуп. Пан ахвотна згаджаецца, а чэлядзь, здзекліва паглядаючы на яго, так размаўляла між сабою. Якое адпаведнае мае прозвішча, а жэніцца, заплача горка, і будзе тады сапраўдны Плаксун. Дзіўны чалавек, жэніцца з дачкою злое кабеты, а дзяўчына яшчэ з радзімым знакам на вуснах, які нічым не змыеш, ён і цяпер вельмі псуе яе. Хутка гэтая вестка ўжо грымела па ўсёй ваколіцы, дзівячыся, апавядаў сусед суседу пра гэтую неспадзяванку, пайшлі розныя абгаворы, прыдумкі, але найчасцей меркавалі людзі так. Праксэда чарамі наважыла дачку ашчаслівіць. Напэўна, паднесла мешчаніну зелля ў напоі, дык запаліла ў ім такую прыхільнасць да гэтай дзяўчыны. Некаторыя, што зайздросцілі варчынаму шчасцю, дрэнна гаварылі пра яе нарачонаму, прадказваючы яму вялікую бяду. Але ён так кахаў варку, што нікому не хацеў даваць веры. Прыехаў Плаксун у Полацак і, не адкладваючы свайго намеру, ідзе ў кляштар да езуітаў. Яго спавядаў ксёндз Буда, якога Плаксун найбольш шанаваў і з якім заўсёды раіўся. «Як маешся, Якубе?» – спытаўся ксёндз. «Пэўна, па гандлёвых клопатах выязджаў з горада, бо даўно цябе не бачыў».
Узімку рыхтуемся да вясны, каб было чым нагружаць стругі, як дзвіна вызваліцца ад лёду. То праўда, прамовіў ксёндз Буда, дык значыцца закупіў ільну, бо ведаю, што й найчасцей яго возіш у Рыгу. Не думаю, каб высокая была цана на гэты тавар. Чуў я ад ксяндза пракуратара, што ў Альбрэхтове і ў іншых нашых маёнтках у полацкім павеце лён вырас вельмі добры. Дзякуй Богу, мяркую, што ў гэтым годзе за такі тавар і плаціць будуць добра. Але яшчэ мушу, ойча, паведаміць. Шукаючы тавару, знайшоў і жонку, купіў і тое, і другое. Віншую, дык ты ўжо жанаты? Не, дабрадзею, толькі заручаны. Яна прыгонная, і я заплаціў грошы, каб выкупіць яе. Вельмі падабаецца мне гэтая дзяўчына, спакойны і лагодны характар мае. Шчыра віншую, кажа ксёндз, спакойны і лагодны характар – гэта добрая якасць у кабеты. А што была прыгонная, дык гэта ні ёй, ні табе ніякае ганьбы не робіць. Невысокае нараджэнне павялічвае шляхетнасць чалавека, а сумленнае і цнатлівае жыццё. Мушу прызнацца, ойча, сказаў Плаксун, засмучае мяне, што шмат у яе непрыяцеляў. Бог ведае, чаму кажуць, нібыта яе маці чараўніца, і дачка таксама штораз болей са злым духам знаецца. Ці можна, ойча, верыць гэтай лухце? Я ў карчме ў яе маці Праксэды жыў цэлы тыдзень і нічога такога не заўважыў. То праўда, сказаў ксёндз, што людзі грэшнікаў прагнуць забіваць камянямі, забываючы, што сказаў Христос. Няхай кіне камень той, хто без граху. Але нельга і людзям пярэчыць, што няма чараў на свеце. Аднак таму, хто просіць Бога, няма чаго баяцца. Памаліцеся з нарачонаю перад шлюбам і паспавядайцеся. Я цябе дабраслаўляю і аддаю пад Божую апеку. Вось два абразкі Божае маці, яны пасвянцоныя і маюць здольнасць адпускаць грахі. Адзін табе, другі тваёй будучай жонцы. Жывіце з Богам, і Бог вас не пакіне. Плаксун, атрымаўшы дабраславенне ад свайго спаветніка, загадаў пашыць яму ядвабную сукенку нарачонай, накупляў ёй дарагіх хустак і каснікоў, наняў гарадскіх музыкаў, запрасіў шмат сваіх знаёмых і сяброў з багатымі дарункамі і дружынаю, прыязджае да варкі. Маці, бацька, якога пан вызваліў ад працы на дзень вяселля, і дачка сустрэлі яго з невыказнай радасцю. Плаксун паднёс варцы шыкоўныя падарункі абразок, якім дабраславіў яго ксёндз Буда. Прыняла дзяўчына ўсё гэта з удзячнасцю, бо шчыра ацаніла яго прыхільнасць. Назаўтра маладыя перад шлюбам выканалі старанна ўсё, што ксёндз радзіў. Пачынаецца шумнае вяселле, прыйшло колькі гаспадароў суседніх вёсак, чэлядзь вызвалілі ад працы, і іншыя цікаўныя з блізкай ваколіцы сабраліся на бяседу. Все задумліва пазіралі на варку, багата ўбраная, прыгожы твар, а радзімы знак на вуснах зрабіўся такі маленькі, што ледзь яго ўбачыць можна.
Зайграла музыка, моладзь скача, п'юць віно за здароўе маладых, зычаць ім багацця, шчасця і доўгага веку. Не спынялася вясёлая забава да позняе пары. Ноч была спакойная, і на чыстым небе свяціліся все зоркі. А поўначы чуюць госці, як ляснуў моцны бізун. Паглядзелі ў вакно, спынілася каля карчмы карэта. 6 чорных коней на козлах, фурман, ззаду лёкае ў багатых ліўрэях. Выбягаюць плаксун і праксэда з мужиком, і тут на вачах ва ўсяе грамады коні, карэта і лёкаі зніклі. Уражаныя вяртаюцца ў карчму плаксун з цесцем, праксэда ж неспакойная, бледная, як нябожчыца. І тут бачаць людзі, што ў вакно пазірае нейкая пачвара. Усіх гасцей агортвае жах. Дрыжыць бедная варка, збялела, ледь прытомная. Супакойся, суцяшае яе мужик, Бог апякуецца намі і просіць гасцей, каб весяліліся, не зважаючы на гэтыя цуды і страхі. Лютая бура завыла за сцяною, задрыжала ўся будова. Віхор сарваў дах з карчмы, і не пра весялосць думалі ў той час усе, а шапталі стоячы малітвы. Госці з суседніх вёсак, як толькі пачало світаць, вярнуліся дамоў, а плаксун з жонкаю, цешчай усім сваім почтам выехаў у Полацак. Пакінутая без даху карчма і сёння стаіць пустая. Праксэда, як атрымала волю ад пана, жыла пры дачцэ і, кажуць, зусім перамянілася, зрабілася пабожнаю. Кожны дзень слухала святую імшу, адбывала рэкалекцыі, выконвала ўсе рэлігійныя абавязкі, там у доме плаксуна і памерла. А вось цяпер пачула я, што і варка памерла. Ах, яе ўсе любілі ў Полацаку. Яна была надзвычай ціхая, з добрым сэрцам, а ніводзін убогі не пакінуў яе дом без дапамогі і ўцехі. Радзімы знак, які быў яе на вуснах, зусім знік, і, кажуць, была варка прыгожая, як анёл. Але, паночку гаворачы, не заўважыла, як звечарэла. Познім часам мушу вяртацца да хаты. Цяпер вечар ціхі і ясны, няма чаго баяцца, сказаў завальня. Ды і да хаты не будзе больш за вярсту. Маю я просьбу. Пан людзям дапамагае, дык мусіць і мне сёння не адмовіць. Блізкім дапамагаць абавязак чалавека, але толькі тады, калі ён мае магчымасць. Хутка каляды, а так здарылася, што не маю цяпер ані каліва жыта. Будь, пане ласкавы, дай хоць колькі гарцаў. Прыйдзе вясна, спатрэбяцца гаспадарам лемяхі і іншыя жалезныя прылады, мой мужик зробіць і заплацім пану, або ў якой патрэбе адслужым. Ахвотна, твой мужик чалавек добры і старанны. Пані Мальгрэта, загадай даць Аўгіне чацвярык жыта, гарнец ячных круп і гарнец гароху. Гэта вам на куццю. Каваліха пакланілася дзядзьку і пайшла з паняй Мальгрэтай у спіжарню. Сляпы Францішак. Цёмна на панадворку.
Неба высыпана зоркамі, ціхамірна стаяць аснежаныя дрэвы, толькі часам мароз стукае за сцяною. Мой дзядзька, нібы чакаючы каго, паглядзеў у вакно і, павярнуўшыся да мяне, сказаў: «Добрае надвор'е. Мне здаецца, што гасцей у нас сёння не будзе. Дык ты, Янка, успомні што-небудзь са сваіх вучоных апавяданняў. Цяпер ноч доўгая, можна выспацца, перш чым засвеціць заранка». Падалі вячэру. Яшчэ седзячы пры стале, я думаў, корпаючыся ў памяці пра розныя падзеі старажытнай гісторыі, выбіраў тыя дзіўныя здарэнні, якія былі б дзядзьку пад густ. Пасля вячэры, ходзячы, як звычайна, па пакоі, ён прачытаў вячэрнія малітвы і, кладучыся ў ложак, запытаўся: «Пра якіх жа багоў і багінь ты распавядзеш мне зараз?» «Распавяду, дзядзечка, пра заснаванне горада Рыма». «Ці не пра той Рым, дзе жыве яго святасць?» «О, гэты сказ мусі быць прыгожы і цікавы». «Пра той самы. Дык кажы, буду уважліва слухаць». Я расказаў спачатку, што рымляне паходзяць ад траянцаў, пасля пачаў ад Прока, караля альбанцаў, расказаў пра Амулія і Нумітора, пра Рэю Сільвію, што яна, быўшы вясталкаю, мела ад бога вайны Марса двух дзяцей-блізнятаў Ромула і Рэма, як гэтых блізнятаў паклалі ў кошык і плылі яны па рацэ Тыбр, і калі хваля выкінула іх на бераг, дык, пачуўшы плач немаўлят, прыбегла ваўчыца і карміла іх малаком, нібы сваіх дзяцей. Дзядзька здзівіўся, што ваўчыца мела літасць і прыхільнасць да дзяцей, і сказаў, перапыняючы апавяданне: «І даўней мусілі быць ваўкалакі». Пэўна, гэтая ваўчыца спярша была кабетаю і мела чалавечую душу, бо адкуль бы ў яе ўзялася такая любоў і літасць? А можа, і цуд стварыў Бог міласэрны для нявінных дзяцей? Я апавядаў далей, як знайшоў іх Фаўстул, як яны выраслі сярод пастухоў, а пасля збудавалі Рым на тым самым месцы, дзе рака выкінула іх на бераг. У гэты момант забрахалі сабакі, і нехта пачаў стукаць у браму. Прыбягае парабак і паведамляе, што прыехаў сляпы Францішак. Дзядзька мой хуценька ўстаў з пасцелі і толькі запаліў святло. Заходзіць Францішак. Праваю рукою трымаецца за павадыра, а леваю пастуквае кіем перад сабою, каб за што не зачапіцца. «Няхай будзе пахвалёны Езус Христус», — сказаў сляпы, пераступаючы парог. «А ці дома пан завальня?» «Дома, дома», — адказаў дзядзька. Ён з вялікай радасцю вітаецца з ім, сам здымае з яго цяжкія зімовыя пранахі, запрашае прысесці, пасля загадае выпрагчы каня, даць яму аўса, а чалавека, які вёз сляпога, напаіць гарэлкаю і накарміць. Таксама паслаў да пані Мальгрэты, каб хутка згатавала госцю вячэру. «У якіх краях ты быў? Здаецца, ўжо больш за паўгода не бачыліся. Знаёмыя не раз успаміналі пра цябе, паўтараючы такія словы: «Дзе цяпер наш Францішак? Далёка недзе заехаў, а? Хай бы ён сустракаў усюды добрых, ласкавых людзей, і каб не давялося знаць гора ў далёкім падарожжы». Ай, всю Беларусь і частку інфлянтаў аб'ехаў, сустракаў і сардэчны прыём,
і пагарду людскую, чулыя сэрцы і каменныя, і інфлянты край шчаслівы, зямля лепш родзіць, чым у нас. Там, кажуць, і паны багацейшыя, маюць пекныя палацы і тытулы ў іх, бароны ды графы. Я сляпы, я не бачыў іхніх пышных палацаў. Ведаю толькі, што там багатыя паны не любяць размаўляць з беднымі людзьмі, а ўбогі за сваё жыццё не пачуе іхняга слова. Ой, як цяжка гэта, калі чалавек вымушаны прасіць дапамогі ў тых, хто не разумее, што ёсць пакуты на свеце. Але я ўжо больш не паеду далёка, сказаў Францішак. Дзякуй Богу, маю дабрадзеяў і ў гэтых краях. Вось адзін пан падараваў мне выспу у сваім маёнтку на возеры Рабло. Там у мяне дамок, сад і маленькая гаспадарка. Мне хопіць, там і косці мае знойдуць спачын. А, ведаю тое возера, быў некалі на той выспе, сказаў Завальня, і тады яшчэ бачыў хаціну на пагорку. Вакол хвоі шумелі і хвалі на возеры, і хоць краявід там нейкі змрочны, аднак мне вельмі падабалася. Хваляць тыя мясціны, але мяне, сляпога, это не цешыць. Шум лясоў і вады наводзяць на мяне маркотныя думкі. Доўга яшчэ мой дзядзька размаўляў з Францішкам. Нарэшце падалі вячэру, ён падвёў сляпога да стала і, сеўшы ля яго, стараўся, каб госцю ўсяго хапала. Пасля вячэры ён загадаў прынесці ў пакой ложак і паставіць ля сваёй пасцелі. Пасля ўзяў мяне за руку, падвёў да сляпога, расказаў яму, што я скончыў школы ў ксяндзоў езуітаў, пахваліў гісторыі, якія я яму апавядаў, адно што цяжкія імёны паганскіх багоў і іх нельга запомніць. Затым папрасіў Францішка, каб і ён распавёў што-небудзь. Нядоўгі будзе мой аповед, але цікавы, сказаў сляпы. Пра дзіўную кабету, якую бачылі ў розных мясцінах Беларусі. Раскажу тое, што чуў ад шматлікіх людзей, якія казалі мне, што нібыта бачылі яе зблізку. Апавяданне 6. Плачка. Кабета тая незвычайна прыгожая. Вопратка яе белая, як снег, на галаве чорны ўбор і чорная хустка накінута на плечы. Твар хоць і смуглы ад сонца і ветру, але гожы і паглядны, вочы жывыя і заўсёды блішчаць на іх слёзы. Яна з'яўляецца найчасцей у пакінутых дамах, у пустых касцёлах і на руінах. Бачылі яе таксама пад дрэвамі або пасярод поля. Пасля захаду сонца яна сядае на камені, наракае на лёс жаласным голасам і заліваецца слязьмі. Кажуць, тыя, хто набліжаўся да яе, чулі такія словы: «Няма каму даверыць таямніцу сэрца майго». Калі я ехаў з Полацка, на папасе апавядаў мне карчмар, што там блізка ад дарогі за бярозавым гаем стаіць пустая хата. Ля яе быў адно невялікі вішнёвы садок. Жыў там даўней селянін, якога з усёй радзінаю
выслалі паны кудысьці далёка, забраўшы ў яго некалькі кароў і коней. Ішоў там убогі сляпы, якога вёў маленькі хлопчык. Пачуўшы ў тым доме журботны спеў, яны падумалі, што там ужо нехта жыве, дык ідуць туды жабраваць. Заходзяць у хату, сляпы заспяваў песню. «О, спасителю, наш пане! Дом без дзвярэй і вакон, ніхто тут не жыве», — сказаў хлопчык сляпому. «Дарэмна толькі збочылі з дарогі». Але тут пасярод хаты з'явілася кабета ў жалобнай вопратцы са смутным тварам. «Маліцеся», — кажа, — «усюды ёсць Бог, які будзе вам дапамагаць». Яна кінула жменю срэбраных манет сляпому ў шапку, і вока мгненна знікла. Гэты убогі, ходзячы ад хаты да хаты, паказваў тыя грошы, на якіх з аднаго боку былі выявы каралёў, а з другога пагоня. Непадалёк ад дарогі, калі едзеш на Віцебск, стаіць пустая капліца. Там, пасля захаду сонца, бачылі, што яна плакала, седзячы на парозе. Яе маркотны голас далёка адзываўся. Розныя думалі людзі пра гэтую плачку. Адны баяліся, што яна вяшчуе нейкае вялікае няшчасце, вайну, паморак або голад ва ўсім краі. Па вёсках старыя людзі гаварылі між сабою пра гэтую кабету, заўсёды прадказваючы нешта дрэннае. Некаторыя ж з маладых мелі зусім іншую думку. Яны даводзілі, што там, дзе з'яўляецца плачка, напэўна, скарб у зямлі, і ўся ваколіца упадабала гэтую думку. На канцы тае вёскі жыў убогі чалавек, які даўней абышоў увесь свет. Вярнуўшыся да свае сям'і, жыў толькі з міласціны. Ён часта паўтараў усім: «Браты, слёзы і нараканні гэтыя жанчыны абяцаюць вам не золата і срэбра. Кабета плача на парозе забытае вамі святыні. Вы думаеце толькі пра багацце, а вас чакаюць няшчасці і пакуты». Аднаго дня, пасмяяўшыся з напаміну старога чалавека, вырашылі: калі ўсе будуць спаць, ісці туды, раскапаць тое месца і здабыць з зямлі грошы. Старая капліца была за 4 вярсты ад вёскі. І вось колькі маладых сялян, узяўшы з сабою патрэбныя для пошуку скарбаў прылады, паспяшаліся туды, каб пачаць сваю працу раней, чым заспявае першы певень. Прыйшлі на месца, змрочны выгляд тае ваколіцы наводзіў на іх неспакой і страх. Непадалёку шумеў густы яловы лес, там маркотна вухала сава, і месяц вельмі рэдка паказваўся з-за чорных хмараў. Капліца стаяла на пагорку ў засені бяроз, нібы магільны помнік. Шчыравалі ўсю ноч. Выкапалі глыбокія ямы ў некалькіх мясцінах, але знайшлі толькі спарахнелыя дошкі ды чарапы. Зразумелі, што былі тут калісьці могілкі, хоць і не ацалела на паверхні знакаў, апрача некалькіх ледзь прыкметных абымшэлых камянёў. Улетку ноч кароткая, вось ужо на ўсходзе пачынае ружавець ранак. Дарэмная праца, дык засыпалі яны ямы і вяртаюцца да хаты. Зыходзіла сонца, заспяваў на полі жаўрук, і імгла ўжо знікла. Бачаць перад сабою недалёка ад дарогі ля кустоў ляшчыны стаіць плачка тварам на ўсход. У яе руках
ветрык матляе яркую стужку. Тая трымціць у паветры, як бліскавіца, толькі адзін з іх сказаў: «Пайшлі смела да яе». Прывід імгненна знік. На тым месцы, дзе стаяла плачка, вісела на галіне велізарнае асінае гнездо. Жамярыцы, што заляталі і выляталі з гэтага гнязда, жыгалі ў ранішніх сонечных праменях, нібы залатыя іскры. «Паслухайце мае рады», — сказаў адзін з іх. «Мы абвяжам асінае гнездо хусткаю, прыйдзем да старога, пабудзем і скажам, што ля капліцы выкапалі скарб і частку ахвяруем яму. А калі ўстане з пасцелі, укінем яму в акно асінае гнездо, няхай ашалее стары». Усе пагадзіліся, пабудзілі старога, укінулі ў хату асінае гнездо, а самі, смеючыся, уцяклі. Дзіва нечуванае. Стары бачыць перад сабою рассыпанае на зямлі золата. І калі ён здзіўлена глядзеў на гэта, кажуць, з'явілася перад ім кабета, тая самая, што плакала на парозе старой капліцы, і сказала: «Бяры палову гэтага скарбу сабе, а другую раздай убогім. Бог дапамагае маім пакутным дзецям». Сказаўшы гэта, яна ў момант знікла. У інфлянтах жа было такое здарэнне. У маёнтку іхняга пана узвышаліся руіны нейкага старажытнага замка. Кажуць, што ў пракаветныя часы быў там горад, бо часам вада, сцякаючы з узгоркаў, размывае пясок і дастае да падмуркаў старажытных камяніц. Там часта знаходзяць шкляныя або ржавыя жалезныя рэчы, што даўней служылі дзеля аздобы, абломкі зброі, а зрэдчас медныя або срэбныя грошы, што стагоддзямі ляжалі ў зямлі. Сюды штовечар пасля заходу сонца прыходзіла плачка. Яна вешала на руіны вянкі польных красак, садзілася на камень і, заломваючы рукі, залівалася слязьмі. Не адзін мінак, чуючы здалёк яе нараканні, смутны вяртаўся дадому і апавядаў пра гэта іншым. Былі такія цікаўныя, што, чуючы лямант дзіўныя кабеты, падышлі ў вечаровым змроку да яе і са слоў, якія пачулі, зразумелі, што нейкая нешчаслівая маці плача па сваіх дзецях. Але толькі надумалі ісці да яе і запытацца, хто яна і якая напаткала яе нядоля, ужо больш не бачылі яе, і голас не адзываўся да наступнага вечара. Не зразумеў ніхто, што гэта такое. Цьмяныя здагадкі хадзілі па наваколлі. Усюды казалі пра яе толькі як пра дзіўную камету, што з'яўляецца на небе ў выглядзе вогненнае мятлы. Хацелі даведацца, дзе яна жыве і адкуль прыходзіць, але всё марна. Нібы які дух, апускалася яна на зямлю і знікала ў паветры. Кажуць, што і сам іхні пан не пярэчыў гэтым дзіўным апавяданням, бо ён таксама сустрэў яе аднаго разу, вяртаючыся позняй парою да хаты, і чуў, як плакала яна на руінах замка. Не разумеў пан гэтае праявы, аднак, разважаючы, паверыў тым людзям, якія думаюць усё жыццё пра выгоду, хочуць, каб таямнічы дух спяваў ім толькі пра золата і срэбра і паказваў скарбы, схаваныя ў зямлі. Дык паклікаў пан аканома
І такі даў яму загад: збірай людзей і заўтра пачынайце капаць на замкавых руінах. Там у зямлі мусіць быць золата, бо як іначай растлумачыш тую праяву? Пэўна, плачка хоча паказаць нам нейкія скарбы, якія ўзнагародзяць нас за гэтую працу. Я чуў словы тае плачкі. Яна аплаквала смерць нейкіх нешчаслівых дзяцей, а пра скарбы, схаваныя ў зямлі, і не ўспамінала. Гэтая таямніца нам недаступная. Мне здаецца, тут нейкае папярэджанне і перасцярога. Ты падобны да няясыці, ці то да савы, якая страшыць людзей жахлівымі прароцтвамі. Я ні ў што такое не веру і не хачу даследаваць таямніцы гэтае праявы. Даўно быў у мяне намер раскапаць руіны. Можа, знойдзем там памяткі старажытнасці, дзеля гэтага не шкада і працы. А калі, як думаюць некаторыя, в абліччы плачкі з'яўляецца скарб, дык і гэта нядрэнна. Што б там ні было, заўтра хачу выканаць свой план. А калі гэты скарб закляты і вартуюць яго злыя духі, дык не атрымаецца яго дастаць, бо ён будзе ўсё глыбей і глыбей апускацца ў зямлю. Тады толькі час страцім, а калі і здабудзем што, дык больш будзе бяды, як чаго добрага. Бо я чуў, што недзе дасталі з зямлі зачараваныя скарбы, і калі нехта ўзяў з іх толькі пенясь, таму нейкая хвароба скруціла абедзве рукі. Брыдка слухаць, пляцеш лухту, як дурны мужик. Мне аніякія грошы не шкодзяць. А чаму ж разумныя і багатыя паны пакутуюць ад нуды і хваробаў? Годзе! Збярэш заўтра людзей і вядзі на руіны. Я сам прыеду і пакажу, дзе пачынаць. Аканом быў з засцянковыя шляхты, заможны гаспадар, але верыў тое самае, што і просты люд. Паціснуў ён плячыма і пайшоў выконваць панскі загад. Яшчэ толькі паказалася сонца, а гурт сялян ужо стаяў на руінах і чакаў каманды. Калі прыехаў іхні пан, дык загадаў капаць глыбока на тым самым месцы, дзе заўсёды бачылі на камені плачку. Дол быў не глыбейшы, чым на 1,5 локця. Знайшлі мураваны склеп, дык раскапалі і вакол, каб адкрыць з усіх бакоў засыпаныя зямлёю сцены. Людзі працавалі не адзін дзень. Адпачынак іх быў кароткі, а поўдні ў самую спякоту. Нарэшце знайшлі жалезныя дзверы. З абодвух бакоў гэтага склепа былі маленькія вакенцы, на якіх яшчэ моцна трымаліся жалезныя праржавелыя краты. Выламалі дзверы, адчынілі гэты склеп, куды стагоддзяў колькі не заглядваў сонечны прамень. Глуха там быў магіле. Заходзяць з агнём, усіх апанаваў страх. Паўсюль, пасярод і ля сцен у розных паставах ляжаць шкілеты. Косткі рук і ног, закаваныя ў цяжкія жалезныя ланцугі. Здранцвелі людзі, гледзячы на такі жах. «Здыміце кайданы з гэтых шкілетаў», — сказаў пан, — «і прывязіце мне. Варта захаваць гэтыя памяткі мінуўшчыны». Завезлі кайданы пану. Ён, паказваючы іх гасцям і сваім суседзяў,
ганарыўся, што такія старажытныя рэчы здабыў з зямлі, хоць з выгляду яны былі зусім падобныя да цяперашніх. Косці нябожчыкавыя людзі сабралі, пахавалі в адной магіле, на бліжэйшых могілках запрасілі святара і з набажэнствам паставілі велізарны драўляны крыж. Кажуць, што ў той самы вечар з'явілася плачка ў сваім звычайным жалобным уборы, паклала на магілу кветкі і, укленчыўшы перад драўляным крыжам, тварыла малітвы, заліваючыся слязьмі. Людзі бачылі гэта, але ніхто не падышоў да яе. Паглядаючы здалёк, яны адмаўлялі супакой вечны за душы памерлых. Яшчэ колькі вечароў плачка малілася, пасыпала магілу кветкамі, але цяпер яе ўжо не бачылі. На беразе палаты за 5 вёрст ад горада, дзе гэтая рэчка мінае бары і набліжаецца праз абшары палеткаў да Дзвіны, з'явілася тая самая плачка. Бачылі яе на пагорку, таксама пры захадзе сонца. Яна сядала на камень, які там ляжаў у засені разложыстых бяроз. Бачылі яе сяляне, ідучы да хаты пасля дзённай працы, і падарожныя, што вярталіся з горада ўвечары. Разышлася вестка пра гэтую дзіўную праяву. Людзі, так як і ўсюды, мелі розныя меркаванні, але большасць трымалася тае думкі, што там ляжаць закапаныя ў зямлі скарбы. У Полацку асобныя казалі, што ваколіцы іх горада і даўней вельмі часта былі тэатрам вайны. Засталося паданне, быццам частка нейкага войска пасля паражэння, баючыся, каб іх багацце не дасталася непрыяцелю, закапала золата і срэбра, якое мела пры сабе, на гэтым пагорку ў зямлю паклала наверх дзікі камень, каб пазначыць месца, калі хто з іх вернецца шукаць схаваны там скарб. Але прайшлі стагоддзі, камень ляжаў на тым самым месцы, а пад ім некрануты скарб. Слухаючы такія размовы, некалькі юнакоў, што жылі ў Полацку, дамовіліся пайсці ўначы на той пагорак, дастаць скарб і падзяліць яго між сабою. Узялі патрэбныя прылады, калі ўсе спалі, выйшлі за горад. Ноч была пагодлівая, неба высыпанае зоркамі, поўня свяціла ўверсе. Ішлі яны ціха і асцярожна, каб ніхто не сустрэў іх на дарозе. Мінулі касцёл святога Ксаверія, дзе спачываюць астанкі законнікаў і абывацеляў гэтага краю. Пачуўшы на спасе голас вартаўнікоў, што пераклікаліся між сабою, яны збочылі з дарогі і доўга ішлі берагам рэчкі аж да самага месца. Прыйшлі на пагорак, знайшлі дзікі камень. Палова яго была ў зямлі, а верх пакрываў сухі мох. Акапалі яго вакол і супольна сапхнулі з месца. Глыбока ў зямлю білі рапіру. Яна вострым канцом стукнула так, нібы кранула нейкую металёвую рэч. Бясспрэчна, тут скарб. Пачалі капаць, працавалі доўга, часта паролі зямлю рапіраю. Скарб быў не глыбока, але пясок, асыпаючыся з усіх бакоў, некалькі разоў засыпаў яму. Стаялі нейкі час здзіўленыя, ім здавалося, што зачараваны скарб хаваецца глыбей, не хоча давацца ім у рукі. Пакуль раіліся між сабою, што рабіць, з усходу паплылі чорныя хмары, закрылі ўсё неба і схавалі месяц. Зрабілася так цёмна, што яны адзін аднаго ледзь бачылі. Зацірусіў дожджык,
Лепей будзе капаць, калі пясок зробіцца мокры, сказаў нехта з іх. Дык давайте не марнаваць часу. І, падахвочваючы адзін аднаго, супольна пачалі капаць. Дол выкапалі доўгі і шырокі такі, што ўжо лёгка не засыплецца. Рыдлёўкі скрабуць па металёвай блясе. Кацёл! Кацёл з грашыма! Закрычалі ўсе з вялікай радасцю, але калі абкапалі вакол і хацелі падняць яго з зямлі, убачылі, што гэта цяжкі жалезны панцыр. Ён закрываў грудзі шкілета, ля якога ляжаў меч, а на чэрапе жалезны шышак. Стаяць усе задуменныя, убачыўшы, якім дзіўным чынам падманула іх надзея. Тут адзін смялейшы кажа: давайте пакінем гэты шкілет, а зброю забяром сабе. Няхай хоць яна будзе памяткаю пра нашу всяночную працу. Толькі хацелі зрабіць гэтак, аж раптам маланка асвятліла пагорак, бачаць, стаіць волат у жалезным панцыры, трымаючы ясны меч у іх над галовамі. Страх працяў сэрцы, гром скалануў зямлю, і волат такімі словамі азваўся: нікчэмныя! Золату і срэбру прадалі вы свае душы. Думаючы адно пра багацце, вы зняважылі праг героя, які са славаю скончыў тут сваё жыццё. Прыйдзе час падняцца з магіл мёртвым, і вы будзеце зганьбаваныя перад усім светам. Азваўся ў хмарах гром, і волат знік. Страх апанаваў іх душы. Доўга стаялі знямелыя, як начныя здані, у святле бліскавіцы зноў бачаць перад сабою засыпаны пяском дол. І здаецца, што на гэтым месцы зямля не кранутая. Забылі на пагорку рапіру і свае рыдлёўкі, забылі, якая дарога вядзе да горада, беглі праз лугі, засеяныя палеткі, і здавалася ім, што той волат з мячом у руках доўга гнаўся за імі. Раніцаю вярнуліся ў горад, знясіленыя, з бледнымі тварамі, нібы змучаныя цяжкаю хваробаю, са страхам успаміналі тое здарэнне. Расказвалі іншым, але не ўсе далі веры. Пасля гэтага плачку бачылі ў розных мясцінах паблізу горада, на могілках, сярод якіх стаіць мураваны касцёл святого Ксаверія. Там, заломваючы рукі, хадзіла яна ад аднае магілы да другое, часам моўчкі стаяла над астанкамі нябожчыкаў, як стот мармуровы. Ні адзін мінак, ідучы начной парою паўз гэтыя мясціны, уцякаў спалоханы, нібы ад крывасмока, і расказваў дзівы іншым. Бачылі яе і ля касцёла святого Казіміра. Сядзела яна перад дзвярыма гэтае святыні ад захаду аж да ўзыходу сонца. Не раз плакала ў полі, седзячы на камені або на беразе Двіны. Але плач яе нараканні няшмат каму краналі сэрца. Мала было такіх, што, ўзняўшы вочы ў неба, прасілі міласэрнасці Божае. Адны не зважалі, іншыя марылі пра скарбы. На маю думку, сказаў Завальня, гэта папярэджанне людзям, каб выправілі свае норавы. Але прыкра, што людзі цяпер такія разумныя, што ўсё яны ўжо ведаюць, ні ў якія цуды не вераць.
Ім трэба скарбы, каб не працуючы мець усё, што толькі заманецца. Яны з-за золата прададуць усё тое, што нашы бацькі цанілі некалі даражэй за жыццё. Аднак не блага і скарбы шукаць, сказаў я, багаты чалавек шмат добра можа зрабіць. Багаты чалавек можа шмат добрага зрабіць. Это праўда, сказаў дзядзька. Але няхай жа ён навучыцца перш пазнаваць і любіць тое, што ёсць добром. А тады Бог зробіць яго годным уладаром зямных скарбаў, як таго старога чалавека, якому в акно кінулі асінае гняздо, і яно перамянілася на яго вачах у золата. Людзі ганяюцца за багаццем не дзеля таго, каб рабіць бліжнім добро, а каб нічога не рабіць, або, што яшчэ горш, каб шкодзіць. Але што ж далей? Калі некаторыя нашы багатыя і вучоныя паны падарожнічаюць у шыкоўных фаэтонах або на ловах гойсаюць з ганчакамі па лясах, гарах і пустках, гэтая плачка часта сустракае іх, нібы сірата. Ва ўбогім сялянскім уборы моўчкі ўздымае на іх блакітныя слязьмі залітыя вочы, быццам просячы ў іх літасці, але з гэтых паноў ніхто на яе не зважае. Недалёка ад возера Рабло, дзе цяпер на выспе стаіць мой дамок, калі пан Заваль не ведае той край, пэўна, бачыў ён Пачаноўскую гару. Яна там вышэйшая ад усіх іншых. Схілы яе пазарасталі лесам, а вяршыня роўная і гладкая. Пра гэтую гару між людзей розныя ходзяць апавяданні. Кажуць, што колісь там быў кляштар і касцёл, і хоць не відаць ніякіх знакаў, кажуць, быццам чуваць з-пад зямлі спевы і галасы званоў. Іншыя кажуць, што на самай вяршыні гэтай гары уначы ў сваім жалобным уборы, упаўшы на калені, рукі і вочы ўздымаючы да зорак, малілася са слязьмі плачка. Перад ёю адкрылася неба, святло яснейшае за сонечнае, разлілося ўверсе гэтак, што ў лясах і на палетках прачнуліся ўсе птушкі ды звяры, і ад слёз гэтыя кабеты утварылася крыніца жывое вады. З таго часу чалавек, які першы раз наведвае вяршыню Пачаноўскай гары, той, хто раней не чуў пра гэтае дзіва, сустрэне чысцюткую крыніцу, а недалёка ад яе стаіць журботная сіраціна ў сялянскім уборы. Хто нап'ецца з гэтай крыніцы і пазнае сірату, той будзе вешчуном. Усе таямніцы ўбачыць ён з вяршыні гары. Узыходзілі людзі на гару, былі і такія, што бачылі крыніцу і маркотную сіраціну, аднак пагарджалі крыніцаю і вясковаю дзяўчынаю. Пачуўшы ад іншых пра тыя дзівы, узыходзілі другі раз, але ўжо не сустракалі нікога і не знаходзілі месца, дзе была тая крыніца. Няўжо гэта тая самая плачка, якую бачылі ў ваколіцах Полацка і ў іншых кутках Беларусі прыходзіць у абліччы вясковая сіраты? Пэўна, тая самая, сказаў сляпы Францішак. Але ганарыстыя і карыслівыя людзі не зразумелі яе, хоць яна па ўсім краі з'яўляецца ў вобліку плачкі і вясковыя сіраты. Ты, Янка, чалавек вучоны, а ці разумееш, хто была тая плачка? Цуды можна разумець сэрцам, а не навукаю.
Мы яшчэ нейкі час гаманілі пра гэтую плачку, але заспяваў певень. За поўнач ужо, сказаў сляпы Францішак. Дазволь, пане Завальня, па-дарожнаму адпачыць. Дзякуй табе, сказаў дзядзька, цудоўнае апавяданне. Ён патушыў святло, я пайшоў у свой пакой, пра плачку думаў, аж пакуль другі раз не праспяваў певень.